Вітаем усіх, добрай раніцы. Другі дзень, другі асноўны дзень канферэнцыі «Новая Беларусь». Добрай раніцы, даражэнькі, вітаем усіх і офлайн, і онлайн прасторы. Вітаем, вітаем вас. Спадарства, сёння асаблівы дзень, напэўна, все памятаюць падзеі шасцігадовай даўніны. І разам з тым ёсць нагода, каб узгадаць гэта і пабыць разам у гэты дзень. 9 жніўня сёння адбудзецца акцыя ў Варшаве каля помніка Мікалая Каперніка. Так, мы запрашаем усіх удзельнікаў канферэнцыі і сябраў вашых запрашаем. Прыходзьце, пачатак а 18. Акрамя выступлений палітыкаў, там будзе забаўляльная праграма, будзе шмат нашых артыстаў, Крыві будуць выступаць, будзе нават фэйр-шоу, нічога сабе. Прыходзьце абавязкова а 18 к помніку Каперніка ў Варшаве. Ну а сёння будуць шмат розных панелей, але перадусім мы хацелі б перадаць вітальнае слово намесніку кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету і кіраўніку Народнага антыкрызіснага ўпраўлення Паўлу Латушку. Спадар Павел, калі ласка. Калі ласка. Добрай раніцы, шаноўная спадарня прэзідэнт, шаноўныя эксцэленцыі, шаноўныя калегі, каліжанкі. Для мяне вялікі гонар выступіць ў другі дзень нашай канферэнцыі ад імя аб'яднанага пераходнага кабінета Беларусі. Хацеў бы падзякаваць усім за вельмі цудоўную працу учорай. Учора былі актыўныя дыскусіі. Гэта сапраўды вельмі важна, важна, што мы размаўляем. Часам можна пачуць пытанне: новая Беларусь — гэта што? Ёсць старая, ёсць дзве Беларусі, і хтосьці задумаецца: сапраўды, Беларусь жа адна. Гэта што, нейкае штучнае падзяленне? Дзе гэта наша новая Беларусь? За мяжой? Мільён беларусаў праз палітыку Лукашэнкі былі дэпартаваныя з краіны. 8 мільёнаў засталіся ў краіне. Менавіта рэжым хоча нас падзяліць, і мы не маем права гэта дапусціць. Новая Беларусь — гэта не геаграфія. Гэта тое, што адбывалася з усімі намі, з усёй краінай у 2020 годзе, калі ўся краіна галасавала за перамены. Новая Беларусь пакуль не стала рэальнасцю, так, але змаганне за яе не пачалося ў 2020. Яно пачалося значна раней. Аднак у 2020 яно атрымала велічэзны імпульс. Мы ўсе без выключэння 6 гадоў таму здзейснілі адкрыццё і адкрылі вочы. Мы народ, мы нацыя. Мы суб'ектныя. Мы хочам жыць у краіне, дзе наша воля і наш голас маюць ключавое значэнне. 9 жніўня 2020 года мы адкрылі для сябе ментальна новую Беларусь. Праз пачуццё ўласнай годнасці, праз гонар за сябе і мільёны людзей навокал, праз пачуццё сапраўднага адзінства. І для мяне асабіста гэта і ёсць увасабленне слоў «новая Беларусь». У Еўропе не так даўно таксама была падзеленая нацыя. У 1989 годзе ва ўсходняй Германіі людзі выходзілі на вуліцы з лозунгам «Мы народ». Але вельмі хутка гэты лозунг трансфармаваўся ў іншы, вызначальны: «Мы адзін народ». І гэта наш галоўны тэзіс сёння. Мы адзін народ. Давайте не забываць пра гэта. Рэжым здзейсніў жахлівае злачынства. Ён развязаў супраць беларусаў вайну і хоча падзяліць нас. Падзяліць сем'і, блізкіх, родных, абмежаваць нас межамі, кратамі, выцісканнем з краіны. Столькі зламаных лёсаў, сем'яў, столькі слёз і перажыванняў. За гэтае злачынства абавязкова наступіць адказнасць. І мы працуем на гэта штодня. І разам з тым мы ўсе мусім памятаць: у нас адна Беларусь, наш дом адзін, наш лёс супольны. Хачу асобна звярнуцца да нашых еўрапейскіх партнёраў. Мы спадзяемся ад Еўрапейскага саюза больш прынцыповых дзеянняў у гэты перыяд нашага змагання. Мы звяртаемся да вас і не стамімся пра гэта казаць. Падтрымайце расследаванне беларускай сітуацыі ў Міжнародным крымінальным судзе, звязанага з дэпартацыяй і прымусам да дэпартацыі сотняў тысяч беларусаў, што з'яўляецца злачынствам супраць чалавечнасці. З сакавіка 2025 года не былі ўведзены аніводныя санкцыі супраць рэжыму за парушэнне правоў чалавека ў Беларусі. Намі былі высланы адпаведныя запыты ў Еўрапейскую камісію, бо рэпрэсіі ў Беларусі не спыняюцца. Мы чуем апошнім часам пазіцыі шэрагу еўрапейскіх дзяржаў, якія проста гавораць пра свае прагматычныя інтарэсы, Але не ўспамінаюць пра рэпрэсіі ўнутры Беларусі, пра транснацыянальны тэрор, які здзяйсняе рэжым Лукашэнкі штодня. Больш за тое, перыядычна чуюцца галасы з боку шэрагу прадстаўнікоў дэмакратычнага руху, якія прапануюць ЕС ці ЗША проста весці з рэжымам камунікацыю наўпрост. Але за гэтай прапановай хаваецца вельмі небяспечная рэч: спроба адмовіць у суб'ектнасці самім беларусам. І сёння важна праартыкуляваць: мы даказалі сваю суб'ектнасць коштам нашай барацьбы і смяротнымі ахвярамі. Тарайкоўскі, Бандарэнка, Ашурак, Пушкін і многія іншыя беларусы, забітыя рэжымам. Хлопцы і дзяўчаты, добраахвотнікі і добраахвотніцы, нашы нацыянальныя героі, якія загінулі за волю для Украіны і Беларусі. Мы не маем права пра іх забыцца ці дазволіць пра іх забыць. І мы кажам нашым еўрапейскім сябрам адкрыта: лёс Беларусі не можа вырашацца за спиной беларускага народа. Інакш чым гэта будзе адрознівацца ад палітыкі самого Лукашэнкі, які больш за 30 гадоў робіць менавіта гэта, вырашае лёс беларускага народа, узмацоўваць аб'яднаны пераходны кабінет на чале са Святланай Ціханоўскай і Каардынацыйную раду. Сёння мы мусім рабіць іх яшчэ больш эфектыўнымі і устойлівымі. Выклік, звязаны са зменамі міграцыйнай палітыкі ў краінах-сябрах Еўрапейскага Саюза. Наша задача — адстойваць інтарэсы грамадзян Беларусі ва ўсіх пытаннях, ад легалізацыі, атрымання міжнароднай абароны і адкрыцця банкаўскіх рахункаў да выплат пенсій і вырашэння вострых сацыяльных праблем. У гэтай працы мы абапіраемся і будзем далей абапірацца на надзвычай важную працу нашых праваабарончых арганізацый. Я хачу выказаць глыбокую удзячнасць арганізацыям, якія дапамагаюць: праваабарончаму цэнтру «Вясна», ініцыятыве «Дысідэнты Бай», «Вольная», «Страна для жизни», ПЭН-цэнтру, ЦБС, «Партызанка» і шмат каму іншым. Трэцяе. Падтрымка нацыянальнага адраджэння, культуры, адукацыі. Сёння рэжым накіраваў рэсурсы на знішчэнне беларускай ідэнтычнасці. У гэтых умовах мы мусім зрабіць усё магчымае, каб захаваць і развіваць наша культурнае і адукацыйнае асяроддзе за мяжой. Але не менш важна шукаць і выкарыстоўваць усе наяўныя магчымасці для таго, каб унутры Беларусі, на лакальным узроўні, у сем'ях, у прыватнай прасторы людзі бераглі сваю беларускасць. Нацыя жыве датуль, пакуль жыве яе культура і мова. Чацвёртае. Супрацьдзеянне паглынанню суверэнітэту і прарасійскай прапагандзе. Я хацеў бы яшчэ раз звярнуць асаблівую увагу нашых калег і міжнародных партнёраў на так званую саюзную дзяржаву. Гэта прамы расійскі інструмент знішчэння беларускай дзяржаўнасці, паглынання нашага суверэнітэту з наступнай анексіяй тэрыторыі Беларусі. Мы звяртаемся да прадстаўнікоў Еўрапейскага Саюза з прапановай увесці санкцыі ў дачыненні да структураў так званай саюзнай дзяржавы, якую Расія выкарыстоўвае для дэмантажу нашай незалежнасці і дзе Лукашэнка з'яўляецца паслухмяным гульцом у камандзе Крамля. Пятае. Мы мусім прызнаць: тыя рэсурсы, якія выдзяляюцца Еўрапейскім Саюзам сёння, недастатковыя для эфектыўнага супрацьдзеяння магутнай прарасійскай прапагандысцкай машыне. Гэтая машына працуе без свят і выходных і спрабуе ментальна паглынуць беларускае грамадства. Каб перамагчы ў гэтай інфармацыйнай вайне, патрэбныя іншыя памеры падтрымкі незалежных медыа і грамадзянскай супольнасці, бо ў Беларусі ідзе інфармацыйная вайна за беларускае грамадства. Шостае. Бяспека, пагроза ўступлення Беларусі ў гарачую фазу вайны. Сёння шматлікія заходнія выведкі інфармуюць пра магчымую новую хвалю мабілізацыі ў Расіі і пра магчымасць новых агрэсіўных дзеянняў не толькі ў адносінах да Украіны, але і супраць краін сяброў Еўрапейскага Саюза. У сувязі з гэтым узрастаюць пагрозы ўцягвання Беларусі ў гарачую фазу вайны. Наша галоўная задача — не дапусціць гэтага. Мы не маем права проста назіраць і чакаць. Менавіта таму пераходным аб'яднаным кабінетам прынята рашэнне аб стварэнні сітуацыйнага штаба на чале з Вадзімам Кабанчуком, прадстаўніком па пытаннях абароны. Мы дэталёва аналізуем найбольш крытычныя сцэнары развіцця падзей, ужо зараз распрацоўваем алгарытмы дзеянняў. Мы супольна вызначылі канкрэтныя арганізацыі і асобы, каб ведаць, як рэагаваць на змены абстаноўкі. Сёмае. Мы павінны працягваць падтрымку Украіны, якая змагаецца за сваю і нашу свабоду, нашых добраахвотнікаў. Спадзяюся, што офіс дэмакратычнай Беларусі ва Ўкраіне унясе адпаведныя прапановы аб магчымых далейшых дзеяннях. Апошняе, але не астатняе. Мы працягнем дабівацца адказнасці Лукашэнкі за злачынства супраць беларускага народа ў Міжнародным крымінальным судзе, за незаконнае перамяшчэнне украінскіх дзяцей таксама ў Міжнародным крымінальным судзе і за злачынства агрэсіі. Мы будзем падтрымліваць хутчэйшае стварэнне спецтрыбунала за агрэсію. Лукашэнка ніколі так блізка не набліжаўся да міжнароднай крымінальнай адказнасці. І мы ўжо рыхтуем яму чацвёрты падарунак. Мы добра разумеем адзін аднаго. Як за гэтыя гады накапілася стомленасць, боль, адчуванне невызначанасці і часам выгаранне. Быць у барацьбе штодня, страчваць блізкіх, праходзіць праз палітычнае зняволенне, вайну, вымушаную эміграцыю ці жыць пад пастаянным страхам арышту ўнутры краіны — гэта велізарны чалавечы цяжар. Але давайте спытаем сябе адкрыта, ці ёсць у нас іншы варыянт? Іншы варыянт — гэта здацца. Гэта пагадзіцца з тым, што Беларусі больш не будзе. З тым, што нашы родныя застануцца ў турмах, што нашы дзеці страцяць радзіму, а наша краіна проста знікне з карты свету, растварыўшыся ў імперыі. Такога варыянту для нас не існуе. У нас проста няма права спыніцца. Складана, але мы мусім ісці далей. Крок за крокам, дзень за днём. Бо акрамя нас гэтага не зробіць ніхто. Вокны магчымасцяў для пачатку перамоў пра транзіт могуць адкрыцца раптоўна. Адным з іх можа стаць і пачатак працэсу перамоў пра мір ва Ўкраіне. Да гэтага мы мусім быць гатовыя і дакладна трансляваць сваю пазіцыю. Па-першае, сітуацыя ў Беларусі і яе змянення мушуць быць абавязковым прадметам гэтых перамоў. І суб'ектнасць, інтарэсы беларускага грамадства мусяць быць у іх улічаны. Па-другое, пачатак унутранага дыалогу ў фармаце круглага стала паміж дзеючымі ўладамі, дэмсіламі мусіць быць умовай для ўдзелу Беларусі ў мірных перамоваў як аднаго з бакоў. Мы прайшлі праз каласальнае выпрабаванне, але мы захавалі галоўнае — усведамленне сябе і сваёй суб'ектнасці. Я не сумняваюся, мы вернем сабе свой дом, вернемся да родных і блізкіх і адновім справядлівасць, бо беларусы заўсёды здолеюць дамовіцца з беларусамі, таму што Беларусь у нас адна і таму што мы адзін народ. Жыве Беларусь! Жыве вечна! Дзякую, дзякую, спадар Павел Дзякуем. Латушка. Ну што, а я вам нагадаю пра тое, што у нас ёсць платформа «Тры сланы». Калі ласка, у нас ёсць QR-код, пераходзьце по гэтаму QR-коду, каб пісаць вашы каментары, каб пісаць вашы пытанні да нашых панеляў, для нашых удзельнікаў, ну, каб падзяліцца, якой у вас сёння настрой. Ці рагачоўская, ці глубокская ўсё-такі. Всё ж таки, ну, дранікі з мукой ці без. І асноўныя іншыя пытанні для дэмакратычнай Беларусі, канешне, пішыце. Ну а зараз вельмі цікавая, мне падаецца, прынамсі для нас, журналістаў, тэма — гэта панельная дыскусія, якая гучыць наступна: «Беларусь як лабараторыя аўтарытарных рэжымаў». Беларусь стала такой лабараторыяй, дзе адпрацоўваюцца механізмы рэпрэсіяў і пераследу іншадумцаў. Это экстрэмісцкія спісы, гэта пашпартны указ, калі наши грамадзяне не могуць атрымаць пашпарты за межамі радзімы. Справа ІГУ, пераслед праз Інтэрпол. Як гарантаваць бяспеку беларусам унутры самой Беларусі і за ейнымі межамі? Як палепшыць юрыдычную дапамогу і як наладзіць супрацу з урадамі і міжнароднымі арганізацыямі, каб супрацьдзеяць транснацыянальным рэпрэсіям? Гэтыя пытанні прагучаць ужо хутка. Мадэратар гэтай панелі — Фёдар Паўлючэнка, галоўны рэдактар незалежнага партала Reform News. Фёдар, сцэна ваша, калі ласка. Запрашаем. Добры дзень. Ну, калі мне прапанавалі паўдзельнічаць мадэратарам на гэтай дыскусіі, такое было адчуванне пасля, так, убачыў назву «Лабараторыя аўтарытарных рэжымаў Беларусь», ведаеце, гэта як нейкае дасягненне, такія. Лідары мы ў гэтым. Але ўсё ж такі ёсць адчуванне, што Беларусь не першая краіна, дзе ёсць дыктатура, дзе ёсць рэпрэсіі. У свеце больш за 90 краінаў, якія называюцца аўтарытарнымі. Каля 30 жорсткія дыктатуры. Ну і вось пытанне, ці насамрэч Беларусь існуе ўжо як лабараторыя, ці мы праходзім досвед іншых. Ну і спадзяюся, нашы эксперты сёння адкажуць на гэтае пытанне, і запрашаю на сцэну Леаніда Марозава. Гэта беларускі юрыст, эксперт па міжнародным праве і правах чалавека, дарадца Святланы Ціханоўскай па прававых пытаннях. Алег Агееў, беларускі юрыст і праваабаронца, намеснік старшыні Беларускай асацыяцыі журналістаў і кіраўнік прававога цэнтра БАЖ, эксперт у галіне свабоды слова і медыаправа. Мацвей Купрэйчык, былы супрацоўнік беларускай міліцыі, публічны прадстаўнік Белпол. Уладзімір Лабковіч, былы палітвязень, беларускі праваабаронца, вядомы беларускі праваабаронца. «Вясна». Сядайце, дзе вам падабаецца. І ёсць у нас замежныя эксперткі. Моніка Станіслава Платэк. Запрашаю. Гэта польская юрыстка, крымінолаг, доктарка навук, прафесарка Варшаўскага універсітэта. Ну і яна яшчэ і сябра групы незалежных экспертаў ААН па сітуацыі з правамі чалавека ў Беларусі. Алесь Міхалевіч, гэта яшчэ беларускі удзельнік. Алесь Міхалевіч — юрыст, доктар сацыяльных і юрыдычных навук і паліталогіі, грамадскі палітычны дзеяч. Ну і былы таксама палітвязень, але даўно гэта было, на шчасце, былы удзельнік прэзідэнцкай кампаніі 10 года. І апошняя наша удзельніца — гэта Іоанна Шыманска, праваабаронца, кіраўніца праграм і стратэгіі «Артыкул 19» у Еўропе, экспертка ў галіне свабоды слова, свабоды СМІ і лічбавых правоў. Ну давайте, час у нас не шмат, прапаную такую праграму. Каля 40 хвілін мы паразмаўляем па заяўленай тэме, далей будзе бліц, і далей будзе 15 хвілін на пытанні з залі. Рыхтуйце пытанні, спадзяюся, мы паспеем. Людзей шмат, экспертаў шмат, і прапаную такі фармат, што я буду задаваць пытанне. Гэта не нейкая тут, ведаеце, канфліктная сітуацыя павінна быць і нешта такое, спрэчкі. Таму калі есть што сказаць больш цікавае, чым маё пытанне, кажыце, там падымайце руку, умешвайцеся, паспрабуем неяк так працаваць. Ну і першае пытанне да Уладзіміра Лабковіча. Справа ў тым, што Уладзімір ну, не быў з намі з 20, колькі гадоў, 4,5, 4,5 гады, і бачыў, ну, як прафесіянал насамрэч, бачыў знутры гэтую сістэму. Дык вось, як змянілася Беларусі гэтая сістэма і тое, што адбываецца ўнутры, у параўнанні з тым, што было до 20-го года і што адбываецца цяпер? Можа, нейкі такі абрыс зрабіць? Сапраўды, у меня так атрымалася то, что я был в командировке 4,5 гады і знутры паглядзел на всю гэту сістэму. Алесь Беляцкі, дарэчы, в калідоры на Валадарцы так і сказал то, что мне і Валентину Стефановичу, что разглядайце гэта як такую праваабарончую камандзіроўку, тады будзе прасцей. Прасцей не атрымалася, но камандзіроўка была такая вясёлая. І сапраўды, калі казаць, я не уяўлял, я правду кажу, что я не уяўлял, что будзе насамрэч, і не уяўлял, наколькі маштаб рэпрэсій вялікі ў Беларусі. Бо Алесь Міхалевіч, які тут прысутнічае, адзін з першых, яшчэ памятаю, пасля таго, як выйшаў на волю СІЗА КДБ ў 2011 годзе, был затрыманы за падзеі 2010 года, ён адзін з першых, хто гучна заявіў пра катаванне ў беларускіх турмах, у беларускай сістэме КДБ. І тады гэта падавалася як такі збой сістэмы, як адзінкавыя выпадкі, але зараз гэта маштабіравана на тысячи людзей сапраўды, і ўзровень рэпрэсій вялікі і татальны. Ён датычыцца усіх, то бок, скажем, мы, безумоўна, калі казаць юрыдычнымі тэрмінамі, маем справу з катаваннямі і іншым бесчалавечым абыходжаннем, і мы маем сітуацыю са злачынствамі супраць чалавечнасці. І гэта калі называць рэчы, я як юрыст. Калі называць рэчы такімі імёнамі, таму што все прыкметы катаванняў з міжнароднага права і нават з куцава беларускага крымінальнага права, які фактычна не фармалізуе паняцце катаванняў, але ўсё роўна яны там прысутнічаюць, і фізічныя, і маральныя, і псіхалагічныя. І зараз такая сапраўды унікальная сітуацыя, бо людзі, які выходзяць на волю, могуць распавядаць гэтую праўду, і вельмі важна дакументаваць, вельмі важна адзначаць, таму што гэта, ну, безумоўна, вялікі пласт, на якім будзе не толькі будавацца прававая будучая сістэма Беларусі, бо нам трэба будзе на гэтых прыкладах будаваць прававыя механізмы, якія не дапусцяць нават блізка нічога падобнага, але ў тым ліку і прынцыпе на гэтых гісторыях будаваць і нашу нацыю, будучае наше пакаленне, таму што пра гэта важна гаварыць, і ўвогуле наше паняцце справядлівасці. Дзякую. Ну, як вы лічыце, новае з'явілася штосьці? Ну, шмат людзей сутыкаліся з гэтай сістэмай і до 20-го года, але Ну, калі мы читаем там Шаламова ці Солженицына, мы на Валадарке, я не любил читать у турме про турму, но были люди, якія читали у турме про турму, читали это в голос. І гэта сапраўды вельмі шмат у чым падобна. Палепшыліся бытавыя умовы, але ўзровень яны, у меня такое адчуванне, что просто вось, скажем, темнікі, інструкцыі там 30-х гадоў, якія былі там у заходняй, былі ў Нямеччыне і былі ў Савецкім Саюзе, просто згарнулі з іх пыл, і пасля гэтага яны сталі такімі нарматыўнымі закрытымі дакументамі, па якіх сістэма пачала рэалізоўваць. Таму насамрэч сітуацыя не унікальная. Мы тут мы можам не кічыцца, што мы лабараторія, бо і гэта не таму, што я, так скажем, філасофствую на ўзроўні эклезіаста, але ўсё роўна, але сапраўды гэта все ўжо было. І таму это вельмі важна ўсё ж таки спыніць. Ну, ёсць яшчэ і новыя формы рэпрэсіі. Звярнуся да Алега Агеева. Мы бачым, што з'явіліся ну, нейкія механізмы рэпрэсіі адносна журналістаў, адносна таго кантэнту, які яны робяць. І нават сутыкнуліся з такой, ну, дзіўнаватай з'явай, калі адказнасць нясуць самі карыстальнікі кантэнту. Што б вы адзначылі, што ў Беларусі з'явілася новага і як гэта можна інтэрпрэтаваць? Вітаю, шаноўнае спадарства. Дзякуй арганізатарам за запрашэнне на гэтую панель. І сапраўды, калі казаць пра рэпрэсію ў Беларусі, то, канешне, трэба адзначыць рэпрэсіі, з якімі сутыкаюцца медыа, з якімі сутыкаюцца журналісты. На сённяшні дзень фактычна усе незалежныя беларускія медыа прызнаныя экстрэмісцкімі фармаваннямі, і, адпаведна, шмат наступае адказнасці, менавіта крымінальнай, для журналістаў, для супрацоўнікаў гэтых рэдакцый. Але з тых ноу-хау, калі можна так сказаць, што робіць беларускі рэжым, гэта крыміналізацыя карыстання кантэнтам, які створаны, ну, тое, як лічыцца ў беларускім заканадаўстве, экстрэмісцкімі фармаваннямі, і, адпаведна, прыцягнення да крымінальнай адказнасці аўдыторыі гэтых рэдакцый. Такія кейсы ёсць, і гэта не адзінае ноу-хау. А мне падаецца, калі мы бачым весь спектр пераследу, весь спектр рэпрэсій, то шмат у чым сапраўды таталітарныя рэжымы, яны падобныя. І у Беларусі, мне здаецца, унікальнасць сітуацыі у тым, што унутры краіны фактычна знішчана сістэма абароны правоў. У Беларусі адсутнічаюць механізмы эфектыўнай абароны парушаных правоў, як гэта прадугледжана міжнародным правам, таму што тыя інстытуцыі, якія павінны бараніць правы людзей, пракуратура, суд, на сённяшні дзень пераўтварыліся проста ў звенне ланцужкоў пераследу, ланцужкоў рэпрэсіі, і, адпаведна, яны не выконваюць функцыю абароны парушаных правоў. І гэта яшчэ больш ускладняе сітуацыю, таму што, як казаў Уладзь і як яскрава сведчаць маніторынгі, сапраўды беспакаранасць злачынцаў, якія дзейнічаюць ад імя дзяржавы і масава парушаюць правы, удзельнічаюць у рэпрэсіях, гэта ўсё вядзе да вось такога кому праблем, якія звязаны і з пераследам, і з беспакаранасцю тых, хто гэты пераслед ажыццяўляе, сам здзейсніваючы злачынства. Мы бачылі, пачынаючы з 20-го года, вялікую колькасць адмоў у узбуджэнні крымінальных спраў за катаванні. Спробы былі ў праваабарончым сектары, і самі ахвяры катаванняў, і праваабаронцы, юрысты, адвакаты шмат чаго рабілі, каб спыніць гэта, але нічога да гэтага часу не змянілася. Ніхто з тых, хто. хто ўжо 6 год таму удзельнічаў у масавых злачынствах, не быў прыцягнуты да адказнасці. І вось адсутнасць механізма абароны правоў, адсутнасць магчымасці абараніцца праз прыцягненне да адказнасці сапраўдных злачынцаў, гэта ёсць вялікая праблема на сённяшні дзень у нашай краіне. Ну, то бок нічога новага няма. На жаль. Вы выбачайце за гэтыя сумныя жарты, але Ну, на жаль, калі глядзець усю дынаміку за 6 год, то з новага, мне здаецца, зараз масава стала, мы бачым прымусовыя вербоўкі і такое схіленне праз пагрозы да супрацоўніцтва. Мне здаецца, раней такога было менш. І яно раз-пораз траплялася на нашы маніторынгі, але зараз, мне здаецца, гэта масавая спроба вербаваць праз пагрозы і прыцягваць да такой прымусовай супрацы. Калі пра нейкія навеллы казаць, то, магчыма, вось такое зараз можна адзначыць. Ну і пытанне да Мацвея Купрэйчыка. Гэты чалавек, вы ведаеце усе яго, выступае адначасова, ведаеце такі праваабарончы жарт, і пра праваабаронца, і праваахоўнік ці былы праваахоўнік. У Беларусі, на жаль, гэта розныя тэрміны, і вось у мяне такое пытанне да вас. Мы бачым, што гэта рэпрэсіўная машына, яна працуе, даволі эфектыўна працуе, працуе без збояў. А ці бачыце вы, дзе ёсць слабое месца, якія можна зламаць? Насамрэч, рэжым Лукашэнкі даўно будаваў гэтую сістэму, і мы бачым таксама, і тут, у гэтай зале, прысутнічае вельмі шмат прыкладаў таго, як гэта ўсё будавалася. І зараз вось, калі мы берем слова вось гэтая лабараторыя, так, якое мы тут уже некалькі разоў казалі, то Беларусь зараз з'яўляецца такой лабараторыяй, як Беларусь выпрабуюць у якасці такога падопытнага кроліка расейцы. І гэта вельмі сур'ёзная тэма. І калі мы кажам, што вось, напрыклад, беларускія сілавікі там і так далей, яны працуюць без збою, гэта ўсё адбываецца з прамой падтрымкай Расеі. Таму нам вельмі складана будзе нешта зрабіць і змяніць гэтую сістэму. Але ж зараз мы збіраем вельмі шмат дадзеных аб тым, што рыхтуецца вялікая, ну, так бы, эскалацыя вайны ва Ўкраіне. Мабыць, не толькі ва Ўкраіне, а таксама у Усходняй Еўропе. І вось гэты наратыў, што калі вы будзеце надаль падтрымліваць рэжым Лукашэнкі, то вас могуць адправіць як мяса на фронт супраць Украіны, можа быць, супраць краінаў НАТО. Гэта вельмі узбуджае гэтых самых сілавікоў, вайсковых і так далей. Таму што для іх зараз ёсць, ну, я бы так сказаў, тры асноўныя моманты, на якія яны ўсе глядзяць. Па-першае, гэта халадзільнік, на жаль. Па-другое, гэта маёмасць, таксама пад удар можа папасці, калі пачнецца эскалацыя. Ну і трэцяе, гэта асабістае жыццё. Тое, што мы збіраем, які дадзеныя знутры краіны, сведчыць аб тым, што яны не хочуць паміраць за Лукашэнку. І зараз, калі мы ў такіх умовах, павінна гэтым карыстацца, паказваць, што калі мы зменім путь нашай краіны, калі мы зменім шлях нашай краіны, то у нас будзе магчымасць выратаваць і вашыя жыцці, і жыцці вашых дзяцей, бацькоў і так далей. Гэта асноўныя моманты. Дзякуй. Ну, так выглядае даволі сумны сцэнар, як можа гэта змяніцца. Не хацелася б, каб Беларусь сутыкнулася з вайной паўнавартаснай. Леанід, да вас пытанне. Ці можна, ну, ось гэтае пытанне нашай панелі, ці можна казаць пра экспарт беларускіх рэпрэсіўных практык, ці, наадварот, беларуская дыктатура, яна творча імпартуе розныя практыкі з усяго свету? Як вы лічыце, у вас шмат досведу ў гэтым плане? На жаль, так. Добрай раніцы. На жаль, так, вельмі шмат досведа зараз, пасля 20-го года. І тут трэба адзначыць працу літаральна ўсіх, хто тут знаходзіцца, і Моніка, і Іоанна, і, конечно, мае калегі, з якімі мы знаёмы давно. Я думаю, што без вас, калі б вы кожны раз не казалі слова «Беларусь», пра нас бы ўжо, на жаль, уже забылі. Это про то, что і казала вчора Святлана Егоровна, і сёння Павел Павлович. Кожны раз мы нагадваем слово «Беларусь», і про нас памятаюць, і про права чалавека ў Беларусі памятаюць. То, что вы робіце, конечно, это выдатная праца. То, что адбываецца зараз з тымі людзьмі, якія з'ехалі, якія знаходзяцца ў Польшы, безумоўна, рэжым актываваў гэту працу з Інтэрполам, і ён шукае людзей. Калі ў 20-м годзе ён не моцна прыдумываў абставіны, ён просто пісаў палітычныя артыкулы, то пасля 10 23 24 года ён стаў, можа быть, крыху разумней, яны пачалі ўжываць эканамічныя артыкулы і пачалі ўжываць наркатычныя артыкулы. І это вельмі цяжка растлумачыць нашым міжнародным партнерам ці суду нават Польшы. Я быў сведкам у судзе ў польскім Познані, я быў сведкам на судзе ў амерыканскім таксама і распавядаў, што Беларусь небяспечная краіна для дэпартацыі, шмат чаго. Безумоўна, яны актывавалі гэту працу, і тут я б хацеў, можа быть, анансаваць рэпорт, які мы зрабілі з маімі калегамі з Белпола і з кіберпартызанамі. Мы сабраліся і вырашылі вас пазнаёміць яшчэ таксама з 11 героямі. Это беларускае бюро Інтерпола. Вы можете знайсці іх прозвішчы, імёны. У нас ёсць іх перапіскі, у нас ёсць відэа, дзе яны размаўляюць там адзін з адным і як яны фабрыкуюць гэтыя справы. І некалькі кейсаў насамрэч можна паглядзець, як яны карыстаюцца гэтымі кейсамі. То бок калі раней мы ведаем справу Алеся Міхалевіча, гэта ўжо давно было, мне падаецца, уже выросла новое пакаленне, это больш было ў Еўропе, але зараз літаральна апошні кейс быў у Аргентыне і вельмі бяспечнай Італіі. Я ўжо не кажу пра Грузію, мы ўсе разумеем пра візаран, што вельмі шмат беларусаў знаходіцца ў Грузіі, мы памятаем, конечно, пра кожнага з іх. Яны ездзяць в Арменію, іх затрымліваюць. Это звычайная справа, калі ты прачынаешся ў 5-6 раніцы, калі это не Франк, то хтось іншы тэлефануе і кажа, што штосьці здарылася, давайте вытаскивать. Это кейсы, якія адбываюцца літаральна там штотыдзень. На сённяшні момант я як старшыня юрыдычнага дэпартамента офиса Светланы Тихановской могу сказать, что у меня есть нотатник, где у меня записано 17 прозвищ, калі мы вытащили людей из турмы. Шмат гэта ці мала, я не ведаю, але это 17 человек, может быть, некаторыя тут знаходзяцца. Это якія зараз знаходзяцца на свабодзе, а не ў Беларусі. Ён, конечно, рэжым актывізуецца, хітры, але што мы можам зрабіць, напрыклад, мы гэты рэпорт не зрабілі для того, каб безумоўна, вы пабачылі яшчэ. Я таксама заклікаю замежных партнераў. На жаль, я як не магу як прыватная асоба даслаць гэты рэпорт у Інтэрпол у Ліён, але вы можете як прадстаўнікі таксама сваіх дзяржаў, вы можете даслаць гэты рэпорт і паказаць: давайте паспрабуем заблакаваць гэту сістэму. Я не кажу пра адмовіцца, то бок мы павінны разумець, што насамрэч ёсць крымінальнікі беларускія, якія збегаюць, іх трэба затрымліваць і трэба штосьці з імі рабіць, але я заклікаю, што Беларусь не з'яўляецца бяспечнай краінай, давайте судзіць у вашых нацыянальных судах іх, але беларусаў, якія з'яўляюцца палітычнымі, пад пагрозу не ставіць. Вось для этого, может быть, рэпорты ставім. Мне падаецца, што транснацыянальныя рэпрэсіі, якія мы бачым з 20 году, толькі пашыраюцца. На жаль, пра некаторыя мы не можам казаць, ці не бачна, ці людзі баяцца, але тое, што прайшло 6 год і рэжым не спыняецца, мне падаецца, гэта тое сведчыць аб тым, што мы робім сваю працу правільна. І за это всім, хто тут знаходзіцца, дзякуй. У нас ёсць замежныя удзельніцы, спадарня Моніка, па-руску, па-беларуску, па-ангельску, як лепш? Давайте я задам вопрос по-русски, мы договаривались заранее, да, а вы попробуйте по-русски ответить. Если будет сложно, будем тогда переходить на другие языки. У меня такой, знаете, белорусско-центричный вопрос. Вот эта белорусская репрессивная система, лукашенковская система, это действительно что-то необычное в международном контексте или, в общем, ничего нового? Как вы видите это? Вы занимаетесь белорусской темой, я знаю, что вы эксперт в этой области. Но я вам говорила, что я не политолог и что я не историк. Но зачем я отвечу на этот вопрос все равно, потому что это не будет так сложно. Я бы хотела сказать, что слушаю вас, и у Мартина Лютера Кинга был сон, а у меня была мечта. Мечта была такая, чтобы не на ново, но чтобы вернуть в ситуацию, когда в наших странах люди понимали друг друга, когда они говорили на своих личных языках. По-украински, по-белорусски, по-польски. С чехами будут сложнее, но даже русские и польский – это был язык, где люди могли себя понимать. Но недавно у нас была встреча во Вроцлаве, где мы открывали такое место, где будет развиваться культура польская и украинская. И тогда польская судья, которая судит в Международном суде в Страсбурге, она так чисто и так прекрасно говорила она по-украински, что до меня дошло, что уже время менялись. Теперь придет нам просто учиться друг друга языков, чтобы говорить на ваших языках так, как нужно. Так что извините, что пока я не говорю на белорусском, только на русском. И теперь у меня очень сложная ситуация, потому что я в трех ролях. Самое главное, за которое вы меня пригласили здесь, это я член независимой группы юристов при ООН по правах человека Беларуси. Но с другой стороны, я просто польская женщина, а кроме того еще учительница на университете в Варшаве. И обсуждать белорусскую ситуацию в том складе, это сложно, потому что, посмотрите, одна женщина, я не белорус, вы можете сказать о половине того, что в Беларуси. А здесь недостаточно женщин. Так что новая Беларусь. Спасибо. Спасибо. Но вещь в том, что это так есть. Это так есть. Без половины общества не сможем изменить ничего. А отвечая на вопрос, эти 6 лет нашей работы показали, что в Беларуси достаточно нарушений, тех, которые подходят под преступления международных судов, но в первом случае это достаточно нарушений, которые подпадают под суды белорусские. И то, что, если бы говорить о новых вещах, то, что новое, это то, что. Нет, зачем о новых, еще о старых? Потому что, мне кажется, очень важно, чтобы понять, и для меня это было новое. Я старая женщина, и я жила, когда существовал Советский Союз. И узнать, что никогда не было Советского Союза, что была Россия и был колониальный систем, где другие страны просто подлегали тому русскому систему, где сами люди в России тоже имели сложные вещи, это вещь, которая очень важна. И то, что теперь случается, это проба, попытка сделать на ново систему колониальной просто. Это, мне кажется, важно, чтобы это понять. Во-вторых, преступления, которые случаются на Беларуси, они не оставляются на Беларуси. И это вдвоем. Во-первых, они выходят за рубеж Беларусь, и вы уже об этом говорили, я не буду повторяться. Но вторая вещь, которая очень важна, и мы это подчеркиваем очень мощно, потому что Беларусь в сравнении со странами, которые обсуждает на фоне ООН, она не выглядит так страшно. Если приходят страны Африки, если приходят страны Азии, там случаются вещи, которые выглядят хуже, чем те, которые на Беларуси, которые страшны. Да? Но то, что очень важно, чтобы понять, что то, что начинается в Беларуси не окончается, что эта система заражается другие страны, в которых мы живем. И она не оставится в Беларуси. И для нас это очень важно, потому что говорить, что другие страны должны смотреть на Беларусь, ну, это приятно. Но где бизнес в том? А когда мы показываем, что это вообще подкопай фундаменты других стран подрывает, спасибо, тогда начинаем слушать. Третья вещь, которая очень важна и которая тоже нова, что эти бесправные поведения, которые мы можем показать, кто за них отвечает, они Просто доходя до того, что в наших странах эти права тоже начинают существовать и тоже понижает уровень правосудия, понижает уровень прав человека, понижает уровень бизнеса, который случается. Это тоже элемент, который начинает иметь огромное значение. И если говорить о бизнесе, то тоже новое. То террор, который существует на Беларуси, он существует как бизнес. То, что Лукашенко делает с людьми, которые выходят из колоний, выходят из тюрем, за то, что просто, значит, это есть handel людьми, торговля людьми. Торговля людьми на уровне, которого мы не видели, на очень высоком политическом уровне. Но если бы, я уже окончаю, если бы на это так посмотреть, это видимо, что если бы наше конкретное решение, чтобы не допустить этого бизнеса на уровне перемен, которые случаются между другими странами, и чтобы здесь быть очень консеквентным, это дает возможность, чтобы на самом деле я теперь говорю о вещах, о которых, может быть, я не должна говорить как представитель ООН, так что я об этом говорю как представитель университета Варшавского. Что это есть решение, которое может донести до ситуации, когда перемены будут возможны. Дзякуй. Дзякуй. Ну, пасля такога выступу, ведаеце, трэба пасядзець, падумаць, але ў нас не шмат часу, працягваем далей. Вось у мяне такое пытанне пра беларускія спецслужбы за мяжой: ці рэальна яны могуць штосьці рабіць, ці могуць уплываць, напрыклад, на наше грамадства, якое знаходзіцца па-за межамі Беларусі, і дзе заканчваецца рэальная пагроза і пачынаецца, ну, той самы страх, які мы самі сябе дадумваем, як рэжым насамрэч рэжым і спрабуе стварыць гэтую сітуацыю страха, каб мы ўсе адчувалі недавер адзін да аднаго? Ну вось у мяне пытанне да Матвея: наколькі гэтыя магчымасці вялікія, што могуць зрабіць беларускія спецслужбы, як гэта вы бачыце? Ну, зараз мы усе бачым тое, што яны могуць зрабіць. Кожны дзень яны пішуць сотням людзей і прымушаюць іх да супрацы. Але ж калі у вас ёсць магчымасць, калі вы разумееце, што далей за іх пагрозы нічога не будзе, калі ласка, апублічвайце такія кейсы. Калі вот до вас піша нехта там, піша, як яны любяць зараз пісаць, такія героі за маніторамі і за клавіатурамі, что мы тут з Незалежнасці 17 вам пишем, добрый день, ну так і просто не адказвайце на іх паведамленні увогуле. Вось і ўсё, вось і ўсё. То бок яны там сядзяць на Незалежнасці, а по факце яны самыя залежныя людзі на дадзены момант у нашай краіне. То бок калі яны не будуць паказваць гэтую працу, нічога не адбудзецца. Это па-першае. То бок спробы вербоўкі, яны ідуць пастаянна. Па-другое, так, яны засылаюць сюды людзей, так, яны гэта спрабуюць, але ж ёсць пэўныя структуры у дэмакратычных государствах, выведкі, контрвыведкі і так далей, якія працуюць супраць іх. Мы ведаем кейсы, на жаль, яны не ўсе публічныя, як былі затрыманыя людзі неаднаразова, але, як кажуць, працуем. Больш нічога сказаць не магу па канкрэтна гэтым пытанні. Яшчэ адным вельмі сур'ёзным момантам гэта ўжо сталая агентура, якая была завербована, напрыклад, яшчэ у часы, калі мы яшчэ былі ў краіне, напрыклад, калі мы можем, напрыклад, прыгадаць момант з депутатом, ну, не з депутатом, як можна сказаць, як яго можна назваць, з Яўгенам Дудкіным, які лічыў, што ён такім чынам дапамагае Беларусі нешта рабіць, а па факце ён быў завербаваным агентам КДБ і зліваў інфармацыю. І такія людзі ёсць, я упэўнены, што ў гэтай зале зараз такія людзі ёсць, таму ім всем прывітанне. Але ж не буду показывать пальцем. Но што яны могуць зрабіць, калі мы, як беларусы, будзем разам працаваць на будучыню Беларусі? Ну што яны сальюць, што, напрыклад, Мацвей Купрэйчык хоча пасадзіць дыктатара Лукашэнку ў турму? Ну дык добра, ну хай мы яшчэ раз там у свае запіскі напішаць. Давайте працаваць, не трэба іх баяцца. Калі мы будзем вось так вось думаць, што той агент, той агент, той агент, ну дык мы тут все будзем хавацца друг ад друга, ні з кім не размаўляць. Гэтага і намагаецца рэжым. Нам трэба працаваць разам і не баяцца. Ну, страцілі маёмасць у Беларусі, ну прыедзем, забярэм назад. Ну дык што, дык трэба ж працаваць, набліжаць гэты час. Добра, дзякуй за адказ. І у меня пытанне да залі. Падыміце руку, хто сябе... Ну, гэта па-першае, хто агент. А па-другое, хто сябе, вот мы за межамі Беларусі знаходзімся, хто сябе адчувае ў бяспецы? Ну, дзякуй. Я пытанне падрыхтаваў, спадзяваўся, што ніхто не падыме руку. Ну, ёсць людзі, не ўсе, але ёсць. Дзякуй за ваш адказ. І у меня пытанне да Йоанны, спадарыні Йоанны. Тоже по-русски, да? Лучше так. Мы уже затронули вот эти транснациональные репрессии, да, для которых не обязательно приезжать агенту в Польшу, и агенту КГБ. Достаточно использовать интернет, достаточно использовать то, что у человека есть связи внутри Беларуси. И насколько европейские государства, на ваш взгляд, и технологические компании вообще в принципе воспринимают эту проблему? Либо это, ну, знаете, как я сам сталкивался, когда те же транснациональные репрессии и государствами, и компаниями технологическими крупными воспринимаются просто как отдельные инциденты. На ваш взгляд, как это выглядит? Спасибо большое за приглашение и тоже извиняюсь, что буду говорить не на белорусском, так как считаю, что это самый красивый славянский язык, но, к сожалению, не смогу вести этот диалог с вами пока еще на белорусском. Что касается цифрового аспекта транснациональных репрессий, я думаю, что мне нравится, хотя очень много работы еще перед нами, но нравится мне то, что за последнее время все больше и больше говорится об этом аспекте. И когда вот сейчас и на уровне Евросоюза резолюции или тоже недавно была резолюция Парламентской ассамблеи Совета Европы, уже тоже есть понимание, осознание, что вот это цифровые аспекты этих репрессий, их нельзя считать отдельными инцидентами, и их тоже надо рассматривать вместе вот с более, скажем, традиционными транснациональными репрессиями, если могу так их назвать. И то, что мы наблюдаем, это, к сожалению, тенденция не снижается. То есть эти атаки, угрозы атак именно в онлайн-пространстве, они усиливаются, они не заканчиваются. И главная проблема в том, что до сих пор у нас есть такая модель «защити себя сам». То есть правозащитники, активисты, журналисты, организации должны следить за своей цифровой безопасностью, должны выделять на это ресурсы, а все знаем, насколько это сложно, насколько это затратно. И тоже нельзя никогда этого останавливать, потому что злоумышленники, они тоже учатся, и их методы становятся тоже все более и более новые, сложные, и нам тоже нужно постоянно все время учиться. А таких экспертов, которые могут нам помочь понять, что мы имели дело с атакой транснациональной, их недостаточно. И, думаю, мы все это здесь прекрасно знаем, потому что хотя с 2020 года очень много тоже появилось инициатив, которые помогают белорусским. организациям, активистам, журналистам по этим вопросам, но все равно таких экспертов, которые технически могут делать более сложные анализы, их просто недостаточно. Поэтому на международном уровне, мне кажется, что не хватает вот такой, во-первых, координации, то есть есть уже в отдельных странах какие-то попытки создания механизмов, где можно вот написать, сообщить о том, что мы думаем, что мы стали жертвой транснациональной репрессии. Но это в отдельных странах, это еще никак не объединяется. А самое главное – это собирать информацию, потому что только так мы можем понять, что это не отдельный инцидент, а это атака именно, например, на белорусское гражданское общество. И так как было в какое-то время назад ситуация с «Сигналом», что многие белорусы получили вот такую попытку взлома, захвата их аккаунтов, мы это знаем только потому, что вот эксперты получили информацию, что таких людей было много, и это не был единый случай. Поэтому вот я бы хотела видеть на международном уровне вот именно координацию с объемом информации, а на уровне национальном вот координацию, вот какие-то пункты сбора информации тоже, куда человек может обратиться, если он считает, что стал жертвой такой цифровой транснациональной репрессии. Потому что все, что начинается в интернете, мы знаем, может привести к более серьезным потом еще ситуациям в жизни, в офлайн. И это может и затронуть и уголовные дела, или даже то может считать ну, людей, которые внутри Беларуси, что очень опасно. Этого сейчас нет. И так как я сказала, вот все еще такое ощущение, что вот гражданское общество само по себе должно заниматься такой защитой и сбором информации, а это очень сложно, потому что никогда у нас не будет таких ресурсов, как у страны, у государства, которое вот пытается вот такие атаки постоянно развивать. Спасибо. Дзякую за адказ. Насамрэч, учора і сёння адбываецца, ну, такі прыклад, адбываецца атака на беларускія медыа, у выгнанні незалежныя медыа. Наш праект таксама атакавалі. Ну, непрыемна, сутыкаемся амаль што кожны дзень з такімі праявамі. Ну і ёсць яшчэ пытанне у мне да Алеся. І больш такое практычнае, можа быць, таму што, ну, вы як юрыст, які займаецца справамі, у тым ліку людзей, якія ну, звязаны з Інтэрполам, калі людзі сутыкаюцца з гэтай праблемай, з міжнародным вышукам, на ваш погляд, дзе знаходзіцца вось тое слабае месца сістэмы абароны ад палітычна матываванага пераследу? Чаму гэтая сістэма ну, робіць гэтыя памылкі? Фёдор, дзякуй вялікі за пытанне. Я думаю, што асноўная праблема з'яўляецца ў тым, што калі дзяржава ўваходзіць у нейкі міжнародны клуб, Інтэрпол — гэта другая па велічыні міжнародная арганізацыя пасля Арганізацыі Аб'яднаных Нацый, дэ-факта прымаецца такі стандарт, што мы адзін аднаму верым. У мяне ёсць любімы анекдот пра Пецьку і Васіля Іванавіча, як Пецька паехаў у Брытанію граць у карты і вяртаецца адтуль з вялікімі мільёнамі. У яго запытваюцца: «Як табе ўдалося гэтыя мільёны зарабіць?» Ён гаворыць: «Ну, мы пачалі граць в покер, в нейкі момант я кажу: "Ну что, цяпер вскрываем карты?", а мне адказваюць: "А джентльменам вераць на слова". І вось пасля гэтага у мяне карта як пайшла, як пайшла». Дык вот, атрымліваецца, што Інтэрпол верыць джентльменам на слова, а джентльменаў тут, як мы ведаем, абсалютна і няма. І з аднаго. Аднаго боку, Інтэрпол прыняў дастаткова правільнае рашэнне па Беларусі і Расеі, што все запыты з Беларусі, Расеі ідуць праз прававы дэпартамент Інтэрпола, аўтаматычна не вывешваюцца і толькі пасля нейкай праверкі далей дадаюцца в базу. Гэта значыць, што калі чалавек абвінавачваецца в экстрэмізме, у класічных палітычных артыкулах, то ён праз сіта Інтэрпола не пройдзе. Але уявім сабе сітуацыю, што, напрыклад, справа па Белапану — гэта справа за несплату падаткаў. Быццам бы гэта агульнакрымінальная рэч. А нейкія нашыя хлопцы абвінавачваюцца ў хуліганстве, бо яны збіраліся пабіць, напрыклад, міліцыянера. Так, на самой справе гэта былі мірныя пратэсты, дзе проста гэтая справа афармляецца як хуліганства. Калі чалавек з'яўляецца прадпрымальнікам, натуральна, ён махляр або там ён не сплаціў падаткі і так далей. І ці можа Інтэрпол все такія справы вылоўліваць і адрозніваць вось гэтае сіта ад палітычных справаў ад непалітычных? Тым больш мы цудоўна ведаем, што Беларусь таксама вучыцца, я маю на увазе не Беларусь, але афіцыйны рэжым вучыцца, кожны раз глядзіць, а што пройдзе, эксперыментуе, як бы, праз што можна прайсці, праз якое сіта, як праз гэтае сіта прайсці і чалавека ў гэтую базу дадаць. Это адна вельмі, вельмі сур'ёзная праблема, на якую няма такога відавочнага адказу, хіба толькі мы скажам, што давайте лабіраваць, каб Беларусь цалкам выключыць з Інтэрпола. Але, як нашыя польскія калегі сказалі, калі на Беларусь глядзіш з пункту гледжання Арганізацыі Аб'яднаных Нацый, то там ёсць рэжымы нашмат больш людажэрныя. На вялікі жаль, гэта праўда. Для Еўропы наш рэжым з'яўляецца чымсьці рэальна жудасным, страшэнным і так далей. Але калі ты прыязджаеш там в Афрыку альбо глядзіш на некаторыя краіны Лацінскай Амерыкі, оказывается, что беларускія гэтыя катаванні — гэта такая лайт-версія, бо нас же там тысячамі не закатывали в асфальт, не забівалі і так далей. Так, а рэжымы ёсць абсалютна розныя. І другая праблема Інтэрпола, про якую я хочу сказаць, гэта тое, што ў Інтэрполе існуе, якую можна эту праблему вырашыць дастаткова лёгка, вырашыць з дапамогай міністраў унутраных спраў краін Еўросаюза, тое, што Беларусі дазволена на запыт праз камісію кантроля файлаў Інтэрпола, Беларусь мае права засакрэціць інфармацыю, сказаць: «Мы гэтую інфармацыю вам не дазваляем разгалошваць». Гэтая працэдура створана для нармальных дэмакратычных краінаў, дзе можна заўсёды наняць адваката, і гэты адвакат спакойна атрымае доступ да інфармацыі, ці ёсць крымінальная справа, няма крымінальнай справы, ці чалавек абвінавачваемы, не абвінавачваемы. У Беларусі, як мы цудоўна ведаем, незалежныя адвакаты або сядзяць в турмах, або былі пазбаўлены ліцэнзіі і з'ехалі з Беларусі. То бок фактычна наняць у Беларусі адваката, які будзе адлюстроўваць, прадстаўляць ваши інтарэсы, немагчыма. Таму чаму, з якой нагоды Беларусь павінна мець права засакрэціць інфармацыю і не сказаць увогуле, ці гэты чалавек з'яўляецца, ці ён ёсць у адносінах да яго чырвоны цыркуляр ці не? Гэта вот базовая такая рэч, якую мы павінны прапрацаваць ужо сёння і для афіцыйнага Менска гэтую лазейку закрыць. І яшчэ маленькая фраза да папярэдняга пытання пра масавыя вярбоўкі. Мы маем свайго нобелеўскага лаўрэата. Мы маем аўтарытэтнейшую арганізацыю «Праваабарончы цэнтр Вясна». Кожная спроба вярбоўкі павінна быць паведамлена, пра яе паведамлена ў праваабарончы цэнтр Вясна. Гэта базавы механізм паводзінаў, да якога я не проста заклікаю. Калі вы пра гэта не паведамляеце ў Вясну, лічыце, на вялікі жаль, сябе пасобнікам беларускага рэжыма. Просто пра любую такую спробу адразу паведаміце. Так, гэта, мне здаецца, гэта правіла такой базавай гігіены, да якога я вас усіх заклікаю. Дзякуй вялікі. Падтрымаю слова Алеся. Мы размаўлялі на пачатку гэтай дыскусіі. Безумоўна, гэта такая вялікая праблема. Беларусы, не саромцеся і, ну, калі ласка. Я, может быть, хотел дадаць да слоў Алеся. Все слушна, под всем подписывайся. Может быть, крыху дадаць, калі мы размаўляем пра міжнародны пошук ці розыск. Знаходзяцца, на жаль, заўсёды людзі, якія лічаць, што я самы разумны. Я поеду ў Грузію, потому что Тбилиси — выдатны горад. Пасля я по зямле поеду ў Расею, ну, таму что там, я думаю, что расейцы, яны заняты іншымі справамі, не будуць правяряць. І мяжы ж між Беларусю і Расіяй няма. Я з'езжу хуценька, змяню пашпарт і назад. І самае цікава, калі ў гэтых людзей ёсць міжнародная абарона ў Польшы. Это, конечно, топ-левел разумнасці, які я не магу зразумець. І, безумоўна, тут, конечно, трэба кожны божы раз распавядаць, што Беларусь і, конечно, Расія не з'яўляюцца бяспечнымі. Не трэба ехаць краіны, якія могуць вось выдаць. І мне падаецца, мы з Алесем, і Алесь кожны раз в эфіры Еўрарадыё так распавядае, што не трэба ехаць. І мы з офісам таксама. Але мы кожны раз сустракаемся з такімі выпадкамі. Я разумею, што людзі стомлены. Але я думаю, што калі вы тут прыйшлі таксама, яшчэ раз, не, калі мне цяжка, папярэдзьце сваіх знаёмых ці блізкіх. Мы разумеем, што стомлены, трэба пачакаць, мы яшчэ займаемся. Але не трэба ехаць Беларусь. Так, пакуль што. Дзякуй. Дзякуй. Ну, галоўную праблему вы пачулі, Алесь агучыў яе. У Інтэрполе працуюць джэнтльмены, таму ёсць праблемка. Слухайце, у нас часу ўжо не хапае насамрэч на працяг гэтай дыскусіі, і давайте перайдзем да бліца. Я б так фіналізаваў бы гэтую нашу дыскусію кароткімі, вельмі кароткімі адказамі на, ну, такое простае ці складанае пытанне. Ці працуе міжнароднае права супраць транснацыянальных рэпрэсій і дзе галоўныя прабелы? Вось коротко, адзін адказ. Калі ласка, пачнем з вас, Яна. Я думаю, что механизмы и некие инструменты уже есть, но вопрос в исполнению. Этого точно не хватает. Но существует тоже мнение о том, что это явление тоже должно иметь даже свою, возможно, конвенцию на европейском уровне. То есть тут это вопрос большой, а я должна была коротко только. Ну, То есть, но, дзякую, но выбачайце, должно ласка, быть ну, формат. лучше в исполнении вот того, что уже есть, плюс новые. Дзякуй. Матвей. З аднаго боку, так, інструменты працуюць. Мы бачым, што дзякуючы, напрыклад, камандзе офіса Святланы Ціханоўскай, НАУ Павла Латушкі, іншых арганізацый, у нас атрымліваецца даставаць людзей з вельмі сур'ёзных і непрыемных сітуацый. Але вы пра прабелы. Прабелы. Але ж тое, што казаў Алесь, мне вельмі так аж у душу попала пра джэнтльменаў. У нас быў вельмі кароценькі такі выпадак, раскажу. Беларуская КДБ закупляла апараты МРТ для сваёй там больнички і так далей. Ну і яны закуплялі іх у эстонцаў. Мы эстонцам кажам: «Гэта КДБ купляе, не прадавайце». Ну, што эстонцы зрабілі? Яны напісалі, на жаль, туды: «А вы часам не КДБшнікі, ну, не з КДБ?» Тыя кажуць: «Не, мы не адтуль». І яны такія: «Ну добра, прадаем». Вось у чым. Я лічу, што вось гэта і з'яўляецца прабелам, тое, што так, еўрапейцы, яны вельмі выдатныя людзі, вельмі светлыя, але ж усе справы, якія тычацца ўзаемадзеянню з тымі, хто знаходзіцца ўнутры краіны, павінны паддавацца крытычнай ацэнцы. Ты павінен адразу паглядзець, пераправерыць 10 разоў, а ўжо потым нешта рабіць. І вось гэта такі прабел. Дзякую. Калі казаць пра механізмы і міжнароднае права, я б адзначыў, што так, сапраўды яны працуюць. Бачу вялікую колькасць людзей у гэтай зале, хто дакладна мае статус дадатковай абароны ці статус уцекача, і гэта таксама сведчанне працы міжнародных механізмаў і міжнароднага права. Я ведаю кейсы, дзе улічаны былі у тым ліку транснацыянальны пераслед пры прыняцці рашэння аб наданні статуса уцекача, але заўсёды ёсць пытанне эфектыўнасці, якасці і паўнаты гэтай працы. Ёсць вялікая колькасць, калі міжнароднае права ці не мае магчымасці даць той вынік, які дзеля аднаўлення справядлівасці патрэбен, ці працуе неэфектыўна. Таму сапраўды ў гэтай працы ёсць як падвышаць эфектыўнасць, і гэта задача для ўсіх нас, для юрыстаў, для праваабаронцаў, каб рабіць іх болей эфектыўным, у тым ліку міжнародныя механізмы ААН, АБСЕ, Рада Еўропы, тыя магчымасці, якія даюць гэтыя міжнародныя установы, іх існуючыя інстытуцыі, як іх выкарыстоўваць эфектыўна, гэта наша агульная задача. Дзякуй. Дзякуй вялікі. Я б хацеў адзначыць адзін момант пра тое, што, можа быць, робіць спадарня Моніка і таксама з калежанкамі. Это амаль унікальны досвед, тое, што робіць міжнароднае права і ААН для Беларусі. У нас есть спецдакладчык, так, а это дадатковы інструмент. І, конечно, это яшчэ раз падкрэсліваеце, як важна. У сваім родзе гэта праблема. І на мой погляд, таму што я вучыўся, может быть, больш за 7 год як міжнароднік, мне падаецца, што права міжнароднае працуе, і трэба кожны раз узгадваць гэта, может быть, не самым лепшым чынам, але калі вы зараз адчыніце кішэню і дастанеце блакітны пашпарт жэнеўскі, это калісьці, может быть, такія людзі, як мы, сабраліся і сказалі, што трэба такі дакумент, і вось як яно працуе. Але як чалавек, які зараз працуе у палітыцы, я б, конечно, сказаў, можна і лепей. Дзякуй. Вельмі каротка, у нас часу не хапае. Вельмі важна той механізм, які мы зараз запусцілі, гэта Міжнародны крымінальны суд. Гэта вельмі важны механізм, і всем нам вельмі важна працаваць, каб да літоўскага кейса, таму што літоўцы менавіта ўзбудзілі справу за транснацыянальнае злачынства з боку Беларусі. Вельмі важна, каб да гэтага літоўскага кейса далучаліся іншыя краіны там Польшы, Украіны, іншыя краіны, якія мяжуюць з Беларусю, якія маюць магчымасць узмацніць гэтую працэдуру. І, конечно, гэта тыя працэдуры ААНаўскія, пра якія ўжо казалі. Дзякуй. Через месяц мы, эта группа независимых экспертов по Беларуси будет представлять следующий репорт, который показывает, какие нарушения существуют и какие нарушения существуют, если мы возьмем международные судья, и тоже эти судья, которые судят индивидуальных людей. Я не знаю, это случится через год, через два, через три. Бывает разные, но это тоже видно, что Международный криминальный суд, он работает. И у него есть воля, чтобы это сделать. Подготовленные материалы существуют. Спасибо большое всем, которые давали свои сведения. Это очень для нас важно. Это во-первых. Во-вторых, мне кажется, что надо посмотреть тоже на то, что случилось в Беларуси в 2020 году. Это была вещь, которую мир не ожидал. И мне кажется, что эта сила, которая в самых белорусинках и белорусинах существует, это тоже может быть очень важно для перемен, которые будут наступать в самой Беларуси, но тоже в других странах Европы. И то, что мы стараемся показать, что интересы Беларуси не ограничивает до Беларуси, только это есть часть наших всех интересов. Кроме того, что обеспечение прав человека важно для самых прав человека, это тоже может быть элемент, который будет иметь значение в переменах. Дзякуй. Ёсць такая фраза: калі ты забіў аднаго чалавека, ты забойца, калі ты забіў сотні людзей, ты вялікі палітык. Дык вось, палітыкі вельмі неахвотна пагаджаюцца на пераслед іншых палітыкаў, нават калі гэтыя палітыкі такія людажэрныя, як Лукашэнка. Ёсць савецкі анекдот, які прыпісваецца прадстаўніку пракуратуры, які сказаў фразу, говорит: «Когда ведешь следствие, самое главное — не выйти на самого себя». Дык вось, Захад вельмі часта гэтага баіцца, і Беларусь як ёсць палігонам аўтарытарных практык, так для нас Беларусь ёсць палігонам міжнароднага правасуддзя. І таму я хачу падзякаваць і Паўлу Латушку з Нацыянальнага антыкрызіснага ўпраўлення, і Святлане Ціхановскай з офісам у асобе Леаніда Марозава, таму што нам ёсць чым ганарыцца, нас атрымліваецца вельмі шмат што, і я ўпэўнены, што ў нас усё атрымаецца. Дзякуй. Дзякуй вам. Ну і, наколькі я разумею, у нас ёсць яшчэ некалькі хвілін на адказы. Ёсць? Ёсць. Калі ёсць пытанні, караценька, без рэкламы. 7 хвілінаў ёсць. Дзякуй. А, і, калі ласка, задавайце канкрэтна пытанне чалавеку. Не ўсім адразу, а канкрэтна чалавеку. Алло. Да, есть. Аляксандра Мамаева, Каардынацыйная рада Беларусі. Мне якраз да ўсіх, я выбачаюсь. Не, давайце, не Мне хопіць падаецца, часу, адзін чалавек. Мне падаецца, што зараз у дэмакратычных сілах вельмі не хапае нейкай супольнай групы па бяспецы на тры структуры: офіс Святланы Ціханоўскай, Каардынацыйная рада, аб'яднаны пераходны кабінет, з далучэннем праваабаронцаў, з далучэннем, не ведаю, Белпола, там, кіберпартызанаў, каб можна было, напрыклад, там атрымліваць дапамогу менавіта па бяспецы. Калі вас вярбуюць, што рабіць? Вось я сёння пачула, што трэба ў «Вясну», а я думала, што трэба паведамляць у Белпол. Што рабіць, калі там ціснуць на сваякоў? Што рабіць там з Інтэрпол? Куда дасылаць гэтыя кадры, да каго звяртацца, да Лявона ці да некага яшчэ? Вось як вы ставіцеся да ідэі стварыць такую групу ў дэмакратычных сілах, каб гэта была такая наша служба бяспекі? Дзякуй. Дзякуй. Уладзь, Можна я з калектыўнае меркаванне скажу? Мы ўсе за. І все мои коллеги подпишутся. Паспрабую каротка: два моманты і пытання. Першы момант: сёння прагучала тое, што неабходна паведамляць у «Вясну», калі цябе спрабуюць вербаваць. Варта таксама паведамляць і пра тыя сітуацыі, з которыми, напрыклад, сустрэлася я ў 21 годзе, калі мяне намінавалі прадстаўляць беларускую нацменшасць у магістраце горада Прагі, калі пачалі пашыраць паведамлення пра тое, што а яна насамрэч агентка. І гэта вось яшчэ адзін такі аспект. Ясна, што гэта паведамленне было закінута кімсьці з КДБ, і яно пачало гуляць па сацсетках. Я лічу, што гэта таксама псуе рэпутацыю тых, хто насамрэч годна прадстаўляе асобныя нашыя супольнасці, і з гэтым таксама трэба змагацца публічна. Другі аспект, які хацела згадаць: мы сёння назвалі ў голас адрас, дзе знаходзіцца КДБ, это Незалежнасці. У Чэхіі камуністычная партыя знаходзіцца на вуліцы Палітычных вязняў. Я думаю, што вось нам гэтую сцежку трэба дайсці, так, каб усе рэчы называліся сваімі імёнамі. Ну і таксама пытанне. Значны фокус у гэтай панелі быў на транснацыянальныя рэпрэсіі і на вярбоўку. Я б хацела, каб мы напрыканцы вярнулі фокус унутр Беларусі. Апошнім часам у некаторых замежных СМІ, пры прыняцці некаторых рашэннях па міжнароднай абароне часам мы бачым, што замежныя партнёры апелююць да паляпшэння сітуацыі з правамі чалавека ў Беларусі. Каротка скажыце, у чым палягаюць схаваныя рэпрэсіі, ціхія рэпрэсіі, і у чым на сёння пагаршэнне гэтай сітуацыі? Ох, ну пытанне так на адказ на паўтары гадзінкі. Не ведаю, хто можа адказаць. Уладзь. Мирослав Микулевич. Слыхаць? Не? Пачакайце, пачакайце зараз. Вельмі каротка, бо у нас зусім няма часу. Скрытыя рэпрэсіі гэта тыя рэпрэсіі, якія ёсць, але мы іх не бачым, таму што сістэма маніторынга, яна фактычна знішчана. І гэта катаванні, гэта крымінальныя справы, дзе мы не ведаем ні прысуда, ні саміх аспектаў гэтых крымінальных спраў, і гэта то, што зараз масава распаўсюджваецца адміністратыўнае пакаранне, якое становіцца таксама вельмі асноўным. Таму рэпрэсіі в Беларусі не зменшыліся, і мы працуем з міжнароднымі партнёрамі, каб гэта данесці. Рэпрэсіі застаюцца на вельмі маштабным, высокім узроўні, толькі рэжым дзеля таго, каб весці свае перамовы і спрабаваць выйсці на нейкае паразуменне з Захадам, пачаў іх хаваць і не апублічваць. Дзякуй. Дзеля гэтага у тым ліку наша арганізацыя «Белпол» сумесна з прадстаўніцтвам аб'яднанага пераходнага кабінета па сацыяльнай палітыкі, з «Дысідэнт Бай», «Вясна», а таксама ініцыятывай «Вольныя» выпусцілі 2 месяцы таму даклад аб рэальным маштабе рэпрэсій унутры Беларусі. І там мы вельмі добра паказалі тое, што рэпрэсіі не змяншаюцца, яны кожны дзень павялічваюцца. Гэта па-першае. Па-другое, яны хаваюцца. І мы павінны разумець, што рэжым Лукашэнкі пасля прыходу прэзідэнта Трампа пачаў хаваць, натуральна хаваць рэпрэсіі унутры краіны. Яны перасталі выпускаць пакаяльныя відэа, яны перасталі гэта рэкламаваць, так скажем, што ў іх там усё под кантролем, што яны ўсіх там зачынілі і так далей. Таму мы павінны адвакатаваць тое, што ў Беларусі нічога не змянілася, і мы павінны ўплываць на змены ўнутры краіны. Дзякуй. Дзякуй. Я хочу добавить для того, что это не только отсутствие и лишение права до обороны, но это тоже арбитральное продолжение лишения свободы, которые для людей, которые уже сидят. Но надо тоже понимать, что те, которые выходят, они не выходят. Во-первых, те, которые выброшены из страны, это запрещено международным правом, но те, которые остаются, они под угрозам преследования, они не могут свободно жить, свободно работать. И это не только они, это тоже их близкие семьи. Дзякуй. У нас, на жаль, няма часу больш на пытанне. Одно пытанне вельмі Апошняе, коротка апошняе. і адзін адзіны адказ. Усё. Добра, Міраслаў Мікулевіч, у еўрапейскіх міграцыйных службах усё часцей з'яўляюцца адмовы ў абароне з фармулёўкай, што сітуацыя ў краіне стабілізавалася. І пытанне, ну, няхай будзе да ўсіх. Дзе Да ўсіх не, каму пытанне, калі ласка? Ну, хто, напрыклад, займаецца гэтым усім з вас? Вось. Ну, тады будзе да ўсіх. Дзе канкрэтныя працоўныя механізмы бяспекі і спынення адмоваў для беларусаў на сёння, а не абстрактныя дакументы, размовы пра будучыню? Усё. Дзякуй. Я думаю, можна не то, что коротко адказаць, а з практычнага адказаць, што ўжо зроблена. Па-першае, я ведаю, што Павел Павлович Латушка ўжо быў на сустрэчы з польскімі калегамі. Я ведаю, што Светлана Георгіевна таксама была, размаўляла і перадавалі дакументы аб тым, што адбываецца. Я не лічу, што это змена ў сістэме палітыкі польскай, калі ідзе адмова аб міжнароднай абароне. І я, давайте так, з апошняга месяца колькі там было, 52 кейса, калі чалавеку адмянілі, і з сітуацыяй, якім мы маем, напрыклад, да мяне звярнуўся адзін чалавек. І я, калі, я не буду, безумоўна, казаць пра імя, але я всю справу прачытаў, і прыблізна, каб вы разумелі, может быть, як это выглядае, у гэтай справе было написано так: «Я хочу атрымаць міжнародную абарону Польши, и причина: я не вижу своей личной перспективы и роста личного в Беларуси». Ніводнага дакумента, ніводнага здымка, ніводнага чого яшчэ другога. Я не кажу, што это ўсе справы, але это адзін выпадак. І тут два бакі. Я ўпэўнены, што і НАУ, і папа Латушка, і АПК, і офіс, ніхто не адмовіць з кансультацыі і дапаможа якім дакументам. Трэба звяртацца. І трэба таксама разумець іншы бок. І прабачце, коротко не атрымалася. Дзякуй. Дзякуй. Дзякуй усім за А можно мне еще один вопрос? Один маленький. У нас у 55 хвілін все павінны вярнуцца. Толькі 15 хвілін на кава-паузу, мы забіраем час у людзей. 2 минуты. Ну, калі дазваляюць арганізатары. Да. Уважаемые коллеги, я, конечно, понимаю, что мы можем до бесконечности констатировать, как режим в виде объединенной преступной группировки продолжает, извините, нас тиснуть и так далее. Но у меня очень такой конкретный вопрос. Продолжают сидеть тысячи и более политзаключенных в тюрьмах. Как вы, процесс освобождения приостановлен, можно так сказать, пока, временно или нет, я не знаю. Как вы видите дальнейшие пути разрешения этой ситуации и пути освобождения? Дзякуй. Да каго пытанне? Глядзіце, зараз у нас мы маем такую сітуацыю, што Беларусь стаіць на пароге паноўнага ўварвання на баку Расіі ва Ўкраіну. Калі гэта рэальна адбудзецца, ці, напрыклад, калі з тэрыторыі Беларусі будзе атакавана ўсходняя Еўропа. І калі гэта адбудзецца, не тое, што пра беларускіх палітвязняў усе забудуць. Не тое, што пра беларусаў тут людзі забудуць. Увогуле забудуць, што існуе такая краіна. Таму мы зараз тое, што я асабіста бачыў, таксама мае калегі з Белпола тое, што бачым, мы можам змагацца з рэжымам толькі ціскам. І калі мы будзем даціснем рэжым да такога стану, што ён уже будзе у нас прасіць, каб мы остановились, каб мы пайшлі, тады мы зможам спыніць рэпрэсіі. Без спынення рэпрэсій мы не зможам нічога змяніць унутры краіны. Мы можам думаць аб 100 асобах, аб 200 асобах. Мы павінны думаць аб краіне. Я это слышу Выбачайце. 6 лет. Извините, не Тады понимаю. займіцесь чымсьці і пачніце працаваць у гэтым накірунку. Пожалуйста. Дзякуй вялікі. вам вялікі. Дзякуй Все, вялікі. давайте спынім дыскусію. Дзякуй за ўдзел у гэтай панелі. Ну І дзякуй, Фёдар, кофе-пауза. мадарацыю вам. Дзякуй вялікі, што сачылі за часам. Спадары і спадарыні, мы вяртаемся ў 55 хвілін, ужо пачынаецца наступная панель. Калі ласка, вяртайцеся хутчэй. У нас ёсць час на абмеркаванне важных вопросаў, якія яшчэ засталіся, але вяртайцеся, калі ласка, 55 хвілін, ужо пачынаецца панель. Будзем вас чакаць. Мы пачынаем. Наша пятая панель. Так, наша пятая панель «Back to USSR» ці наперад да новай Беларусі. Адукацыя, моладзь і будучыня, беларуская ідэнтычнасць сёння на вастрыні атакі з боку ідэалогіі рускага свету і палітыкі дзяржаўнай русіфікацыі. Асабліва гэта адчувальна на ўзроўні сістэмы адукацыі, якая найбольш задзейнічаная ў выбудове ідэнтычнасці. Калі сёння адукацыя ў Беларусі — гэта інструмент дзяржаўнага ідэалагічнага кантроля і праваднік каланіяльных установак і практык шырокамасштабных рэпрэсій, як павінна на гэта асіметрычна рэагаваць беларуская дэмакратычная супольнасць у міграцыі? Беларуская дыяспора сёння адзінае магчымае месца захавання нацыянальнай ідэнтычнасці, гуманітарных ведаў і культуры. Таму ці чаму нам патрэбны поўны цыкл адукацыі на беларускай мове ад дашкольных устаноў да Беларускага нацыянальнага універсітэта, аб якім была прамова учора яшчэ? Ці здольны, ці можа ЕГУ выканаць ролю нацыянальнага універсітэта? Які новы універсітэт патрэбны Беларусі? Якое месца ў ім мусіць займаць пытанні ідэнтычнасці і мовы? І чаму універсітэцкія праекты ў эміграцыі наогул маюць сэнс? Можа, ёсць прыклады іншых краін? Беларуская моладзь і акадэмічная супольнасць: ці супадаюць іх інтарэсы пры стварэнні новага універсітэту? Шмат пытанняў, у тым ліку, ці можа беларускі бізнес стаць адным з фаундераў новага універсітэта ў межах місіі па падтрымцы беларускай нацыі? На гэта і іншыя пытанні будзем адказваць падчас наступнай панелі, а ейная мадэратарка — галоўная рэдактарка тэлеканалу «Белсат» Аліна Коўшык. Запрашаем. Дзякуй. Добрый дзень, сябры, чуваць? Я адразу запрашу нашых спікераў на сцэну. У нас вельмі важная тэма, не пабаюся сказаць, што гэта найважнейшая панель. Таму яшчэ заклікаю ўсіх, калі ласачка, заходзіце, сядайце, займайце месцы. Заклікаю ўсіх далучацца да панелі па адукацыі. Так, у нас выдатнае кола экспертаў сёння, і я маю вялікі гонар правесці гэтую панель. Гэтыя людзі, якія ведаюць пра адукацыю з абсалютна розных бакоў. Чаму мы сёння размаўляем пра адукацыю і чаму мы кажам, што гэта важна? Таму што адукацыя не змяняе свет, адукацыя змяняе людзей, а людзі змяняюць свет. І для нас гэта вельмі істотна, каб уплываць на тое, як будзе выглядаць наша краіна не проста заўтра ці паслязаўтра ці праз паўгады, а каб уплываць на тое, як будзе выглядаць наша краіна, і думаць пра тое праз 20 гадоў. Бо адукацыя — гэта не проста пра школу ці пра універсітэт, гэта таксама пра тэхнічны прагрэс. Запрашаю, спадарыня Святлана. Гэта таксама пра тэхнічны прагрэс, і пра ўсё гэта мы сёння пагаварым з нашымі цудоўнымі гасцямі. Што яшчэ хацела сказаць? Абавязкова залагіньцеся на Слайда, і я вельмі чакаю вашых адказаў на пытанне, у якой краіне вы бы хацелі, каб вучыліся вашыя дзеці. Калі вашыя дзеці ўжо адвучыліся, ўсё роўна. Падумайце, дзе бы вы хацелі, каб, калі была магчымасць абіраць, вы бы выбралі якую менавіта краіну. Мы сабяром гэтыя адказы і падсумуем напрыканцы нашай дыскусіі. А зараз дазвольце прадставіць нашых панелістаў. Гэта Святлана Мацкевіч, экспертка ў галіне адукацыі, прадстаўляе арганізацыю «Еўрабеларусь». Апладысменты. Спадар Уладзімір Заранкін, старшы супрацоўнік па праграмах Амерыканскай рады па міжнароднай адукацыі, а таксама старшыня рады Асацыяцыі беларускіх бацькоў у Літве. Вітаем. Спадар Андрэй Лаўрухін, намеснік прадстаўніка па нацыянальным адраджэнню ў пытаннях адукацыі і навукі. Вітаем, спадар Андрэй. Спадар Павел Церашковіч, дарадца Святланы Ціханоўскай па адукацыі і навуцы. Дзякуй вялікі за падрыхтоўку гэтай панелі. Кацярына Васілёнак, медыаэкспертка, а таксама вельмі свежая выпускніца Еўрапейскага гуманітарнага універсітэту. А таксама з намі Вольга Павук, палітычная актывістка і настаўніца. Дарагія сябры, Слухайце, яшчэ я уже сказала пра слайды, пра пытанне, таму спадзяюся, што вы будзеце пісаць вашы адказы. Калі у вас будуць пытанні да нашых панелістаў, вы іх таксама можаце задаваць на слайда, альбо напрыканцы дыскусіі мы пакінем час на вашы пытанні, сабярем каля пяці пытанняў, з задавальненнем на іх адкажам. Так што ўжо зараз можаце прадумваць. Таксама на сайце Святланы Ціханоўскай ёсць рэзалюцыя па адукацыі. Раю пазнаёміцца, калі хтосьці ахвотны падпісаць. Я думаю, што гэта істотная ініцыятыва і файна, каб яна знайшла як мага больш подпісаў. Таму, калі ласка, зірніце, гэта толькі дзве старонкі тэксту, не шмат. Так што, думаю, можна будзе праглядзець нават цягам нашай панелі. Ну што, а теперь мы пачынаем непасрэдна нашу дыскусію, і першая частка: мы бы хацелі паставіць дыягназ таму, што робіцца з адукацыяй зараз у нашай краіне. Але пакуль наши панелісты хвіліначку сабяруць думкі, я хацела бы паказаць невялічкае відэа з дзіцячага садочку 283 у Менску. Так што такая невялікая затраўка, а потым перадам слова спадару Паўлу. Калі ласка, відэа. 26 января в нашей стране состоялись выборы президента. От всей души мы поздравляем Александра Григорьевича Лукашенко с победой. И мы спросили у ребят, кто такой президент и чем он занимается. Наш президент должен быть умным, хороший, сильным, и следить за нашим порядком, чтобы всем было хорошо. Президент заботится о людях всей нашей страны. Президент решает важные вопросы. Это Александр Лукашенко. Президент руководит нашей страной. Он должен быть мудрый, сильный. Он делает так, чтобы в нашей стране был всегда мир. Президент – это тот, кто управляет Беларусью. Этот человек думает о людях. Президент защищает нашу страну. Президент – самый главный человек в нашей стране. Я пожелала нашему президенту счастья, здоровья, чтобы у него все мечты сбывались. Наш президент Александр Григорьевич Лукашенко. Так, я бачу, што вам спадабалася гэтае відэа. Слова спадару Паўлу. Што ў нас, які дыягназ не толькі па гэтаму відэо, але таксама па той дасяжнай аналітыцы мы можам паставіць таму, як выглядае зараз беларуская адукацыя? У нас сёння наступныя трэнды ў развіцці адукацыі ў Беларусі. Палітычная індэктрынацыя, вы бачылі, што гэта такое, мілітарызацыя, русіфікацыя, палітычныя рэпрэсіі, дэградацыя якасці, міжнародная ізаляцыя. Пра індэктрынацыю я больш нічога казаць не буду. Скажу пра мілітарызацыю. Вот да такіх жа дзетак, як гэтыя, прыходзяць дзядзькі ў камуфляжы з пісталетамі і калашнікамі, даюць іх патрымаць у руках. У школе на кожную ўзроставую групу ёсць мілітарызованыя гульні: «Зарнічка», «Зарніца», «Арленяты» і гэтак далей. У краіне больш за 600 так званых ваенна-патрыятычных клубаў, дзе ідзе вось падобная же падрыхтоўка. У гэтым годзе хлопцаў десятиклассников отправили на военно-полевые десятидневные сборы. Программа их прадугледжвае, послухайте, каб выпускнік быў гатовы да агульнавайсковага бою ў складзе мотапехотнага ўзводу. Гэта 16-17гадовыя дзеткі. А далей у сістэме адукацыі ёсць інжынерныя класы, ёсць дзіцячы тэхнапарк, і зараз ствараюцца новыя вышэйшыя навучальныя установы. Літаральна днямі было абвешчана нейкая акадэмія інтэлектуальных ведаў. Усё гэта заточана пад ваенна-прамысловы комплекс. Русіфікацыя. Кожны год Беларусь губляе ад 3,5 да 5000 вучняў, якія вучыліся ў беларускіх школах. Калі гэта не спыніць, праз 18 год не застанецца аніводнага. У той же час Беларусь покрытая сеткай. Інстытуцыі русскага мира, Дом Москвы, рускія дамы Россупрацоўніцтва, фонд Горчакова, фонд «Русский мир», якія нібыта павінны прасоўваць рускую мову і рускую культуру. Што, гэтага не хапае у нашай краіне? Палітычныя рэпрэсіі. Мы не хутка даведаемся, колькі на самой справе было рэпрэсавана у форме палітычна матываваных звальненняў. Але за апошнія 5 гадоў Беларусь страціла 13 тысяч настаўнікаў. Гэта 8% ад усіх настаўнікаў. Можна казаць пра наступствы кавіда, пра закрыццё вясковых школ, але большасць з іх гэта тыя, хто былі зволены па палітычных матывах. Ва універсітэтах доля тых, хто мае ступень кандыдата ці доктара наук, панізілася до 40%. Гэта афіцыйная статыстыка. Гэта азначае, што за 5 год універсітэты згубілі 2700 чалавек з навуковымі ступенямі. І гэта азначае, што тыя, хто засталіся, яны ўвогуле права не маюць выкладаць ва універсітэтах. Дзякуй. Дзякуй вялікі за такі вельмі сканцэнтраваны дыягназ таго, што ёсць. Я думаю, што спадар Андрэй мае што дадаць да гэтай агульнай карціны. Калі ласка. Так, тут істотна разумець, што такое адукацыя. Гэта не будынкі, як лічаць улады, не нават фінансы і тэхналогія, гэта перш за ўсё людзі і, па-другое, камунікацыя. І адукацыя тады будзе сапраўды эфектыўнай і спрыяць развіццю таксама грамадзянскіх ось, якасцей, да, такіх кампетэнцыяў быць грамадзянамі сваёй краіны, калі збіраюцца сапраўды выбітныя, таленавітыя, прадуктыўныя ва ўсіх сэнсах, не толькі як выкладчыкі, але перш за ўсё, і асабліва гэта тычыцца вышэйшай адукацыі, як вучоныя, навукоўцы, якія маюць даследаванні, публікацыі, які бачаць не толькі яны самі і тыя, хто працуюць на гэтых кафедрах, а тыя, хто бачыць гэтыя публікацыі за межамі краіны, які атрымоўваюць водгук ад найбольш істотных навукоўцаў таксама за межамі краіны. І вось камунікацыя такіх людзей, якія выбітныя, вельмі прадуктыўныя, моладзі з гэтымі людзьмі, тады будзе якасць адукацыі, тады будзе сапраўды, ну, вось тот ты эфект, аб якім Аліса Рыжычэнка казала, калі учора мы казалі там пра адукацыю і пра эканоміку ведаў. Дык вось, эканоміка ведаў, калі будуць веды. А калі гэта людзі, якія вось, як Павел сказаў, там у нас 40% толькі маюць ступень навуковую, то гэта сапраўды, а яшчэ мы скажам, што гэта людзі, якія таксама зараз па кар'ернай лесніцы яны прыходзяць на, значыцца, пасады дзякуючы вось такой палітычнай лаяльнасці. Гэта з'яўляецца асноўным, адным з такіх істотных крытэраў адбору, селекцыі тых, хто дапускаецца да моладзі ва вышэйшых установах, да дзяцей у школах. А мы ведаем таксама, што зараз уведзена такая сістэма так званай псіхалагічнай, значыцца, праверкі настаўнікаў у школах, да? То бок вось туды могуць трапіць, напрыклад, людзі ў камуфляжах з калашнікамі, але выкладчыкі, якія будуць недастаткова палітычна лаяльныя, яны могуць быць забракаваны як тыя, хто маюць псіхалагічныя дэфекты. І гэта ўжо мы бачым, ну, такая сістэма сапраўды вельмі набліжаная да таталітарнага рэжыму. Вось такіх умовах, канешне, разлічваць на тое, што якасць в сістэме адукацыі, пачынаючы з сярэдняй да вышэйшай, мы можам дасягнуць чагосьці блізкага да таго, што называецца эканомікай ведаў, і развіццю эканамічнага, сацыяльнага таксама капіталу ў краіне, ну, немагчыма. Сапраўды гэты наступствы будуць цягнуцца вельмі доўга, таму што сістэма адукацыі, яна інертная, яна вельмі павольна развіваецца. І патрабуюцца сапраўды гады намаганняў, как пераламіць гэты тренд, а ён ужо склаўся шмат гадоў. І гэта вельмі істотны выклік не толькі для адукацыі, як мы бачым, да? А менавіта я таму гэты вось мосцік такі да эканомікі і да сацыяльных кампетэнцыяў, да? То бок да грамадзянаў, якія менавіта і будуць рухавікамі ўсіх працэсаў. Незалежнасці ад таго, на што мы разлічваем: на эканамічнае адраджэнне, палітычнае, грамадзянскае. Вось гэта будзе звязана з тым, якія кампетэнцыі будуць атрымоўваць і будуць мець нашыя грамадзяне. А гэта ўсё менавіта складаецца ў адукацыі. Дзякуй вялікі. Мы разумеем, што мы не вельмі маем уплыў на тое, што зараз адбываецца ў беларускіх школах, можам адзначаць гэтыя тэндэнцыі. Гэтыя тэндэнцыі, яны катастрафічныя насамрэч для беларускай нацыі. Гэта не толькі змяншэнне колькасці беларускай мовы, якасці адукацыі, але таксама і замежных моваў. Гэта тыя кампетэнцыі, якія ў сучасным свеце вельмі неабходныя, калі ты хочаш быць грамадзянінам сваёй краіны, але таксама добрым спецыялістам. З намі Вольга Павук, настаўніца ангельскай мовы, якая ведае, як зараз выглядае сітуацыя з навучаннем менавіта замежных моваў. І гэта тое, што закупорвае нашых дзяцей у такі кокан, які проста запечатаны расійскай мовай. У Вольгі ёсць прэзентацыя, таму мы таксама папросім вывесці прэзентацыю зараз на наш экран. Так што, Вольга, калі ласка, вам слова. Дзякуй, што запрасілі. Па-першае, трэба прызнаць, што Лукашэнка даволі такі агрэсіўны палітык, які зрабіў вельмі правільную стаўку на згвалтаванне ў першую чаргу адукацыйнай сістэмы. І ведаеце, адукацыйная сістэма — гэта ж, ну, такі шлях жыцця, які ніхто не можа абмінуць. Кожны з нас хадзіў у школу. І крымінал той, хто робіць, і той, хто добры чалавек, і прэзідэнт, і мент. І на сённяшні дзень настаўнікі — гэта такія салдаты Лукашэнкі, якія твораць вось гэты страшны гвалт над малымі дзецьмі. І ведаеце, студэнты, яны ўжо так, як могуць сваім жыццём трохі ўпраўляць, могуць рабіць нейкі выбар, але ж малыя дзеці не. І гэта страшны маніпулятыўны момент, што дзяржава у галавах бацькоў фарміруе такую думку, што дзеці належаць сапраўды дзяржаве, а не бацькам. Не можна ніяк адмовіцца ва ўдзеле у розных там ідэалагічных мерапрыемствах, і я думаю, вы ўсё гэта вельмі добра ведаеце. Але не толькі з беларускай мовай праблемай. Мало таго, што нас усіх адразаюць ад нацыянальных каранёў, таксама нас адразае Лукашэнка ад цывілізацыі і беларускую моладзь ад еўрапейскай ці моладзі западных краін. І на сённяшні дзень можна сказаць, што беларуская моладзь не існуе для моладзі, якая жыве у больш западных краінах. Я таксама праз сваю палітычную актыўнасць шмат размаўляла з бэрсэмаўцамі і ўжо пабачыла рэзультат усёй гэтай актыўнасці. Яны вельмі варожа настроеныя наконт англійскай мовы, па-першае, таму што яна самая распаўсюджаная. Яны прям так і заяўляюць, што а чаму павінны гэта ўсё вучыць, няхай яны нашу мову вучаць. Зусім не разумеючы пра тое, ну, як бы крытычнае мысленне, яно там адсутнічае цалкам. І гэта вельмі, вельмі сумна. І, канешне, дзеці гэта не прыдумалі самі, гэта працы дзяржавы. І нагадваю, што ў Беларусі ёсць пастанова нумер 209 пра несяброўскія краіны. Несяброўскія краіны — гэта ўсе тыя самыя краіны, мовы якіх мы вучылі ў школе і мовы, якія дзеці працягваюць вучыць. Але як змяніўся кантэнт навучання? Нагадаю таксама, я як бы упэўненая, што ніхто з вас у беларускай школе ніколі не вучыўся па аўтэнтычных кнігах. Так? У нас заўсёды былі беларускія падручнікі, у якіх ёсць толькі тэксты пра Беларусь, і зараз гэта яшчэ дадаліся адносіны з Расіяй. І вось уявіце сабе, што нават мілітарысцкая рыторыка пранікла у іншаземныя мовы, і зараз ёсць курс па ваеннаму перакладу. То бок нашых дзяцей вучаць не устанлёўваць нейкія кантакты паміж моладдзю, а лавіць нейкіх дэзерціраў, дапытваць і нешта з імі рабіць. Вось. І разрыў сувязі вось з адукацыйнымі праектамі Еўропы таксама наносіць страшны урон. Восстановить іх будзе вельмі цяжка назад на тым узроўні, якім патрэбна. І І трэба заўсёды памятаць, што мовы — гэта не толькі словы, гэта сапраўдныя масты. І вось дзяржава сёння гэтыя масты руйнуе. І напрыканцы хацела нагадаць, што самая важная праца зараз ляжыць на бацьках беларускіх дзяцей, таму што ніхто ім не дапамагае на сённяшні дзень, ім самім трэба неяк арыентавацца вось у гэтай цяжкай сітуацыі. І таму я ўжо шмат разоў казала пра то, што дэмакратычныя сілы маглі б дапамагці менавіта не вучням, не настаўнікам, а бацькам. Нейкі партал, які дапаможа псіхалагічную дапамогу аказаць ці падказаць, як рэагаваць вось на ідэалагічныя мерапрыемствы, якія праходзяць у школах, ці мець магчымасць задаць пытанні. Вось. Дзякую, Вольга. Всё, Мушу спыняць, так, каб мы паспелі весь наш інтэнсіўны план зрэалізаваць, але дзякую, што перакінула масток акурат да бацькоў. Гэта вельмі істотна, але, канешне, мы разумеем, што бацькі не могуць цалкам заменіць сістэму адукацыі, і мы не перакладаем на іх усю адказнасць. Тым не менш, крытычнае мысленне — гэта зараз тое, што мы павінны і можам развіваць у нашых дзецях, у новых пакаленнях беларусаў. У нас ёсць выдатны прыклад таго, як працуюць бацькі, і з намі таксама Уладзімір Заранкін, які стварыў асацыяцыю бацькоў беларускіх дзетак, і, праўда, ў Літве, мы, канешне, разумеем, але як і што мы можам рабіць ужо сёння, каб супрацьстаяць вось усім гэтым вельмі непакоючым тэндэнцыям у адукацыі? Дзякуй вялікі. Ну, пачну з таго, што я не ствараў асацыяцыю, я сам не ведаю, як так апынулася, што я яе цяпер узначальваю. Гэта асобная гісторыя. Я працую ў галіне міжнароднай адукацыі, таму знаёмы з прадметам сённяшняй дыскусіі, але мяне папрасілі сапраўды распавесці пра тое, што я маю гонар рабіць у вольны час разам з дзесяткамі ўжо сем'яў беларускіх у Літве. І пачаць хачу з таго, што я не пагаджуся з адным сказам, які прагучаў вось у апісанні панелі, пра тое, што захаваць ідэнтычнасць сёння магчыма толькі ў дыяспары. Нягледзячы на тое, што прастора для беларускай мовы і нацыянальна арыентаванай адукацыі сапраўды яна звужаецца ў Беларусі, прынамсі там дзеці вучаць яшчэ пакуль беларускую мову, літаратуру, гісторыю. Нейкае вось гэтае вось зерне ідэнтычнасці пакуль яшчэ яны маюць магчымасць захоўваць, у той час як у міграцыі бацькі нечакана сутыкнуліся з праблемай таго, што ідэнтычнасць сваіх дзяцей вельмі цяжка захоўваць. І вось тут мы шмат казалі пра тое, што кожны чалавек мае вялікае значэнне для будучай Беларусі. Ну то вось трэба нам падумаць, якім чынам нам гэты рэсурс захаваць і не згубіць гэтае пакаленне. Калі казаць пра Літву, у Літве зараз пражывае каля 2500 беларускіх сем'яў новых мігрантаў з дзецьмі і 4000 непаўнагадовых дзяцей. Гэта зноў-такі на дазволах на жыхарства. Гэта нядаўняя статыстыка, вынікі даследавання. І тут я пагаджуся з думкай, якая гучыць час ад часу, што Літва, напэўна, адна з найлепшых краін для таго, каб дзецям беларусаў захоўваць там сваю ідэнтычнасць па шэрагу фактараў. Адзін з фактараў — гэта тое, што там ёсць унікальная гімназія імя Францыска Скарыны ў горадзе Вільня, напэўна, вы ведаеце. Калі не, раскажу, што гэта адзіная школа за межамі Беларусі, дзяржаўная, яна фінансуецца з літоўскага бюджэта, якая прапануе поўны цыкл выкладання на ўзроўні сярэдняй школы на беларускай мове. І хачу падзякаваць дзяржаве Літва за тое, што на працягу дзесяцігоддзяў яна падтрымлівае гэту унікальную школу. Так вось, гісторыя асацыяцыі пачалася менавіта з гэтай школы, з адукацыі. Некалькі гадоў таму бацькі раптам высветлілі, што яны не могуць трапіць, дакладней, іх дзеці не могуць трапіць у гэтую школу, таму што попыт велізарны. Калі да 20-22 года ў школе там ледзь набіралі яны класы, каб было 14 чалавек, сёння туды трапіць немагчыма, як і 3 гады таму. Збіраліся подпісы, спрабавалі размаўляць з гарадскімі ўладамі, каб школа, ну, пачыналася з размовы пра другую беларускую школу, потым думалі пра пашырэнне. Праблема ёсць дагэтуль, але дзякуючы гэтай вось мабілізацыі стварылася ядро бацькоўскай супольнасці, і частка гэтага ядра летась, вось год таму, яна заснавала вось гэтую беларускую асацыяцыю бацькоў у Літве. Так вось, мэта асацыяцыі сёння — гэта спрыяць інтэграцыі беларускіх дзяцей, іх бацькоў у літоўскае грамадства, адначасова захоўваючы іх беларускую ідэнтычнасць, і таксама спрыяць таму, каб наша беларуская супольнасць у Літве ў добрых стасунках з літоўскім грамадствам была. Год таму, калі мы стваралі асацыяцыю, мы правялі вельмі цікавае даследаванне. Мы апыталі, там десяткі пытанняў былі ў анкеце, 100 беларускіх сем'яў новых мігрантаў з дзецьмі ў Літве, 150 дзетак, 41 установа, і высветлілі шмат чаго цікавага, атрымалі мандат, так скажем, на стварэнне асацыяцыі у тым ліку. Але вось я хачу адзначыць одну рэч, якая тычыцца сённяшняй тэмы. Мы запыталіся, на якой мове гэтыя сем'і размаўляюць у сям'і дома. То наша мэтавая група, трэба разумець, гэта пераважна расійскамоўныя сем'і, 69% размаўляюць дома на расійскай мове. Адначасова тыя ж самыя сем'і адказалі, 91 ці 92%, на тое, што яны лічаць вельмі важным, каб іх дзеці размаўлялі на беларускай мове дзеля захавання сваёй ідэнтычнасці. Таксама вельмі цікавы вынік, які кажа і пра попыт, і пра той патэнцыял, які пакуль што, ну, напэўна, не рэалізаваны. Яшчэ адзін прыклад: у студзені гэтага года Віленская гарадская рада разглядала пытанне пра тое, каб дзеці новых мігрантаў з трэціх краін, маючы на ўвазе не краіны Еўразвязу, то бок у тым ліку Беларусь, маглі на пачатковым узроўні аддаваць сваіх дзяцей толькі ў школы з літоўскай мовы навучання. Гэта частка літоўскай палітыкі міграцыйнай, прынамсі ў горадзе Вільня. Мы даведаліся пра гэта літаральна за тыдзень да таго, как быў разгляд, выпадкова даведаліся, мабілізаваліся. Магчыма, вы памятаеце, там петыцыя была, збіраліся подпісы, сотні подпісаў за 2-3 дні літаральна. Мы накіравалі лісты кожнаму дэпутату муніцыпальнай рады, мы размаўлялі з гарадскімі ўладамі. Дзякуй вялікі штабу Святланы Ціхановскай, які таксама паралельна далучыўся, там і Дзяніс Кучынскі ездзіў размаўляць і прасіць за беларусаў. Ну, у выніку атрымалася, што была прынята пратакольная рэзалюцыя, у якой горад Вільня выказаў, па-першае, падтрымку гімназіі, намер яе далей падтрымліваць, па-другое, адзначыў важнасць гэтай установы і ўвогуле беларускамоўнай адукацыі ў Літве. Была дададзена літоўская мова ў статут да беларускай. Зараз фармальна гэтае правіла не распаўсюджваецца на Скарынаўскую гімназію, таму мы набралі ў гэтым годзе першы клас збольшага новых мігрантаў. Разумееце, што было б, калі б, ну, гэтага не атрымалася, не было першага класа ў Скарынаўцы. Вось такія прыклады мы маем. Хочу сказаць, што гімназія Скарыны — гэта не адзінае, чым мусіць займацца беларуская супольнасць, але гэта вельмі важны фактар, і заклікаць напрыканцы далучацца да вырашэння іншых цікавых праектаў. Напрыклад, мы спрабавалі падацца на тэндер, каб стварыць падручнікі беларускай мовы, літаратуры для пачатковай школы ў Літве для выкарыстання ў школах нацменшасцяў з беларускай мовы навучання, то бок гэта вось адзіная школа, гімназія Францыска Скарыны. Мы тэндер не выйгралі па тэхнічных там чынніках, мы ледзь набралі аўтараў, дзякую, не пытаўся дазволу іх прозвішчы называць, таму не буду, за тое, што яны паўдзельнічалі, але яны нават тыя, каго мы знайшлі, не адпавядалі ўсім кваліфікацыйным патрабаванням. Тым не менш, пры наяўнасці фінансавання ўсё астатняе ёсць. Вось калі мы кажам пра рэальныя рэчы, якія можна рабіць, вось, калі ласка, падручнікаў няма сучасных для навучання на беларускай мове ў Літве. Дзякуй вялікі, і запрашаем тых, хто ў Літве, сем'і з дзецьмі, далучацца, сачыце за намі ў сацыяльных сетках, і мы адкрыты да дыялогу з усімі, хто зацікаўлены ў тым, што я толькі што вам распавёў. Дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі. Нас тут абвінавачваюць, што ў нас плач Ярослаўны, але вось Уладзімир даказвае, што ёсць рэчы, которые ў дэмакратычных краінах мы можам вырашаць, калі аб'ядноўваемся разам і ставім сабе вельмі рэальныя мэты. Калі ёсць жадаючыя падтрымаць праект беларускіх падручнікаў, гэта вельмі істотна. Ад пачатковай адукацыі да вышэйшай. Тут пытаюцца, ці як мы ставімся да ідэі беларускага універсітэта выгнанні. Нам таксама Павел Северынец учора даў такую моцную затраўку да нашай панелі, кажучы пра ЕГУ. У нас вось ёсць акурат Каця, якая акурат нядаўна скончыла ЕГУ. І хацела цябе запытаць, як выглядае зараз сітуацыя. Універсітэт прызнаны экстрэмісцкім, ёсць там досыць шмат праблемаў. Дзякуй вялікі за вашыя все пытанні. Будзем іх паступова задаваць у часе нашай панелі. Таму што зараз адбываецца з ЕГУ? Як вось ты можаш ацэніць гэта як чалавек, які толькі што яго скончыў? Калі могу попросіць нас трошкі карацей Колькі казаць, хвілін? каб мы все паспелі. Колькі хвілін? 3 хвілінкі. Добра. Я скончыла международное право и право Европейского Союза, но хочется еще сказать, что в Беларуси я закончила, я преподаватель по первому диплому, и поэтому я в целом могу оценивать то, что происходит в ЕГУ. Я поступала в 2021 году в ЕГУ как альтернативу юрфака БГУ, в котором я училась на тот момент в Беларуси, и альтернативу по двум вопросам. Первое – это право Беларуси, это белорусское законодательство и его изучение. И второе – это то, что в те времена, в те годы ЕГУ позиционировал себя как раз-таки университет в изгнании. И именно тогда на сайте всегда висела главной плашкой, что в ЕГУ учатся 90% белорусских студентов. Именно поэтому, например, мой выбор и многих моих однокурсников пал именно на ЕГУ. Если тогда это было действительно так, и если тогда ЕГУ был действительно белорусским университетом в изгнании, то сейчас, к сожалению, мы пришли к абсолютно другой точке. Если в 2021 году я, поступая в ЕГУ, слушала вступительную речь на 1 октября Светланы Георгиевны, То сейчас, когда соцсети ЕГУ признаются экстремистскими, я не вижу ни одной публичной об этом информации в соцсетях ЕГУ. Когда это произошло, к сожалению, ЕГУ не сделал ничего, чтобы на базовом уровне обеспечивать безопасность своих студентов. И в то время, в прошлом году, мы наблюдали огромную панику среди студентов. Огромнейшую. Ровно такую же, как когда появилась в сентябре информация о том, от прокуратуры Беларуси о том, что переданы документы для признания ЕГУ экстремистской организацией. В то время мы получили рассылку о том, что каждый студент должен сам расценивать риски, возвращаясь в Беларусь. Я напоминаю, что это был каникулярный период, это была вступительная кампания, и множество студентов находились в Беларуси. И когда университет и его администрация рассылает сообщение о том, что вы должны сами оценивать риски, имея не только факультет международного права, который эти риски действительно может оценить, имея факультеты медиакоммуникации, имея факультет театра, имея дизайнерский факультет. Это не те студенты, которые могут самостоятельно оценить свои риски, как минимум потому, что это студенты, которые поступали не только в 2021 году. Это новое поколение, это поколение, которое не участвовало в протестах 2020 года. И в той ситуации, когда студентам нужна была защита, ЕГУ пытался защитить исключительно себя. Поэтому я могу согласиться с Павлом Северинцем и сказать, что ЕГУ – это не белорусский университет в изгнании. К сожалению, мы пришли к этой точке. Дзякуй вялікі, Каця, за гэтыя моцныя словы. Спадарыня Святлана, ці вы таксама пагаджаецеся са спадаром Павлом Северынцам, якога сёння мы тут уже пяты раз узгадваем? Я, наверное, не буду столь категорична, как Павел, что ЕГУ не должен существовать. ЕГУ может существовать в такой модальности, да, будем говорить, и продолжать существовать в том виде, как он есть. Я бы скорее рефлексивно отнеслась к этому вопросу и сказала бы следующее, что наша главная ошибка состоит в том, что мы думаем, что одна институция в виде ЕГУ может противопоставиться вот всей этой линии милитаризации, идеологизации и так далее. Уважаемые коллеги, мы имеем дело, нам объявлена война. Война за умы людей. И, к сожалению, эту войну мы проигрываем. Мы проигрываем ей не потому, что мы не разговариваем, например, на белорусской мове, как я сейчас, прабачце, калі ласка, да? А потому, что мы продолжаем думать так, что какая-то одна институция может решить такую глобальную проблему. Тогда вопрос. Я не пагаджуся, я думаю, что никто так не думает. Ну, есть такая интенция. Я просто как методолог фиксирую часто вот эти вот как бы, да, мы думаем, ну, как бы, что там есть, то есть после 2020 года, я констатирую, да, факт, система белорусского образования – это не только система учреждений образования. Мы сейчас образовываемся по-другому. И здесь по-другому сами себя образовываем. Мы много чему друг друга научили. Мы научились любить друг друга. Мы научились иногда смотреть в глаза друг другу. Честно и откровенно. Но мы многому чему еще сами не научились. И чтобы бороться за умы людей там, надо пройти определенный путь взросления самих себя. Да? Например, мы очень часто говорим про свою субъектность, что мы какие-то другие, и что мы противопоставляем себя вот тому режиму. Но при этом можем спокойно отказывать в субъектности ближнему, который рядом с вами сидит. Мы часто говорим о том, что нужно сделать круглый стол там и начинать разговаривать с режимом. Но в первую очередь мы должны научиться разговаривать друг с другом и провести этот круглый стол с собой, преодолеть эти барьеры между собой. И если мы этот путь подготовительный не пройдем, мы эту войну будем проигрывать до бесконечности. Я оптимистка на самом деле. Да? Я думаю, что помимо, то есть. Понимаете, мы должны перестать мыслить о том, что мы должны аналогичную какую-то зеркальную систему учреждений создать. Да? На сегодняшний день, когда я мониторю, сколько у нас образовательных инициатив, занимаюсь такой исследовательской работой, то уже к моменту 2023 года было насчитано около 150 белорусских инициатив образовательных в разных точках за рубежом. И проблема состоит в том, что нас много разных, но мы многие разные, пока у нас нету вот этой связанной экосистемы. Это такое новое слово. Да? У нас нету вот этого как бы единения и какого-то такого четкого закрепления, понимания цели, как мы в этой войне должны, что мы должны делать. Да? Мы можем указывать друг другу, что надо делать, как вот сейчас вот было недавно. Да? Но начать разговаривать про сложные вещи и находить эти общие точки, что нас объединяет, это сложный интеллектуальный процесс, медленный, да? Не категоричный, где-то, может быть, и категоричный. И поэтому я бы перевела сейчас вот эти стрелки с диагноза системы той Беларуси, которая там, на диагноз нас самих. И это, мне кажется, гораздо более важно, задать вот этот вот режим рефлексивный и, естественно, вот посмотреть и понять, например, в альтернативу ЕГУ создается университет имени Воловича. І я таксама у арганізацыю гэтага універсітэта была ўключана. Але, понимаете, когда мы начинаем создавать вот какую-то такую альтернативную систему, естественно, мы сталкиваемся с вопросом ресурсов. Университеты просто так не возникают. Надо хотя бы для старта как минимум 500 000 евро. И у меня вопрос к нашему гражданскому обществу. Если доноры сейчас продолжают инерционно финансировать ЕГУ, а мы хотим другой университет, как место не там, где учатся студенты, а там, где мы размышляем друг с другом, как пространство нашего мышления. Да? Мы готовы на это сложиться? Собрать этот миллион, да, для того, чтобы вот на эту задачу, и это вот такого рода шаг от гражданского общества был бы адекватным ответом той милитаризации и той континентальной войне, которую мы вот наблюдали в фильме. Спасибо. Дзякуй вялікі. Можете адказваць у вашых слайда таксама, ці вы гатовы падтрымаць ідэю, каб грамадская супольнасць ўсё ж такі паспрыяла стварэнню універсітэту. Спадару Андрэй, ці гэта ёсць рэальная альтэрнатыва ЕГУ і як вось трансфармаваць тое, што мы зараз маем, у тое, што мы хочам мець? Так, калегі, ну, сапраўды кейс ЕГУ, на мой погляд, мадэльны. ЕГУ з'явіўся у Літве ў 2005 годзе. Я адсочваю лёс гэтага універсітэта з 1997 года. Я быў першы, значыцца, аспірант у ЕГУ, і маім навуковым кіраўніком быў першы рэктар Анатоль Михайлов, акадэміі Анатоль Михайлов. Таму я вельмі добра ведаю гэтую гісторыю і да эміграцыі, пасля. І вось пасля эміграцыі гэта вельмі істотныя сімптомы, якія паўтараюць амаль все арганізацыі. І, дарэчы, зараз наш дэмакратычны рух таксама сутыкаецца з тымі ж самымі сістэмнымі праблемамі, звязанымі з чым? З тым, што донары не значыцца, надта жадаюць зразумець вось гэтую спецыфіку канстэляцыі беларускай. Ім прасцей даваць грошы, тым больш вялікія грошы, адной арганізацыі. 150 арганізацый, якія ўзгадала Светлана, з іх уже палова сёння на 26 год, ну, амаль мёртвая, гэта мёртвыя інстытуты. Чаму? Таму што, прабачце, Светлана, тут я не пагаджуся з табой. Калі мы кажам, мы жадаем заснаваць універсітэт беларускі, нам кажуць: «Так у вас ёсць універсітэт, гэта ЕГУ. Мы туды штогод по 3 мільёны еўра даем». І я пытаюся ў калег, якія ў гэтых 150 арганізацыях, вось Алеся Лоска бачу. Чтоб как кроха з таго стола попала да іншых, гэта вялікая праблема. Таму што кажуць: «Мы даем грошы ЕГУ». Таму казаць, што гэта не ўсё, всё ды не ўсё, гэта больш за 50% увогуле ўсіх грантаў, які на адукацыю, навуку і звязаную з гэтым, уходзіць туды. Таму я б сказаў, што гэта вось першая праблема: як наладзіць такі кантакт з нашымі партнерамі, з еўрапейскімі, каб мы былі прадстаўлены ў саміх гэтых адукацыйных установах. Вось тое, што менавіта падказалі нам зараз, да, Кацярына, вы сказалі, што студэнты выключаны з працэса, але вось сыход беларусаў з ЕГУ быў паступовы. Першы быў, калі мы ў 2013-14 году рух дэмакратызацыі ЕГУ быў у нас такі. Мы стварылі першы незалежна абраны сенат, і Павел Церашкович был першым старшынёй. Вольга Шпарага, ведаеце такую інтэлектуалку, была намеснікам, а я быў секретаром, дарэчы, каб было зразумела поўны расклад. Гэты абраны дэмакратычны ўпершыню ў ЕГУ, значыцца, сенат быў з яго звольнены ў лютым, Павел, так? А потым усім не працягнулі кантракты. Адміністрацыя ЕГУ зрабіла такі крок зваротны. Мы стварылі, значыцца, прафсаюз першы, таксама звязаны. Значит, ён таксама быў распушчаны. Вось гэты дэмакратычны рух, які пачаўся ў 2013-14 году, скончыўся тым, што ўсіх звольнілі тых, хто жадаў рэфармаваць яго. І гэта была не першая хваля. Да гэтага была тое ж самае зроблена. Андрея Казакевича я зараз не бачу тут, але калі былі выбары, значыцца, дэканаў, вось тады ўсіх палітолагаў звольнілі, яны сышлі ў знак пратэста, таму што таксама былі маніпуляванні з абраннем вось на акадэмічным узроўні. І гэта ўсё паўтаралася і паўтаралася і паўтаралася. У выніку адміністрацыйным узроўні, на вышэйшым адміністрацыйным узроўні кіравання універсітэтам няма ўвогуле голаса беларусаў. Рэктар Михайлаў, да якога я не магу не ставіцца з павагай, таму што ён мой навуковы кіраўнік, быў першы і апошні рэктар беларускі ЕГУ. З таго часу былі ўсе, хто заўгодна: амерыканцы, значыцца, там палякі, все, а ніводнага беларуса. Гэта першы. Потым на ўзроўні сярэдняго кіраўніцтва універсітэта тая ж самая справа. Вы казалі пра факультэты, іх, дарэчы, ўсяго два зараз. Калі мы пераязджалі ў 2005 годзе, іх было 5, зараз два. Гэта такія колькасныя паказчыкі дэградацыі гэтай інстытуцыі. А прабачце, як быў гэты вось узровень падтрымкі, мільёны еўра, так яны і засталіся. І вось апошні крок — гэта ўжо вось зараз, калі студэнты пачулі. Яны раней казалі так: «Ну, гэта вы там нешта не можете падзяліць з гэтай адміністрацыі, вы ўсё сварыцеся там, а мы тут вось жывем, у нас всё добра». Зараз студэнты таксама зразумелі, што это тычыцца іх, таму што ніхто не абараняе іх правы. Яны бачаць вось у крызіснай сітуацыі, што, ну, есть яшчэ такая цікавая рэч: ЕГУ не забяспечвае нават базавымі медыцынскімі паслугамі. Студэнты мусяць самі покупаць, прабачце, гэтыя вялікія кошты аддаваць за медыцынскія паслугі, а ЕГУ гэтага не... А дзе, як, куды гэты мільёны тады ідуць? І вось гэта пытанне адкрытае. І калі мы ў 13-14 зрабілі такі аўдыт і показалі, што на нашы, значыцца, як мы маглі бачыць знутры, значыцца, наши калегі з тады яшчэ не толькі Еўракамісія падтрымлівала ЕГУ, а падтрымлівала яшчэ Nordic Council. Вось наш один менеджер сказаў: «Не, вы такія тут пратэстанты, такія радыкалы, вы тут штосьці навыдумвалі, мы зробім аўдыт». Заплатілі некалькі сот тысячаў еўра, каб правесці гэты аўдыт, не так, як мы на каленкі. Прайшло год, і гэты менеджер сустрэў мяне і Паўла і кажа: «Слухайте, у нас амаль што лічбы саўпалі. У вас тое ж самае, толькі мы заплатілі за гэта некалькі сот тысяч еўра». І што зрабілі Nordic Council тады? Яны не сталі рэфармаваць яго, не сказалі: «Мы з гэтым не будзем мець справу». І вось гэта, бачыце, першая праблема: як знайсці і мову з тымі, хто нас падтрымлівае, хто матываваны пазітыўна. Яны ўсе жадаюць падтрымаць нас, але атрымоўваецца за нас таксама тое, што атрымоўваецца. Мы атрымалі зараз такі інстытут, які высмоктвае амаль все грошы, якія ідуць на адукацыю, навуку, а выхлоп, прабачце, ну, zero, калі не мінус. Таму што вось калі зараз тое, што са студэнтамі, гэта ўжо вялікі мінус. Гэта сапраўды здрада. Зараз апынуліся і бацькі, і дзеці у, значыцца, Беларусі у такім стане. Калі, ну, ніхто же не может тады ім дапамагчы, так? Спадар Андрэй, я так разумею, у нас зараз моцная палітычная задача, лобінг зменаў адносна таго, як фінансуецца гэтая установа, і гэта не так проста. Я ведаю, што, я бачу, ёсць пытанні, але яшчэ вельмі кароткі бліц-раунд, што мы можам зрабіць для будучыні. І я тут буду вам перадаваць уже мікрафон па парядку, таму што засталося рэальна вельмі мала часу. 2 хвіліначкі. Што мы зараз можам зрабіць для будучыні? Ці мы зможам вярнуць моладзь у Беларусь? Ці мы зможам знайсці грошы? У кожнага, напэўна, з вас свой фокус, таму вельмі прашу 2 хвіліначкі для падсумавання, потым пытанне зале. Коллеги, мы должны перестать, наверное, тешить себя иллюзией, что мы можем создать какую-то альтернативную систему учреждений, а скорее заботиться о своей собственной субъектности, потому что, когда донор думает, кому отдавать денежку на создание университета, да, он не видит нашей академического сообщества, кому отдавать. И это надо честно себе сказать. Поэтому я думаю, что в первую очередь у нас стоит три ключевые задачи, если мы отвлекаемся вот от зеркальной системы учреждений, а как-то объективно и реалистично пытаемся этот вопрос поставить, да, то это как бы три задачи ключевые. Первое – создание и университета, и академического сообщества академии, которое думает. И в этот университет в первую очередь должны пойти наши политики. Потому что именно в этом университете должно формироваться новые смыслы, новый нарратив, новое понимание Беларуси как современной европейской страны. И если этого понимания и нового нарратива не будет, оно только в университетах формируется, да, то как бы ничего дальше мы не сдвинемся. Мы будем по инерции идти вот так вот, как бы нас будут нести. Извините, я эмоционально. Вторая задача – это подготовка малых групп прорыва, как я говорю, да, специалистов, агентов перемен, которые в будущей Беларуси в разных отраслях будут понимать, как делать реформы. И третье? И третье – это просто тотальная массовая ликвидация функциональной безграмотности для всех. И в этой ситуации должны... Это правовая грамотность, это критическое мышление. Про него не надо говорить. Его надо уметь просто критически относиться к себе в первую очередь. Да? И это выполняется не учебными заведениями, это делает СМИ, это делают отдельные лидеры мнений, это делают политики, да, это делают родители, это делает гражданское общество. Дзякуй вялікі. Цяпер з крытычным мысленнем перадае мікрафон спадару Паўлу. 2 хвіліны, вельмі коротко. Вельмі коротко аб ЕГУ. На сённяшні дзень гэта каланіяльны універсітэт. Мой месседж нашим партнёрам і донарам: We don't need such education. Нам патрэбны нацыянальны універсітэт. Не абавязкова адбіраць грошы ў ЕГУ. Шаноўныя донары, скараціце на палову бессэнсоўныя трэнінгі і стратэгічныя сесіі, і хопіць на нашы адукацыйныя ініцыятывы. Дзякуй. Дзякуй вялікі, Вольга. Так, я з пазіцыі школы і дашколы, таму я выступаю за дапамогу бацькам. Яны сёння кінутыя і са сваімі дзецьмі, і з працай, і з вось гэтай усёй адукацыйнай сістэмай. Таму, калі ёсць магчымасць, калі ласка. Дзякуй вялікі, спадар Андрэй, у вас мікрафон. Так, ну, я скажу, што у нас быў івент 7, дзе я больш дакладна распавёў пра то, што мы прапануем, такая больш развернутая праграма. Але, значыцца, я лічу, што вось тое, што казаў менавіта Вадзімір, гэта падручнікі, гэта стварэнне таго, значыцца, вось навуковага і выкладчыцкага матэрыялаў, якія могуць быць альтэрнатывай і запатрабаваны ва ўсіх. Зараз мы жывем у такі электронны свет, калі вельмі лёгка доступ да інфармацыі атрымаць. І калі будзе альтэрнатыўныя гісторыя, альтэрнатыўная літаратура, альтэрнатыўная філасофія і ўвесь комплекс юрыдычных навук, весь комплекс сацгума, які будзе дасягальны да кожнай сям'і, тады тое, што кажа Светлана і ўсе астатнія пра крытычнае мысленне, па магчымасць плюральна глядзець на свет. Атрымаецца. Таму што ўсё ж таки, нягледзячы на ўсе інстытуты зараз, прабачце, адукацыі, усе яны дыскрэдытавалі самі сабе, таму што яны з'яўляюцца часткай сістэмы, і ад таго, які будзе заданы у сям'і погляд на ўсе веды, якія ёсць, ад гэтага залежыць вельмі шмат, асабліва ў школах. Па-другое, канешне, я бачу, што вось калі мы так гэта наладзіць камунікацыю паміж дыяспаральнымі праектамі і тымі, што знаходзяцца ў краіне. І пры гэтым галоўны стратэгічны падыход: на дыяспаральным уровне трэба падтрымліваць інстытуцыйныя праекты, доўгатэрміновыя праекты. Чаму я кажу пра ІГУ? Таму што, бачыце, у нас праблема з гэтымі 150 праектамі, якія былі. Таму што людзі не могуць планаваць нават на паўгады наперад. Грошы даюцца ў межах грантах 3, 2, 4 месяцы на адукацыйныя праекты. Ну што гэта? Гэта нішто. Трэба быць на інстытуцыйным узроўні падтрыманымі, каб можна было развіваць каўчэгі вось гэтых ведаў, кампетэнцыяў. Вось ведаеце, менавіта так. Мы знаходзімся ў той сітуацыі, калі трэба каўчэг, з якога кожны твары, прабачце, па пары можа вярнуцца ў краіну і пачаць новае жыццё. Тое, якое падштурхне ўсё да пераменаў і зробіць сапраўды новую Беларусь, а не паўтарыць старую. Дзякуй вялікі. Голас маладому пакаленню. Каця, што трэба зрабіць у адукацыі? Адна рэч, на твою думку, самая галоўная. Ну, я скажу проще: соответствовать своими действиями тому, что мы говорим, что мы прописываем в своих документах, регламентах и резолюциях. Опять же, я как представитель студенчества ЕГУ, я могу сказать, что в ЕГУ прямо сейчас на сайте, в статуте ЕГУ прописано во второй главе развитие гражданского общества для студентов из Беларуси и привлечение граждански активных студентов из Беларуси. К сожалению, соответствия этим словам и этой миссии у ЕГУ нету, потому что даже до признания ЕГУ экстремистской организацией в 2024 году ЕГУ, насколько я помню, приостановила сотрудничество практически со всеми белорусскими НГО. Дзякуй. Спадар Владимир, я ведаю, што вы маеце адказ на тое, як моладзь можна будзе вярнуць у Беларусь. Таму, калі ласка, на пазітыўнай ноце будзем завяршаць Добра, нашу я дыскусію. паспрабую на пазітыўнай. Я вось падумаў, ну, што можна на гэтае пытанне адказаць. Я задам пытанне так: а ці трэба нам, каб кожны малады чалавек вярнуўся ў Беларусь? Беларусы маладыя могуць быць, будучыя беларусы, карысныя і ў Вільні, і ў Варшаве, і ў Вашынгтоне. Нам трэба толькі пераканацца, каб мы не згубілі гэтае пакаленне, і гэта можна дасягнуць пасродкам вось двух мэтаў. Па-першае, патрэбна, каб беларусы ў замежжы вучылі беларускую мову, культуру, гісторыю, атаясамлівалі сябе з Беларуссю і лічылі сябе беларусамі. І мова тут мусіць быць не фактарам нейкай траўмы ці нейкай, ведаеце, абавязка, вось трэба яе захоўваць, таму што там, не ведаю, прабабуля на ёй размаўляла. Трэба, каб гэта была мова тэхналогій, навукі, дыпламатыі. Пра універсітэт тут вось актуальна сапраўды гучыць, тут модна Паўла Севярынца узгадваць, вось таксама я згодны учора з тым, што ён казаў пра гэта. Па-другое, трэба пераканацца, што наша моладзь інтэгруецца ў тых краінах, дзе яна зараз жыве, паспяхова, каб яна размаўляла без акцэнту на літоўскай, польскай, нямецкай, ангельскай, пры гэтым, безумоўна, размаўляючы па-беларуску, каб яны інтэграваліся ў гэтых краінах, разумелі ментальнасць, будавалі паспяховыя кар'еры. Гэта будзе нашай чалавечай інфраструктурай у будучыні, і дыпламатычнай, і бізнесовай, якой заўгодна. Магчыма, нехта з іх захоча вярнуцца ў будучым у Беларусь, але яны вярнуцца не таму, што мы ім скажам: «Вы мусіце вярнуцца», а таму, што у нас у Беларусі будзе вяршэнства права, у нас будзе добрая праца для іх, яны змогуць уплываць на свой лёс і у як бы выніку і на лёс сваёй краіны. Вось я так лічу. Дзякуй вялікі. У нас вельмі мала часу на пытанні, толькі 5 пытанняў можам задаць. Вельмі прашу пра вельмі Раз. каротка. Калі ласка. Татьяна Крапиневич, наставница математики. Прабачце, буду русской мову. Для меня школа – это не только университет, но прежде всего это учители. Я буду говорить за белорусских учителей. Я категорически не согласна, что белорусские учителя – это солдаты Лукашенко. Недавно была встреча личная, я по вопросам безопасности не буду афишировать, где, как и с кем. И я верю в белорусских учителей, знаю, что за закрытыми дверями они делают и продолжают делать то, что они делают. И у меня такой посыл, к сожалению, не очень. наверное, приятный. Я услышала такую фразу: «А мы не верим больше в демократические силы или в оппозиционные и не верим, что они могут нам как-то помочь. Мы просто делаем за закрытыми дверями то, что делали до сих пор, пока можем. Пока можем единично общаться друг с другом». А вопрос у меня в следующем. Вопрос о легальной помощи реальной здесь учителям, которые выезжают. Например, в Польше учителя из Украины могут устроиться в школу по упрощенному закону. Белорусские учителя идут по закону стран третьего мира. И вопрос по помощи в нострификации дипломов. У украинских учителей это огромное количество фондов. Белорусских таких фондов нет. Спасибо. Дзякуй вялікі, спадар Андрэй, можаце адказаць хутка? Так, вось, дарэчы, по гэтаму пытанню менавіта прапануецца стварэнне такіх ну, амбасадараў ад адукацыі ў кожнай краіне, якія могуць, ведаючы, мусіць мець значыць, чалавека з юрыдычнай адукацыяй, калі б ён не ведаў менавіта гэтай краіны усе прававыя рамкі і магчымасці, як абараняць і лабіяваць інтарэсы выкладчыкаў, настаўнікаў. Першае. Па-другое, сапраўды я цалкам згодны: трэба стварыць фонд падтрымкі для такіх выкладчыкаў. Але пытанне вось тое, якое менавіта я далучыўся бы да Светланы: мы гатовы стварыць такі фонд, калі падтрымалі менавіта не ўвогуле для ўсіх, а менавіта для тых, хто працуе на будучыню? Прабачце, мы сёння сапраўды знаходзімся ў акупацыі будучыні, не только сённяшняга, таго, што атрымоўваецца, а таго, што будзе праз 3, 5, 10, 15 год. Калі мы не вось гэтых не захаваем людзей, якія настаўнікі, якія будуюць, канструюць будучыню, то мы страцім і будучыню, не толькі сённяшні, вось як мы заўжды тут з жалем, да, канстатуем факты, а мы будзем таксама і будучыню. Таму я цалкам згодны, і гэта вельмі істотна, я падтрымліваю, і у нас ёсць план, ёсць і ідэя, ёсць ініцыятыва ёсць. Зараз трэба яе рэалізаваць толькі маленечкай, да, засталось. Трымаем кулакі, на наступнай канферэнцыі запытаем нас. Дзякуй вялікі, наступнае пытанне. Дзякуй вялікі за вашу працу. Бліжэй да мікрафона. Бліжэй да мікрафона, так лепей. Дзякуй вялікі за вашу працу. Хочу таксама не пагадзіцца: беларускія настаўнікі — гэта не жаўнеры Лукашэнкі, гэта афіцеры Лукашенко. Я сам працаваў на цыклавой камісіі з такімі людзьмі. Вось я баяўся на яе заходзіць, бо яны мяне б задушылі за корпусам. Пытанне? Ідэалагічных афіцэраў там много, яны душаць любую нязгоду. І фундаментальная праблема ўвогуле ўсёй гуманітарнай навукі Беларусі ў тым, што гэта літаральна святары ідэалогіі, ці то лукашысцкай, ці то Пытаннечка, калі ласка. паліткарэктнай. І 30 гадоў яны рабілі ўсё, каб не дапусціць ніякага адрознення. Ось адзіны вядомы чалавек, які дазваляў сабе парэзію, дазваляў сабе крытыку абодвых ідэалогій, як паліткарэктнай, так і лукашысцкай, гэта быў Мацкевич, спадар. І нават яго І пытанне? спрабавалі маргіналізаваць. Шановны спадар, дзякую, але ваш час скончыўся. Мы вельмі цэнім ваше Вось што з меркаванне. гэтым рабіць? Вось. А Я што ж мы думаю, тут што гэта робім гэтыя пытанне 2 на дні? кава-паўзу. Дзіма Крук, я думаю, што на гэтым мы, на жаль, мусім скончыць. Апошняе пытанне ад Апошняе Дзмітрыя. пытанне. Дзіма, калі ласка. Дзякуй, вельмі коротко, 25 секунд, літаральна подводка. Бліжэй да мікрафона. Літаральна 25 секунд, подводка да пытання. Сучасны універсітэт, я ўпэўнены, гэта чатыры галоўныя функцыі: першая — адукацыя, другое — даследаванне, трэцяе — сувязі з грамадствам, тое, што называюць трэцяй місіяй, чацвёртая — гэта кааперацыя з бізнесам, з рэальным сектарам. І вось у меня пытанне, першая частка пытання да спадарыні Светланы: калі вы кажаце аб тым, што мы будзем рабіць трэцюю частку без першых двух, у мяне гэта выклікае вялікую занепакоенасць, што гэта фактычна падмена дэфініцыі, што вы кажаце аб тым, што можаць рабіць сінк-тэнк, не ствараючы базу для універсітэта. І калі можна, у экспрэс-рэжыме другая частка, выразна зафіксаваць, таксама скарыстаюся модай, спашлюся учора на спадара Паўла. Спадар Павел вельмі яскрава зафіксаваў сваю пазіцыю, што ён сказаў: на ЕГУ трэба паставіць крыж. Маё асабістае меркаванне, улічваючы, зноў ж такі спашлюся на спадарыню Светлану, што калі мы разумеем тыя цяжкасці, з якімі арганізацыйнымі трэба сутыкнуцца пры рэфармацыі універсітэта, лепшая стратэгія сёння, пакуль гэта магчыма, спрабаваць рэфармаваць ЕГУ. Таму другая частка пытання: калі магчыма, просто так ці не, ці лічыце вы ЕГУ яшчэ аперабельным? Дзякуй. Можно ответить? Понимаете, Дмитрий, мы не противоречим друг другу. Я не отказываю университету в плане организации учебного процесса и так далее. Я сама была в свое время проректором университета и знаю, как это делается. Я понимаю все это, да. Но я говорю про рамочный уровень, про приоритеты. И про актуальные задачи. И в зависимости от того, какая это рамка, так и будет разворачиваться дальше как бы учебный процесс. И поэтому я как бы про цели. Я думаю, что это вполне можно совмещать. Мне очень нравится наша с вами уже пролонгированная дискуссия. Мы ее давно ведем друг с другом. Да, я просто предлагаю дальше ее, в общем-то, вести, и эти приоритеты более четко совместно вместе с другими, и с Павлом Северинцем, и другим академическим сообществом, в общем-то, согласовывать. Я думаю, что эта позиция, которая между нами как бы существует, она классная. Спадар Павел, ці можна рэфармаваць ЕГУ? Вельмі коротко по магчымасці рэфармавання ЕГУ. Рэформы там идут уже 15 год і становится толькі горш. Але калі у кіраўніцтве, у бордзе ЕГУ будуць прадстаўнікі беларускіх дэмакратычных сілаў, калі там будуць прадстаўлены выкладчыкі, калі там будуць прадстаўлены студэнты, грошы якіх складаюць чвэрць бюджэта ЕГУ, ЕГУ можа змяніцца. Дзякуй. Дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі за гэтую гарячую дыскусію. Дзіма, дзякуй за пытанне. Дарагія сябры, у мяне для вас таксама ёсць загатовачка. Адзін з нашых партнёраў правёў такое апытанне, якое супольнае з тым пытаннем, якое я вам сёння задавала на пачатку. Дзе бы вы хацелі, каб вучыліся вашыя дзеці? Адносна рэпрэзентатыўна, не можам называць, хто праводзіў гэтае пытанне. Тым не менш, мы бачылі адказы на пытанне, што некаторыя пішуць пра Оксфорд, некаторыя пра Скандынавію, некаторыя кажуць, што дзеці самі павінны абіраць. Але я думаю, што гэтыя вынікі дастаткова паказальныя. І на гэтым скончым нашу панель. Я бы хацела, каб мае дзеці вучыліся у Кітай 8%, 12% Расія, 14% ЗША, 23% Еўразвяз і 59% Беларусь. Так што гэта дае нам надзею на будучыню, і таму мы павінны рабіць усё, каб захоўваць інтэлектуальны і развіваць інтэлектуальны патэнцыял нацыі. А гэта немагчыма зараз зрабіць без перабудовы той сістэмы адукацыі, якую мы маем за мяжой. Дзякуй вялікі маім шаноўным панелістам і спадзяюся на працяг размовы ў нашай кава-паўзе. У нас няма кава-паўзы, няма кава-паўзы. Сядзіце, калі ласка, зараз будзе наступная панель. Але ж дзякуем Аліне Коўшык за мадэрацыю, вашы апладысменты, а мы ідзем далей. Ідзем да наступнай панелі. Але перад ёй мы яшчэ вам нагадаем пра сённяшнюю акцыю, якая будзе а 6 гадзіне. Так. Акцыя, прысвечаная шостай гадавіне сфальшаваных прэзідэнцкіх выбараў 20 года, каля помніку Мікалая Каперніка ў Варшаве, ў цэнтры горада, на вуліцы Кракаўскае Прадмесце, спадарства. Прыходзьце, там будзе цудоўная праграма, калі ласка, сядайце, займайце свае месцы, мы не разыходзімся, кавы паўзы зараз няма, мы пераходзім да шостай панелі: «Беларусы, беларускі народ без дзяржавы». Сацыяльная дапамога, мабільнасць і легалізацыя — тры асноўныя тэзісы, якія прагучаць падчас гэтай панелі. Беларуская дзяржава перастала выконваць базавыя абавязкі перад значнай часткай сваіх грамадзян, а ў многіх выпадках сама стала крыніцай пагрозы. У выніку беларуская супольнасць вымушана ствараць элементы ўласнай сістэмы сацыяльнай абароны па-за дзяржавай і праз нацыянальныя межы. Мадэратарка гэтай панелі Кацярына Ерусалімская, журналістка, вядучая Маланка Медыа. А Екатерина, Калі ласка, яна сцэна ваша, калі прадставіць. ласка. Добрый дзень, сябры. Я зараз прадстаўлю людзей з маёй панелі. Гэта будзе Вераніка Станкевіч, а вы уже там. Вераніка Станкевіч, каардынатарка ініцыятывы «Вольныя». Добрый дзень. Аляксандр Клачко, былы добраахвотнік, сузаснавальнік ініцыятывы «Росквіт». Добрый дзень. Сяргей Драздоўскі, які ўжо ў нас на сцэне, гэта праваабаронца, офіс па правах людзей з інваліднасцю. Альвіна Мінгазова, добрый дзень, это юрыстка Фри Беларусь Центр, былая адвакатка. Лена Агарэлышева, спадзяюся, што яна ўжо тут дайшла да нас. Сацыялагіня, экспертка па гендерных пытаннях і правах жанчын, сузаснавальніца фемгрупы «Беларусь». Зміцер Ягораў, прадстаўнік фонда «Байсол». Добрый дзень. Ну і Вольга Зазулінская. Прадстаўніца Аб'яднанага пераходнага кабінета па сацыяльнай палітыцы. Добра. Сегодня мы будем разговаривать о том, как так получилось, точнее, мы все прекрасно понимаем, как так получилось, что белорусское государство перестала выполнять свою главную функцию, то есть защищать граждан своей страны. Разберемся, какие сегодня есть проблемы существуют, какие есть механизмы их решения, где мы дорабатываем, где не дорабатываем. Как показывает практика, вроде 6 лет мы говорим о многих уязвимых слоях нашего общества, что-то пытаемся решать, а проблемы новые только появляются, накапливаются. Вот сегодня поговорим об этом и попытаемся, наверное, найти пути решения новые, как мы можем действовать дальше и что от нас всех зависит. Так. Я сразу скажу, что у каждого будет разное количество времени. Наверное, темы, которые чаще всего обсуждаем, мы выделим на это минут по 5. Это политзаключенные и добровольцы. Остальные получат немножко больше времени. Так как у нас 7 участников панели, к сожалению, у нас только 60 минут на нее, мы можем многое не успеть. Поэтому решили пока опустить вопросы в конце от зрителей. Если хотите, можете отсканировать и в чат писать. Я постараюсь отслеживать и что-то зачитывать здесь, если интересно увижу. Но хочется как можно больше услышать наших эксперток и экспертов. Да, и, наверное, начнем с политзаключенных. Вероника, с вас. Я хотела бы узнать, какие сегодня проблемы на сегодняшний день существуют. Вот 6 лет мы говорим про политзаключенных. Выходят на свободу многие, проблемы накапливаются. Какие есть плюсы и минусы, какие решения уже разрабатываются по их разрешению. Слышно? Слышно. Простите, что оставили вас всех без кофе. Вот такая вот социальная политика. Потому что я вижу, что прям напряглись люди, что не дали кофе-паузу. Да, то, что я хотела проговорить, это, конечно, мы видим, что вообще освобождение политзаключенных, мы работаем конкретно с бывшими политзаключенными, поэтому буду больше делать фокус в эту сторону. Что это, конечно, не счастливый финал, как мы все думали, что если человек выходит из тюрьмы раньше, что у него проблемы закончились, в целом уже с ним все хорошо. Мы видим вольных это каждый день, поэтому сейчас мы видим, что человек после нескольких даже лет заключения, а сейчас мы видим людей, которые вышли после 5-6 лет заключения, это проблемы со здоровьем, это плохое психологическое состояние, людей депортируют, они оказываются в эмиграции без документов, без знания языка, без профессии, очень часто происходит профессиональная деградация и так далее. Я не буду много акцентировать внимание на проблемах, мы все об этом знаем, а кто мало знает, можно зайти на Весну, Медиазону и все наши СМИ постоянно публикуются истории политзаключенных, где рассказывается о том, что с ними происходит после. Я бы сегодня хотела говорить про то, что мы недооцениваем ту систему, которую мы выстроили на самом деле для помощи бывшим политзаключенным и политзаключенным, с учетом того, что у нас нет государства, что у нас нет поддержки от какой-то государственной системы, у нас нет страны, которая встречает человека после того, как он выходит из тюрьмы, нет помощи от государства с легализацией, изучением языка, возвращением в профессию, но при этом все это существует в той или иной мере от инициатив и организаций, которые сейчас работают. Сегодня вокруг бывших политзаключенных и политзаключенных, семей политзаключенных выстроена целая цепочка поддержки. Мы работаем не только с финансовыми, допустим, финансовой поддержкой, которая нужна экстренно, мы работаем с долгосрочной помощью, в том числе, как мы, как вольные, мы работаем через менторскую программу, когда человек получает помощь другого человека, который поддерживает на долгом этапе человека в адаптации. И мне кажется, что это очень важно, чтобы мы акцентировали внимание не только на том, чего нам не хватает, мы все про это знаем, мы знаем, чего не хватает и видим все пробелы, но и то, что система вокруг политзаключенных, мы построили практически свою социальную систему без поддержки государства. Мы вот на одном из сайд-ивентов обсуждали, мертво ли или живо белорусское гражданское общество. Мне кажется, что гуманитарный сектор, правозащитный сектор очень однозначный ответ дает на этот вопрос. Потому что то, сколько всего выстроено, сколько сделано, это, мне кажется, неописуемое вообще количество работы. Можно говорить о кризисе, 100% он существует, и финансовый, и мотивационный кризис, и ресурсный кризис. Выгорают люди, сокращается финансирование, но при этом очень хочется посмотреть на то, что сделано, погордиться. И сказать, что мы молодцы, мы выстроили огромную систему помощи, и это супер, что оно работает. Система не идеальна. Мы учимся каждый день, на каждом новом кейсе, на каждой новой истории. Мы видим, где у нас пробелы с организациями, где мы недооцениваем количество ресурса, которое нам нужно, где мы видим, что мы бессильны. Иногда нам приходится отказывать. Да, сложная часть нашей работы. Иногда мы должны сказать человеку: мы больше не можем помочь. Нам нужно помочь уже следующему, нам нужно помочь другому, потому что ресурсы не безграничны. Я бы не хотела тоже вдаваться в идеализацию системы, которая у нас есть, 100%, в ней есть много пробелов. Но я очень хочу, чтобы мы тоже смотрели на пример помощи политзаключенным и бывшим политзаключенным, как пример вот этой модели, которую мы можем перекладывать на другие группы. И это очень важно, чтобы мы это расширяли, чтобы мы это усиливали и работали с этим. Поэтому я уже, как бы, коллеги будут мои больше рассказывать про проблемы тех групп, которые они здесь представляют. Поэтому мне кажется, что наша задача все-таки сохранять ту инфраструктуру, которая у нас есть, адвокатировать дальнейшую помощь людям, которые пострадали от репрессий, бывшим политзаключенным, политзаключенным. Мы точно не можем обещать, что мы всем поможем. Мы не можем обещать, что мы всех спасем. Мы все еще не государство, но при этом мы делаем все, что можем, и мы можем это усилить и можем это расширять. Спасибо большое. Вероника, я прошу, еще время осталось, поэтому я еще задам вопрос. Очень позитивно прозвучал ваш спич, но я слышала, вот как раз-таки разговаривала сегодня с некоторыми людьми, вот бывшие политзаключенные, которые недавно были амнистированы, сталкиваются с проблемой трудоустройства. В этом направлении ведется ли какая-то работа? Да, это, кстати, то, чем мы занимаемся сейчас в Вольных. Это вот наш фокус в 2026 году был. Профориентация, помощь людям. В первую очередь, часто люди сталкиваются с проблемой, они теряют профессию, то есть они не могут вернуться в ту профессию, в которой они были, когда были в Беларуси. Мы помогаем людям с профориентацией, то есть понять, какие скиллы сильные, там, кем хочет человек быть и так далее. Ну и дальше уже помогаем с курсами, обучениями, изучением языка, естественно, и так далее. Поэтому можно вольно обращаться. Но я знаю, что у коллег, если что, мы перенаправим, к примеру, там у Dissident By тоже есть программа, которая помогает с реабилитацией, ресоциализацией, в том числе образовательные курсы как раз. Поэтому тоже ведется активная работа, и мы очень активно партнерам в этом году адвокатируем о том, что именно вот на это направление нужно больше, потому что если мы человеку не поможем адаптироваться профессионально, он не интегрируется, не адаптируется. У нас есть кейсы, которые мы сопровождали 2 года назад, к примеру, из-за того, что люди не смогли себя найти, выучить до конца язык и так далее, они возвращаются к нам спустя 2-3 года, и мы проходим этот путь заново. Вот, поэтому да, это очень важный фокус, поэтому мы сейчас активно работаем с экспертами в том числе. Спасибо. Есть еще какие-то вопросы, может, нет? Хорошо, тогда перейдем к теме наших добровольцев. Александр представляет эту уязвимую часть Беларуси. Тема самая важная, которая сейчас звучит, это подтверждение статуса добровольцев, которые возвращаются с фронта, вынуждены жить в эмиграции, сталкиваются с огромным перечнем проблем. Вот, наверное, Александр, расскажите, какие это проблемы на сегодняшний день, потому что обсуждаем, наверное, года три, как можно помочь, и различные фонды, в том числе международные, подключаем, но пока как-то не движется эта история. Да, Екатерина, ўсё так. Вельмі важна назваць, даць, ну, паставіць дыягназ, каб вылікаваць хваробу. Калі не называць правільна сваімі словамі хваробу, то, ну, можна не тое лячыць і не туды ісці. Калі мы кажам пра прамую падтрымку ветэранаў і іх сямей, то бок пра былых добраахвотнікаў недзейных, то на сённяшні момант прамая дапамога сістэмная фактычна адсутнічае. Яна ажыццяўляецца толькі праз зборы. Ну, як правда, донаты беларусаў і небаякіх людзей. Байсол — гэта тая арганізацыя, якая ўвесь час з пачаткам поўнамасштабнага ўторгнення Расіі ў Украіну дазваляла беларускім ветэранам, іх сем'ям звяртацца і атрымаць нейкую дапамогу праз данаты. Ну і іншыя зборы там асабістыя ці праз нашу арганізацыю, арганізацыя ініцыятыва «Росквіт», арганізацыя «Кусь». Вось, і гэта вельмі важны і, ну, накірунак. І пытанне, чаму няма гэтай прамой дапамогі. На жаль, у нас няма дзяржавы, гэта ўсе ведаеце, не буду гэта казаць лішні раз. А фінансаванне ад донараў, ад еўрапейскіх партнёраў мы на гэты накірунак, на прамую падтрымку не атрымліваем, таму што гэты кейс і гэтыя вось людзі, ветэраны, сем'і, дзеці загінуўшых, яны чамусьці ўспрымаюцца. Не ўспрымаюцца як гуманітарны кейс, скажем так, мякка. Вось я лічу, што гэта не так. Якім бокам дзіцёнак загінуўшага ветэрана з'яўляецца вайсковым там кейсам, не гуманітарным, да? Ну, гэта трэба нешта мяняць у свядомасці тых, хто можа аказаць дапамогу. Гэта гуманітарны кейс, і я бачу, што зараз ёсць вялікая неабходнасць уключэння гэтага трека у тую самую дзейнасць гуманітарнага фонда міжнароднага. Два пытанняў шмат, праблем шмат. Я не буду вось на гэтых вось агульначалавечых, агульнабеларускіх нашых праблемах, якія ўсе ведаюць, яны таксама ёсць у ветэранаў. Я засяроджуся на галоўных, якія я бачу у гэтай галіне. Першая, самая галоўная, невырашаная, але вырашальная, безумоўна, тэма, пытанне — гэта выплаты сем'ям загінуўшых беларускіх добраахвотнікаў. На сённяшні дзень ні жонкі, ні маці не могуць атрымаць такую выплату ад Украіны. Гэта вельмі важнае пытанне. На фронте, я прыведу свой прыклад, мне сама цяжка была не вайна. Мне сама цяжка быў маральны стан маёй жонкі, маіх блізкіх тут, у тылу, у Беларусі, у Вільні. І калі нашы блізкія атрымоўваюць падтрымку, нават калі з намі штосьці здарыцца, для нас гэта вялікая падтрымка і, ну, матывацыя змагацца за нашы ідэалы, за нашы каштоўнасці далей. Другая тэма, якую я бачу, якую, на жаль, пакуль не гучыць у нашай прасторы, так, у меня рука дрыжыць трошки, якую я бачу ў нашай прасторы, гэта наданне статусу беларускім і замежным добраахвотнікам на баку Украіны ў знаходжання. То бок у першую чаргу гэта я кажу пра Літву і пра Польшу. А што мы бачым? Я часам жарткую часова, што не сажаюць у турму такіх, як я, у Еўропе, там, у Літве, у Польшы, і на гэтым дзякуй. Ну, гэта жарт, частковы жарт. У Польшы летась толькі знялі крымінальную адказнасць з грамадзян Польшы за удзел у вайне на баку Украіны. У Літве таксама гэта рэч дэкрыміналізавана, але літоўская дзяржава нават сваіх грамадзян не гатова надаць ім асобны статус. Яна быццам не заўважае літоўцаў, грамадзян Літвы, якія змагалі, абаранялі бяспеку і незалежнасць Еўропы, незалежнасць Украіны і праз гэта бяспеку Еўропы на баку Украіны. Быццам іх няма і там не было. Хаця пры гэтым па Вільні я бачу украінскія сцягі, бачу «Гага там чакае Пуціна» надпіс, бачу «Вільнюс любіць Украіну». А калі канкрэтна вось невялікая колькасць, насамрэч невялікая колькасць літоўскіх грамадзян, я не кажу пра беларускіх, быццам іх не было там. І трэці момант, гэта прыватнае маё такое, ну, гэта кропкавае такой момант, вы бачыце мою цішотку. Нашы двое палонных знаходзяцца ў палоне, гэта Клеш і Тромблі, 4 гады ў палоне, іх лёс невядомы. Чуткі розныя, блізкія спадзяюцца, што яны жывыя. Яны могуць быць закатаваны ў расійскім палоне, яны могуць знаходзіцца жывыя ў расійскім палоне, яны могуць у Беларусі дзесьці знаходзіцца, магчыма. Версіі розныя, але лёс іх невядомы. І я звяртаюся да ўсіх, хто можа паўплываць на гэтую сітуацыю, даведацца, што з імі адбылося, дапамагчы атрымаць інфармацыю. Калі жывыя, тады будзем дзейнічаць па аднаму трэку. Калі загінуўшы, ну, там уже іншы трэк, абмен целамі, каб блізкія маглі пахаваць сваіх сыноў. Вось. Гэта асноўная праблема. І напрыканцы банальная, элементарны момант, падтрымка, якую можаце кожны з вас прямо зараз зрабіць, вы бачыце на экранах QR-код. Гэта невялікая такая толіка, якую можна вось, ну, дапамагчы, гэта збор на стаматалагічную дапамогу беларускім ветэранам. Гэта дробязь, праз якую ветэраны змогуць адчуць, што яны не сам насам з бытавымі сваімі праблемамі, з адсутнасцю зубоў, там, немагчымасцю перажоўваць ежу, адчуць удзячнасць беларускага грамадства. Ну, гэта дробязь, калі ёсць магчымасць, прашу падтрымаць альбо данатам, альбо распаўсюдам. Дзякуй вялікі. Дзякуй. Я дадам пра Литву. Я часто слышу от бывших добровольцев, что отношение у самих литовцев к ним как к наемным убийцам, и это, наверное, на каком-то высшем уровне должно доноситься до литовских политиков, чтобы они потом это доносили до своего общества, что белорусские добровольцы – это не наемные убийцы, это люди, которые в том числе сейчас защищают в Украине Литву, чтобы там не оказалось танков. Ну и сейчас передам слово Оле Зазулинской. Оля хочет дополнить тему. Да? Да, я очень коротко. Я, наверное, хочу сказать немного позитива. Во-первых, да, очень тяжело работать с темой добровольцев, потому что еще 2 года назад общество, наше гражданское общество само не было готово к тому, чтобы говорить об этом открыто, честно, прямо и признавать абсолютный факт героизма этих ребят. Потому что то, что сегодня все присутствующие в зале могут сесть на поезд и поехать в Украину спокойно, получить дазвол на прохождение кордона, мы должны поклониться в землю этим ребятам, которые кровью смыли. Это благодаря им, никому другому. Но я про позитив. За 2 года у нас все-таки получилось для двух организаций получить небольшую грантовую поддержку на административный ресурс общими усилиями. Поэтому я надеюсь, что работа именно Ассоциации ветеранов и Росквита сейчас будет двигаться немножко быстрее, да, общими усилиями. Мы наконец-таки проведем полноценное исследование по этой группе, да, и мы узнаем настоящие потребности. Не то, что мы слышим, что добровольцам не помогают. Добровольцам помогают. Вопрос, каков запрос добровольцев, в чем они нуждаются. Я хочу сказать спасибо офису Светланы Тихановской и конкретно дарадцы по правовым пытанням Леониду Морозову. Потому что благодаря тому, что мы вместе съездили в Киев в феврале 26 года, сегодня мы имеем возможность бесплатной коррекции зрения для добровольцев. Это маленькие шаги. Вы скажете, этого мало. Мало, но 2 года назад этого не было. Мы работаем и делаем. И да, тяжело. И каждые 5 евро, которые каждый из нас, сидя в зале, может задонатить для того, чтобы бывшие добровольцы получили медицинскую помощь, это наша с вами ответственность. Не моя, не Саши, не Светланы Тихановской, не Павла Латушко. Наша общая ответственность. Спасибо. Дзякуй. Ну, мы перейдем к теме такой уязвимой группы белорусов, которые больше всего, мне кажется, остаются в тени. Про них говорят очень мало в медиа. Я сама работаю в медиа. И, ну, признаюсь честно, говорили мы мало про людей с инвалидностью. Это люди, все белорусы, да, в эмиграции сталкиваются с проблемами, но люди с инвалидностью сталкиваются с дополнительными проблемами. Поэтому, вот, Сергей, вопрос к вам. А какие это проблемы и как отличается сейчас жизнь белорусов с инвалидностью за границей и внутри страны, потому что там из-за того, что многие организации либо прекратили свою работу, либо существуют, но занимаются мало такими людьми, как вот там выглядит ситуация тоже? Ну, я бы хотел сказать, что инвалидность, адразу сказать, что яна таким цяжарам, таким пластом кладецца на ўсе праблемы. Яна не адмяняе ніводны з іх, а толькі уцяжарае усе. То бок і легалізацыя, і грошы, і так далей, і так далей. І інваліднасць сама па сутнасці гэта тая з'ява, пра якой немагчыма, ну, то бок гэта роспіс у тым, што чалавек сам не можа справіцца з сітуацыяй. Ні ён, ні яго сям'я, ні яго атачэнне, і ён патрабуе знешняй дапамогі. Ну, такая з'ява. І калі мы кажам пра людзей з інваліднасцю, якія апынуліся за мяжой, ну, уявіць сабе, чалавек жыў усё жыццё ў Беларусі, меў дакладныя веды пра тое, дзе што ўзяць, куды звярнуцца, меў тэлефон, напрыклад, суседа, які дабяжыць, дапаможа, калі патрэбна, ну і так далей, і так далей. Калі ён апынуўся за мяжой, то акрамя ўсіх праблем, якія ў яго ёсць, якія ёсць у нас усіх, это легалізацыя, мова, грошы і так далей, ён страціў усе гэтыя свае сувязі, якія былі, і ён не ведае, дзе і як, куды звярнуцца. Пры тым, што вядома, у Еўропе сацыяльная абарона больш эфектыўна за беларускую, гэта факт. Але пры гэтым чалавек застаецца для яе нябачным, таму што ён не ведае, як яму сябе паводзіць, у яго няма таго сацыяльнага вопыту, як гэта эфектыўна для сябе выкарыстоўваць. Але да таго яшчэ дадатковваецца сітуацыя, калі так прыдзірліва глянуць на заканадаўства пра бежанства, я тут, ну, Галіна мяне падтрымае, то падаецца, што яна прапісана пад такога маладога, моцнага і вельмі кемлівага хлопца. І таму чалавек з інваліднасцю часцей заўсёды сутыкаецца з праблемамі, якія патрабуюць вырашэння, ну, праз месяц, два, тры, чатыры, паўгады, год. Але інваліднасць такая справа, што яна патрабуе дапамогі тут і зараз. І яе нельга адмяніць. І тут праблема яшчэ ў тым, што інваліднасць па сутнасці сваёй, да, яна немагчыма дапамагчы адзін раз, і чалавек далей будзе жыць. Ну, ёсць такія сітуацыі, але гэта не сістэма. Інваліднасць патрабуе дапамогі праз усё жыццё, і гэта выпрабаванне, якое не праходзіць ні адна сістэма, акрамя дзяржаўнай. Калі мы кажам пра сістэму міжнароднай абароны, сацыяльнай абароны, яна атрымаецца на міждзяржаўных дамовах, і мы все добра разумеем, што дзе, ў якой сітуацыі зараз Беларусь з яе міждзяржаўнымі абавязкамі. Таму мы адразу разумеем, што гэтыя людзі страчваюць, а яшчэ і получаюць дадатковыя страты ад беларускай дзяржавы. І у гэтай сітуацыі складаецца такая форма, пры якой чалавек патрабуе дапамогі, патрабуе такога правадніка па тым месцы, дзе ён апынуўся: ў Літве, Польшчы, Германіі, іншых краінах, моцнага, вядомага, свядомага правадніка, які правядзе ад пачатку да канца по сістэме сацыяльнай дапамогі мясцовай, і чалавек атрымае той досвед, той вопыт, тую абарону, якая можа. І вось той казала, што Вераніка, для палітвязняў гэта сістэма выладкоўваецца, і таксама гэта бачыцца як перспектыва для людзей з інваліднасцю у краінах. І нам вядомы сёння прыклады таго, як у нейкіх краінах нейкія дыаспаральныя арганізацыі гэта робяць паспяхова. Такія прыклады ёсць, але гэта, ну, нельга сказаць, што вельмі сістэмна. Калі мы кажам пра Беларусі, што там атрымалася з дзяржаўнымі, не з дзяржаўнымі арганізацыямі беларускімі, яны нікуды не зніклі. Буйныя і ўплывовыя арганізацыі людзей з інваліднасцю як былі, так і засталіся, але іх вычысцілі ад тых людзей, якія праносілі праваабарончы падыход да погляду на інваліднасць, тых людзей, якія казалі пра інваліднасць як праблему чалавечай годнасці, і на іх месца прыйшлі лаяльныя людзі, якія сёння зараз, ну, як пры савецкай уладзе, атрымліваюцца часткай, ну, такой спецыфічнай часткай беларускай сацыяльнай апекі. Спецыяльная, вельмі такая спецыфічная. Сергей, я еще хочу задать вопрос. Мы говорим много о людях с инвалидностью, но не нужно забывать о белорусах, которые за границей сталкиваются с тяжелыми заболеваниями. Не у всех есть медицинская страховка и возможность проходить лечение. Мы помним недавний кейс с писательницей Светланой Курс. Но человек был известен белорусам, была колоссальная проделана работа и солидарность была. Но не у всех белорусов есть такая известность, и не всем белорусам донатят и помогают в этом направлении. Как здесь выглядит ситуация? Ну, ведаеце, што мы так звыкла па-беларуску бачым інваліднасць, што гэта той, у каго ёсць такі дакумент. Не, ў Еўропе трохі інакш. І ў гэтым праблема, што мы даехалі ў Еўропу са звыклым такім ставінамі да гэтай праблемы, у тым, што няма дакументу, няма ніякіх правоў. І тут я дадам яшчэ да таго, што казаў, вялікі ступар, які ёсць псіхалагічны ў людзей з інваліднасцю, які з інваліднасцю, з праблемамі са здароўем, якія апынуліся за мяжой. А яны бачаць, што іх суседзі прыходзяць і кажуць: «Я жыхар, я грамадзянін, я маю права на абарону, на дапамогу», так? А ў беларуса заўсёды з'яўляецца такое пытанне ў галаве: а я ці маю права, як мой сусед, а ці маю такое ж права на абарону, дапамогу? І часцей за ўсё мае, часцей за ўсё мае, але не ведае як. І тут праблема мовы у першую чаргу з'яўляецца такім бар'ерам на шляху да дапамогі. То бок чалавек не то што не ведае як, але і не ведае, як гэта спытаць, не ведае, як, у каго спытаць. І часцей за ўсё ён не паспявае знайсці тую дапамогу, якая, мусіць, была. Дзякуй. Час скончыцца гэтага блоку, але мы яшчэ, думаю, вернемся да яго і размаўляем. Зараз тоже такая тема очень важная. Я думаю, перейдем к Лене Горелышевой. Это гендерные проблемы. Тоже тема мало поднимается, мало о ней говорится. И вот, наверное, первый мой вопрос – это проблемы, с какими проблемами в эмиграции сталкиваются женщины и мужчины, и почему вот первая часть людей это люди, которым приходится больше всего возить. С работой тяжело, нужно заниматься детьми, нет документов. Вот расскажите, как в этой сфере обстоят дела. Тут мы задалі як мінімум некалькі пытанняў, я засяроджуся на тым, ну, хіба што калі мы кажам пра сям'ю, то калі мы ідзем па фактах, згодна з апошнім перапісам насельніцтва, калі гэта яшчэ былі публічныя дадзеныя, трэць усіх беларускіх сямей гэта былі сем'і, дзе маці адна гадуе дзяцей. 20-ы год, канфлікт, рэпрэсіі, на жаль, гэта рэчы, якія не ўзмацняюць сем'і, а наадварот іх раз'ядноўваюць. І часта, зноў-такі, калі мы глядзім на медыа, час ад часу попадаюцца кейсы, калі палітычна актыўныя мамы, актывісткі дзеляцца сваім досведам, як яны ледзьве не як бы вывозілі дзяцей нават без дазволу бацькі, таму што ён не даваў дазвол вывесці дзяцей за рубеж. І вось гэтая група сола мамы, яна насамрэч вельмі вялікая, але ці пытанне, ці існуе нейкая адресная ці гэтая група, звяртаючы ўвагу, наколькі яна ўразлівая, наколькі яна выдзяляецца як аддзельная група. Другая гісторыя, зноў-такі, калі мы кажам пра факты, мігранцкія чаты, бацькоўскія чаты, часцей за ўсё тыя, хто вельмі актыўны там, гэта жанчыны. І так, гэта факт, што часцей за ўсё другая смена па сям'і і па дзецях, яна кладзецца на жанчыну, якая ў гэты ж час часцей за ўсё вымушаная працаваць. Але зноў-такі я не хочу зараз нападаць на мужчынаў. Ну, мне б хацелася б верыць, што ўсё ж такі пытанне размеркавальнага бацькоўства, калі ёсць і сустракаюцца сем'і, дзе бацькі жадаюць праводзіць час са сваімі дзецьмі і апекавацца сваімі дзецьмі, але часта гэта выбар без выбару, асабліва ў сітуацыях, калі сем'і вымушаныя былі пакінуць Беларусь, калі яны адбудоўваюць сваё жыццё проста з нуля фактычна, і фізічная нізкакваліфікаваная праца, гэта адзінае, на што яны могуць разлічваць. Умоўна кажучы, праца на умоўнай будоўлі, яна больш каштуе, чым праца на умоўнай бедронцы, і таму сям'я прымае рашэнне, што у нас суткамі будзе працаваць бацька, і гэта не пытанне выбару, гэта пытанне неабходнасці. Пра гэта таксама важна думаць. Я еще добавлю вопрос такой, что сейчас же получается ситуация, что много женщин, оказавшись в эмиграции, без прав, без каких-то возможностей защищать свои права даже на рабочем месте. Громко звучат в последнее время темы харасмента. Может, поговорим об этом, как здесь решается вопрос? Зноў-такі, гледзячы, пра якую групу мы кажам. Якраз такі, калі умоўныя жанчыны пераязджаюць ва умоўнае замежжа, у іх аўтаматычна з'яўляецца больш магчымасцяў абараняць свае правы, у тым ліку звязаныя з харасментам. Таму што заканадаўства Еўрапейскага звязу ў прынцыпе і канкрэтных краін, дзе той же самай Польшчы ці Літвы, дзе жывуць зараз сканцэнтравана большасць беларусаў і беларусак, ёсць магчымасць юрыдычна падаваць скаргі, абараняць свае правы, таму што падобныя рэчы ўпісаныя ў заканадаўства. Але зноў-такі я разумею, пра беларускія, да, беларускія Але калі мы існуем у сваім як бы беларускім анклаве, так, я думаю, што большасць людзей у зале, калі не ўсе, не маглі не абмінуць гендерныя бітвы і баталіі, на якія быў багаты 26 год. І гэта хіба што пытанне ж, так. Гвалт — гэта праблема, харасмент — гэта праблема, але яшчэ больш, і гэта і нібыта мы падзяляем гэта як агульную праблему, але ўсё становіцца не так адназначна, калі мы кажам у дачыненні, да каго гэтая праблема ёсць і калі жанчыны часцей за ўсё, але не толькі, церпяць ад умоўных сваіх, у нас узнікаюць вось гэтыя гендерныя баталіі, і жанчыну тады ізноў такі, калі гэтыя умоўныя сваі, гэта умоўна нашыя групы добраахвотнікаў, палітвязняў, актывістаў, калі гвалт узнікае ў гэтых сем'ях, гэта ўжо ператвараецца зноў такі ў нападкі не на канкрэтнага чалавека, гэта перастае быць адзінкавым кейсам, гэта становіцца нібыта нападкам на канкрэтную групу людзей. І тутака зноў такі, звяртаючыся да вашага канкрэтнага вопыту, як мы бачым, гэтыя гендерныя баталіі ў інтэрнэце ці офлайне, яны нікаго не робяць мацнейшымі. Я тут згодна з тэзісам, што гэта дакладна выдатковыя час, рэсурсы і няма з гэтага ніякай карысці. Але я выступаю замест маўчаць і цярпець, я выступаю за каардынаваную дзейнасць і размеркаваную адказнасць. Пакуль у нас пытанні гвалту будуць пытаннямі толькі датычна гендерных актывістак і гендерных арганізацыях, мы будзем мець справу не з прафілактыкай, а з наступствамі. І у якасці прыклада, напрыклад, кожны год ёсць сусветная акцыя «16 дзён супраць гендернага гвалту, і гэта міжнародная акцыя пачынаецца звычайна ў лістападзе, і традыцыйна гэта дні, калі усе, у тым ліку беларускія медыі, успамінаюць, што у нас жа ж ёсць гвалт і у нас ёсць адказныя за гвалт феміністкі, давайте іх раз на год спытаем, а як яны там з гвалтам гэтым борацца і чаму яны да сённяшняга дня гэты самы гвалт не победили. І я заклікаю у тым ліку арганізацыі, я заклікаю, каб гэтае пытанне яно было агульнае прадстаўнікоў дэмсілаў, прадстаўнікоў добраахвотнікаў, палітвязняў, каб усе гатовы былі рабіць штосьці і ў гэтыя 16 дзён, але не толькі, і каб гэта была не мы спрачаемся адзін з адным, а мы разам спрабуем перамагаць гэтую агульную праблему. І калі прадстаўнікі там, умоўна кажучы, Белпола, прадстаўнікі палітвязняў і палітвязанак, розныя іншыя палітычныя групы будуць казаць, што мы як прадстаўнікі пэўнай групы выступаем супраць гвалту, мы асуджаем гвалт і ў дачыненні да нашых прадстаўнікоў і прадстаўніц, і у тым ліку нашых прадстаўнікоў і прадстаўніц, гэтыя каардынаваныя дзеянні будуць нашмат больш эфектыўныя, чым як гэта зараз робіцца. Лена, ну, тема еще такая, тоже часто замалчиваемая, это домашнее насилие, которое усугубляется сейчас еще тем, что люди вынуждены в эмиграции находятся. Я знаю, что такие кейсы существуют. Можете ли про них рассказать, потому что, ну, нигде не афишируется, и как можно, в принципе, куда обращаться женщинам в таких ситуациях? Тут зноў-такі з аднаго боку людзі могуць звяртацца ў тыя сістэмы падтрымкі беларускія, якія існуюць, але часцей за ўсё зноў-такі гэта пытанне пераразмеркавання рэсурсаў і кейсаў, таму што калі мы для прыкладна, умоўна кажучы, возьмем Польшчу, у Польшчы, як у краіне, існуюць шэлтары, існуюць тэлефоны падтрымкі, і можна выкарыстоўваць тыя лакальныя рэсурсы у той краіны, дзе вы зараз жывяце. Калі гэта пытанне недаверу ці калі гэта пытанне мовы і дасяжнасці ці неведанне пра існаванне такіх рэсурсаў. І далее можна я, Воля, да вас як бы буду адрасаваць: вось звяртайцеся ў прадстаўніцтва па сацыяльнай палітыцы і як мінімум і ці можа нават у народнай амбасады ці ў дыяспары у той краінах, дзе вы жывяце, каб вас пераразмеркавалі на гэтыя адрасныя рэсурсы і дапамаглі вам якасна і карысна атрымаць тую дапамогу, якая вам патрэбная. У дадзеным выпадку дастаткова зноў-такі эфектыўна. Актыўна дастаткова працуюць сеткі падтрымкі, у тым ліку гендерных арганізацый, якія беларускіх гендерных арганізацый, якія эфектыўна працуюць і існуюць за межамі, да якіх звяртаюцца актывісткі ці проста жанчыны, дзе б яны не былі, і як бы іх пераразмяркоўваюць на арганізацыі, якія гатовыя прымаць беларусаў і беларусак, якія займаюцца ў тым ліку гэтымі кейсамі. Ну, мы переходим к теме. Альвина, юристка Фри Беларусь Центр, бывшая адвокатка. Поговорим, наверное, еще о легализации, о документах. Тоже очень важная тема. За 6 лет только усугубляется ситуация, усложняется. Казалось бы, решаем проблемы какие-то, а появляются все новые, и конца этому нет. Вот как сейчас выглядит ситуация в данной сфере? Добрый день. Коротко расскажу, чем занимается наша организация. Фри Беларусь Центр с 2020 года оказывает в том числе правовую помощь по вопросам легализации, международной защиты, а сейчас уже и по вопросам частично семейного, и гражданского, и трудового права. У нас есть два направления: Польша и Украина. Запросы из Беларуси тоже мы принимаем, но в меньшей мере, потому что меньше люди обращаются, в основном обращаются из Украины и Польши. Я, готовясь к этой конференции, с учетом того, что у нас есть сотни-сотни обращений, хотела выделить одну проблему и одну уязвимую группу, которые очень важны, и эта группа уязвимая. Я вижу, что вот как раз они тоже написали в нашем чате. Начать хотела бы с документов. Я знаю, что проблема документов, она известна, и работа в этом направлении ведется, но потому, какие обращения к нам приходят, я вижу, что эта проблема, если не усиливать работу в этом направлении, будет увеличиваться просто как снежный ком. Потому что когда заканчивается срок действия паспорта и возникают, например, проблемы с получением, например, польского проездного документа, то человек сталкивается не только с проблемой отсутствия возможности передвижения, да, что для людей, например, чья работа связана с командировками, становится в ситуацию невозможности содержать свою семью. Но за этой проблемой следует проблема с банками, невозможность обращаться там, за совершением нотариальных действий. Когда истекает срок действия паспорта, к сожалению, часть работодателей в Польше не понимает специфики положения белорусов и ставит в известность, что с днем истечения паспорта, например, трудовой договор будет расторгнут. Поэтому, когда такие люди обращаются к нам и просят консультацию, дать какой-то совет, к сожалению, у юристов не всегда есть какой-то план, эффективный ответ. То есть мы пробуем давать какие-то рекомендации, если вопрос связан с блокировкой счетов в банках, либо отсутствием, либо с невозможностью, например, открыть счет в банке, пробовать там разные банки, либо предоставлять какие-то документы, обосновывающие там свое легализационное положение. Но это все, опять же, вся эта коммуникация затягивается на месяцы, и фактически для людей, которые не имеют возможности получить международную защиту, например, потому что в целях безопасности уничтожили там все доказательства, которые могли бы предъявить, и у них есть единственный путь легализации на основании работы, то есть в ситуации, когда работодатель расторгает трудовой договор, они лишаются и этого, получается, основания. И фактически это проблема. Такой человек становится перед выбором: либо ему вернуться в Беларусь, либо экстренно искать какой-то другой путь легализации, либо менять работу. И такие запросы, они часто как крик о помощи выглядят, поэтому Действительно, здесь нам нужно подумать, как нам объединиться, может быть, усилить адвокацию в этом вопросе, потому что каждый год проблема будет очень сильно усугубляться. Я могу продолжить? Также хотела бы сказать, что пенсионеры – это следующая группа, которая является очень уязвимой. Активисты – это пенсионеры, которые получили международную защиту. Это люди, которые более тяжело переживают переезд, где-то изучение языка, этим людям тяжело трудоустроиться. И помимо того, что в Польше, например, существует проблема признания белорусского стажа для получения польской пенсии, оказалось, что при наличии даже польского стажа эти люди при обращении за пенсией в Польше сталкиваются с проблемами, потому что ЗУС, организация, которая в Польше отвечает за это, у нас просто есть несколько таких дел похожих, возбуждает административное производство и, как бы проще объяснить не юридическим языком, как бы подвергает сомнению, что пенсионер не просто работал и делал отчисления и имеет право по достижению пенсионного возраста обратиться за пенсией, как бы сомневается, что трудоустройство было связано с целью трудоустройства, а на самом деле было связано с целью, например, получения пенсии. И когда, ну, такое завуалированное, пенсионер пытается обмануть, да, польское государство. И когда такая вот бабушка, да, получает такое решение, на самом деле и так у этих людей очень много там и со здоровьем проблем. Действительно, эти люди и плачут, и говорят, что мы, честно говоря, очень сильно жалеем, что мы вообще обратились в ЗУС за получением пенсии. Ну, добавлю тут немного позитива, что, в принципе, такие решения нужно обжаловать, и суд, к счастью, становится на сторону заявителей. И тоже я хочу донести эту информацию о том, что нужно обращаться к юристам и не соглашаться на вот такие решения ЗУСа. Однако, когда к нам обращаются с такими делами, каждое такое дело, оно занимает достаточно много времени, много сил. Это надо подготовить жалобу. И действительно, самому человеку пройти весь этот путь тяжело. И здесь я хотела бы тоже сказать о том, что я замечаю, что с каждым годом таким помогающим организациям, как наша, я думаю, не только наша, все тяжелее и тяжелее искать финансирование, потому что, ну, такая вот гуманитарная помощь, она как-то не сильно со стороны доноров почему-то сейчас актуальна или не так сильно приветствуется. Поэтому мы находимся в такой ситуации, когда фактически спрос на помощь очень сильно растет, а возможности оказать помощь всем, они ограничены. Поэтому организации сейчас фактически находятся в ситуации, когда нужно приоритизировать и выбирать, кому, например, сегодня мы можем оказать там юридическую помощь, у кого проблема там сложнее. Это не значит, что мы делим белорусов, у кого проблема более важная, у кого менее важная. Просто, к сожалению, нет возможности всем помочь. Альвина, у нас заканчивается время, прабачце. Я задам только еще важную тему, которую сегодня уже поднимали в предыдущих панелях, но мало про нее говорилось. Это все-таки тема нашей панели по поводу международной защиты. Сейчас у всех создается впечатление, как будто отказов стало больше. Расскажите, действительно это так? Или это просто такие кейсы, которые не заслуживают получения документов? Я бы не сказала, что ситуация есть критичная. Иногда СМИ накручивают ситуацию, потому что после того, когда публикуют Публикуются такие статьи в СМИ, то у нас просто волна обращений, люди начинают паниковать. Я бы сказала так. 3 года назад, когда мы видели, как Управление по делам иностранцев рассматривает дела белорусов, это было очень легко. То есть белорусы можно было предоставить какую-то фотографию с митинга, где белорусы было не видно, и, в принципе, можно было получить положительное решение по международной защите. Сейчас я рекомендую просто хорошо готовиться. Если заявитель, бенефициар международной защиты, он хорошо готовит доказательства, обращается к юристу, который может где-то какие-то доказательства собрать, и хорошо формулирует свою мысль в заявлении, в анкете, то я вижу, что такие дела, они получают положительные решения. Дзякуй. Ну, мы переходим к следующей теме. Змитер Егору, прадстаўнік Байсолу с нами. Говорили сегодня много-много уже о как бы донатах, которых не хватает. Какие категории людей все-таки сейчас больше получают помощи от белорусов, а какие вообще остаются в тени, и почему так происходит, как вы думаете? Ну, калі глядзець на тое, што адбываецца у нас на Байсоле, на нашых зборах, якія мы бачым, ну, могу сказаць, што дапамогу атрымліваюць усе. Ёсць толькі такі нюанс, што некаторыя зборы даводзіцца прасоўваць, і гэта ідзе цяжэй. Асабліва гэта датычыць, напрыклад, ананімных збораў. Ананімныя зборы — гэта тыя зборы, грошы з якіх ідуць у Беларусь. І натуральна, што калі мы змяняем імя, змяняем акалічнасці, месца знаходжання чалавека і фотка несапраўдная, то як бы давер да такога збору можа падаць. Вось, альбо, напрыклад, збор, які таксама не мае канкрэтнага твару. Напрыклад, у нас ёсць агульны збор, на якім мы збіраем грошы для ўсіх палітвязняў. Па нашай праграме, калі чалавек вызваляецца з турмы, ён можа да нас звярнуцца ці з Беларусі, ці калі ўжо выехаў, і атрымаць 1000 еўра дапамогі. Мы вось збіраем такую одну вялікую скарбонку уже шмат гадоў, і вось гэтую скарбонку таксама трэба ўвесь час напаўняць, і гэта цяжка, гэта складана, але мы з гэтым спраўляемся перадусім, ну, дзякуючы салідарнасці ўсіх. І, напэўна, я тады папрашу вас вось як такую ілюстрацыю: памахайце, калі ласка, рукой тых, хто увогуле заданаціў, не абавязкова на Байсол, увогуле ў гэтым годзе камусьці заданаціў. Памахайце. О, вось бачыце, это огромная колькасць людзей. Таких людзей мы бачым насамрэч у нас на Байсоле, мы бачым у наших статыстыках тысячи. Кожны месяц гэта больш за 1000 данатаў, больш за 1000 донараў. Калі казаць пра нейкія цікавыя лічбы, то сярэдні донат гэта 30 еўра, медыяны гэта 13 еўра. Самы такі данатны дзень, самы шчаслівы дзень чамусьці чацвер. Я не ведаю чаму, але ў чацвер. Так, гаворыць, не цяпер, то ў чацвер. Так, вось. Але што я хочу сказаць, тое, што да нас людзі прыходзяць па дапамогу, гэта таксама гэта кропля ў моры вось гэтых беларусаў, якія выехалі, якім дапамога патрэбна і патрэбна падтрымка, таму што наш мандат — гэта людзі, якія пацярпелі ад рэпрэсій. Гэта ўжо адразу адсякае тых людзей, якія не пацярпелі ад рэпрэсій наўпрост, там не былі асуджаны і гэтак далей. Вось, і акрамя таго, вось гэтыя нашыя зборы, яны маюць характар экстранных. То бок калі чалавеку штосьці здарылася, калі сітуацыя экстранная цяпер, і он выехаў там з заплечнікам у Польшу ці ў Літву, яго больш нічога няма, няма дзе жыць, няма што есці, няма во што апрануцца, допустим, атрымаецца хутка яму выплаціць гэту 1000 еўра, але што далей? А калі ў чалавека яшчэ вялікія праблемы са здароўем з турмы, што бывае вельмі часта, а калі гэта яшчэ, прабачце, калі ён выглядае здаровым мужчынам, так, то бок то, напрыклад, мы часта бачым каментары ў соцсетках, то хай ідзе на будоўлю працаваць, а ён там не мае права працаваць, яму са здароўем поўны трындос пасля таго, што ён перажыў у турме. Вось гэта такія зборы, якія вельмі складана, але збіраюцца. І тое, што яны збіраюцца, за гэта мы вельмі ўдзячныя і перадаем словы падзякі ўсім, хто данаціў, усім, хто тут падняў руку. Вось, і тым, хто падымець руку, калі наступны раз мы тут сустрэнемся. Ну, а в чем проблема того, как вообще заохотить белорусов донатить, с чем это связано, не знаю, с отсутствием прозрачности, куда идут эти деньги, информации? Как? Ведаеце, што для беларусы насамрэч досыць прагматычныя людзі, досыць прагматычны народ. Нам важна бачыць эфект. Калі мы дапамаглі канкрэтнаму чалавеку, калі мы пабачылі гэтага чалавека, як у яго жыццё змянілася, што ён там змог штосьці зрабіць са сваім жыццём у лепшы бок. Таксама вось гэтая радыкальная транспарэнтнасць, як гавораць, так, празрыстасць. Мы на Байсоле можам распавесці пра кожны збор, які быў у нас апублікаваны, колькі мы сабралі, колькі выплацілі, гэтак далей. Гэта нават на сайце можна спраўдзіць все гэтыя зборы. Калі зайсці ў архіў, там вось будуць вось гэтыя 1500 зборы за ўсе гэтыя гады, якія мы працуем. Вось, і трэба таксама дзяліцца вось гэтымі гісторыямі. І вось шмат хто тут руку падняў, што ён заданаціў, але калі я спытаю: «Падыміце руку, хто з вас распавёў камусьці, што ён заданаціў», не, ну так это будзе адзінкі насамрэч, да? Вось пару чалавек. Але насамрэч, калі мы бачым, што побач з намі ёсць асоба, якая таксама, як і вы, камусьці дапамагае, не абавязкова праз Байсол, гэта таксама як бы будуе тое, што мы робім не дарма, тое, што нас шмат, і тое, што гэта мае сэнс. Я думаю, вось гэта тое, што яшчэ будзе больш узбагачваць вось гэтую плынь дапамогі ад беларусаў беларусам, беларускам. Дзякуй. Организаторы мне говорят, что время заканчивается. Да, сколько у нас есть еще времени? О, супер, как раз перейдем к нашей звезде нашей панели. Оля. Много говорим о разных инициативах. Сложно вообще уложить в голове белорусам, сколько чего происходит, куда обращаться. И мне кажется, не хватает какой-то единого маршрута, единой карты, где можно зайти и понять: вот если у меня такая проблема, то я обращаюсь к этим, если такая, к этим. Если у белорусов не, белорусами не создана какая-то организация, инициатива по данной помощи, то, возможно, мне подскажут, где в Польше, в Литве, условно, я могу получить эту помощь. Рассматриваете ли вы такой вариант помощи белорусам? Мне падаецца, мы уже 5 год кажам пра тое, што няма маршрута, няма некай адзінай кропкі, ніхто нічога не ведае. Насамрэч, все арганізацыі адзін да аднаго перанакіроўваюць. На сайце Светланы Ціхановскай падрабязна распісана, хто куды за якой дапамогай можа пайсці. На сайце АПК таксама, Дысідэнт Байт. Ну, я магу пералічваць бясконца, Байсол. Мы так шмат год працуем адзін з адным, што калі мы бачым, што гэта не наш фокус, мы кажам: «А нашыя калегі могуць дапамагчы». Але я зараз зраблю крок назад і падзякую таму чалавеку, які напісаў каментар у чаце, а ён напісаў: «Дзякуй за самую інклюзіўную панель». Сацыяльная палітыка — гэта пра інклюзіўнасць, пра роўнасць і пра абарону. І я лічу, што за 2 гады мы намагліся, каб гэта пачало гучаць. І вось вам прыклад. Мы ўсе тут розныя, кажам пра рознае, пра патрэбы розных групаў і кажам шчыра, адкрыта і прызнаемся, што дзесьці нам чагосьці не хватае, штосьці нам трэба пабудаваць. Мы не ідэальныя, у нас няма дзяржавы. Нам не сплочваюць падаткі, у нас няма дзяржаўнага бюджэта. Мы з вами грамадства, салідарнае грамадства, якое вырашыла, што калі мы апынуліся ў такіх абставінах, мы будзем дапамагаць адно аднаму. І я шчыра вам ганаруся. Праўда, я ганаруся тым, што Байсол — самая вялікая фандрайзінгавая пляцоўка. Я ганаруся тым, што моя калежанка і первая намесніца Юля Міцкевич прасоўвае гендерныя пытанні на ўзроўні палітыкаў. І сёння мы уже не так штурхаемся адзін ад аднаго. Мы кажам шчыра адзін за аднім. Гэта і ёсць маленькія, але вынікі, крок за крокам. Я вельмі рада, што прадстаўніцтва па сацыяльнай палітыкі сёння перадусім працуе, адштурхоўваючыся ад правоў чалавека, што мы пабудавалі экасістэму дапамогі палітвязням, якая суспільна працуе з палітыкамі, грамадствам і дапамагаючымі сектарам. Гэта вельмі, вельмі важна. Я хочу, каб мы это ўсё цанілі, каб мы кожнага дня дзякавалі адзін аднаму. Паглядзіце на таго чалавека, які сядзіць побач, і скажыце яму дзякуй. Таму што, ведаеце, у зале вот мне адсюль было відаць, колькі падняла чалавек рук, якія заданацілі. Это вы ўсі. Вы ўсі данаціце на дапамогу і палітвязням, і добраахвотнікам. Можа, не столькі, як хацелось бы. Але, як я казала, 2 гады таму, калі я пачала на міжнародных пляцоўках казаць пра добраахвотнікаў, ад гэтай тэмы, мне падавалася, у людзей халадзела ў вачах. Сёння мы размаўляем пра гэта шчыра. Сёння мы маем хоць маленькую але дапамогу, дыскусію. Сёння у прадстаўніцтве па сацыяльнай палітыцы есть былая ветэранка, моя намесніца, якая займаецца пытаннямі добраахвотнікаў в Украіне і не толькі добраахвотнікаў. І гэта ўсё наше супольнае дасягненне. Таму мне падаецца, вось за гэта мы адзін аднаму павінны дзякаваць. Што датычыцца таго, ці будзе зроблены маршрут. Не бачу, ці есть у зале Стас Салавей, хочу просто падзякаваць яму, маім калегам з «Трох сланоў». Мы нарэшце запусцілі раёнку, і наш наступны праект — гэта будуць інфармацыйныя рэгіянальныя цэнтры. І вось гэта менавіта той праект, які будзе гэтымі кропкамі ўвахода. Дзякуй. Мы говорим про донаты, продолжим. Говорим про то, что достаточно собрать деньги и помочь, но, наверное, проблема шире и серьезнее, и не всегда деньгами решается. Что больше всего, в принципе, мешает сейчас помогать уязвимым слоям общества белорусского за границей и внутри страны в том числе? Мы забываем о том, что внутри страны остаются белорусы, которым также помощь продолжает оказываться. Я скажу перадусім, што па-за межамі Беларусі нічога не перашкаджае таму, чтобы дапамагалі адзін аднаму. Тут, мне падаецца, просто зніжаецца нейкі агульны давер адзін да аднаго. Таму што шмат людзі спрачаюцца, шмат абвінавачваюць. Вот у мне, напрыклад, я ўжо там другі год чую, што у меня две кватэры ў Вільні. Я не ведаю, ці ёсць тут спецыялісты, якія могуць выцягнуць нейкія даныя, ці ёсць у меня две кватэры ў Вільні. Ну, давайте уже одному расскажем. Две. Я прыйшла ў прадстаўніцтва і адразу набыла кватэр. Гэта пра давер. Давярайце адзін аднаму. Праўда, размаўляйце шчыра, і нічога не замінае. Калі мы кажам пра Беларусь, то тут трэба разумець. Нам стане трохі лягчэй, калі спыняцца рэпрэсіі, мы зможам спыніць рэпрэсіўную практыку, калі аднавіцца грамадства ўнутры краіны, калі запрацуюць НГО, калі вярнуцца праваабаронцы, якія заўсёды стаялі, адстойвалі правы чалавека, і калі мы ўсе перадусім вернемся домой. У нас яшчэ ёсць хвілінка, не? Бо у нас тут ёсць пытанне. Можа, я одно пытанне задам да Александра Клачку, Куся. Мы заберем часу у кавы паузы. Нам дазволіць людзі забраць крыху Не, часу? ўжо забралі час. Ўжо забралі, добра, дзякую, дзякую вялікі. Ну тады наша панель... Дзякую маім калегам. Дзякую, Кацярына Іерусалімская, журналістка, ведучая Маланка Медыа, за мадэрацыю. Але ж кава-паўза на 15 хвілін ёсць, і можна вось гэтае пытанне абмеркаваць на кава-паўзе. А мы вас чакаем ў 14:10 з кава-паўзу на вельмі важную. А вот не скажу на што. Вяртайцеся, вяртайцеся. Какой-то момент я 6 хвілін яшчэ. Супольныя фарматы працы, спосабы дастаўкі інфармацыі і тое, як захаваць сувязь паміж беларусамі па ўсе бакі мяжы. Ну і мадэратарам гэтай панелі будзе наша калежанка Вольга Лойка, галоўная рэдактарка парталу «План Б» і былая палітзняволеная. Вольга, калі ласка, вам слова. Спасибо. Я вижу всех своих панелистов. Начну традиционно, как многие на этой конференции, с рефлексии и Павла Северинца. Спасибо ему большое. Он назвал дипломатов и медиа среди тех секторов, которые готовы к окну возможностей. По нам ездили танком и продолжают ездить. Сотни из нас прошли СИЗО, ИВС, колонию. 21 человек все еще сидит. Денег нет, многие вынуждены работать на нескольких проектах, таксовать, работать на стройке. При этом мы выглядим как сектор, который готов. Потому что мы молодцы, потому что мы действительно крутые, потому что мы любим и умеем делать то, что мы делаем. Сегодня поговорим об этом с нашими медиаэкспертами. Это председатель Белорусской ассоциации журналистов Андрей Бестунец. Пожалуйста. Это медиаэксперт Павлюк Быковский. Это основатель проекта «Нехта» Степан Путила. И журналистка «Белсат», бывшая политзаключенная, жена политзаключенного Катя Андреева. А давай, Катя, мы с тобой. А, как удобно. Да. Давайте начнем мы, наверное, с того, все-таки в каких условиях существует сейчас медиасектор, с тех, кого сейчас с нами нет и кого мы очень надеемся увидеть среди своих коллег снова. Это Андрей и его рассказ о том, что сейчас с сектором. Добрый день всем. Добрый дзень усім. І так, спачатку пачнем з тых умоваў, у якіх мы апынуліся, а потым мае калегі ўжо могуць распавесці аб тым, што яны робяць у гэтых умовах і чаго яны дасягаюць. Я ад пачатку папрашу паказаць невялікі сюжэт. Зачем вы опубликовали эту статью? Я казаў праўду і нічога акрамя праўды. Виновен. Один журналіст, супрацоўнік медыа. Мы вельмі рады бачыць тут нашых калегаў, нашых сяброў, якія нават даже на гэтай імправізаванай сцэне нашых калег, якія выйшлі з-за кратаў, вельмі рады, але шмат нашых калег і сяброў застаюцца там, і больш за тое, гэта вяртаючыся да тэмы, якая не раз падымалася на гэтай канферэнцыі, што затрыманне іх, арышты іх, судовыя прысуды выносіліся ўжо пасля гэтых хваляў вызвалення. І на пачатку года, напрыклад, з розніцай у адзін дзень былі асуджаны Андрей Пакаленко, Владимир Янукевич, Павел Добровольскі на тэрмін ад 9 до 14 гадоў пазбаўлення волі. І вось гэта, я лічу, мы абавязаны памятаць аб гэтым і пра журналістаў, і наогул пра беларускіх палітзняволеных. Але і тыя, хто Але і тыя, хто выехаў, змог выехаць з краіны, і ці каго выслалі прымусова, яны таксама не могуць адчуваць сябе ў бяспецы. У нас зараз каля 100 журналістаў абвешчаны ў міжнародны розыск. Гэта значыць, што супраць іх узбуджаны крымінальныя справы. Наогул, дарэчы, каля 6000 беларусаў знаходзяцца ў гэтым міжнародным розыску. Нашы калегі сустракаюцца з трансгранічным пераследам, пра які таксама шмат ужо размаўлялі сёння. Гэта і арышты маёмасці, гэта і візіты КГБ, ГУБАЗіКа да сваякоў тых, хто змог выехаць з краіны. Толькі за апошнія тыдні мы даведаліся пра 15 такіх выпадкаў, калі да журналістаў, да сваякоў журналістаў прыходзілі ці то з ператрусамі, ці то з размовай, ці нават спрабавалі ўзяць генетычны матэрыял. І хаця гэта не прадугледжана заканадаўствам. І гэта толькі тое, што мы ведаем, бо гэта ўсё застаецца у цені. Людзі ўжо проста баяцца распавядаць пра тое, што адбываецца, а калі распавядаюць, то пад умовай, што мы не будзем гэтую інфармацыю публічна друкаваць, і мы толькі гэтыя лічбы можам агучваць так абагульнённа. Ну і, канешне, вялікая такая праблема, з якой сутыкаюцца медыя, і гэта праблема прымянення супраць экстрэмісцкага заканадаўства супраць і медыяў, і супраць аўдыторыі медыяў. Таксама пра гэта ўжо казалі, і зноў мы бачым, што гэта адбываецца кожны дзень. Амаль усе вядомыя беларускія медыа і Беларуская асацыяцыя журналістаў прызнаныя экстрэмісцкімі фармаваннямі. Колькасць экстрэмісцкіх матэрыялаў ужо нават цяжка і назваць. Недавно экстрэмісцкім матэрыялам быў назван сайт Еўраньюз, які ўжо раней быў, трансляцыя якога ў Беларусі была прыпынята, а зараз гэта ўжо стаў экстрэмісцкім матэрыялам. Гэта ўсё вымушае нашых меды выкарыстоўваць, ну, розныя варыянты выйсця, але я думаю, што мае калегі лепш пра гэта распавядуць. Я просто хочу скончыць свой кароткі уступ тым, што мы бачым, з якім ціскам сустракаюцца журналісты, стукаецца медыаарганізацыі, але ж ціснуць можна толькі на тое, што аказвае супраціў. І сам памер гэтага ціску паказвае устойлівасць беларускага медыасектара і які, дарэчы, такое дастаткова выбітная рэч, выжываюць не паасобку. Беларускі медыасектар высока кансалідаваны, каардынуе сваю дзейнасць, і гэта дазваляе нам трымацца. А як мы трымаемся, я думаю, мае калегі распавядуць надалей. Дзякуй. Павлюк, продолжим с вами. Что у нас получается, как у сектора? Удается ли нам достигать той самой аудитории, общения с которой криминализовано, запрещено технически, максимально ограничено и усложнено? Какие тенденции, как мы держимся? Дзякуй вялікі. Ну, я бы хотел показать невялічкую прэзентацыю на гэты конт. Што, адказваючы на пытанне, умовы, которые агучыў Андрэй, яны канстанта, мы ведаем пра іх, але медыа не складаюць рукі, і мы бачым прыклады таго, якім чынам медыа і дасягаюць аўдыторыі, і пры гэтым яны працуюць для беларускай аўдыторыі. І важны момант: беларускія незалежныя СМІ сёння найперш знаходзяцца за межамі Беларусі, але пры гэтым яны працуюць для беларускай аўдыторыі, і таму гэта важна, ці застаюцца яны медыа для Беларусі. І свой адказ я паспрабую пабудаваць на трох тэзісах, на трох частках. Першае, ці захоўваюць яны доступ да людзей унутры краіны. Другое, ці застаюцца яны уплывовымі для Беларусі, ці ўплываюць яны на парадак дня ў Беларусі, на прыняцце рашэнняў, і ці застаецца Беларусь у цэнтры, у фокусе іх увагі, беларусацэнтрычнасць беларускіх СМІ. Калі ласка, наступны слайд. Моя прэзентацыя пабудавана на даследаваннях трох падраздзяленняў прэс-клуба Беларусі. Гэта Медиалаб сацыялогія, Теххаб медиаметрия і Медиа IQ, мы займаліся ацэнкамі кантэнту. Што мы бачым тут? Теххаб аўтаматычна збірае дадзенае медыаспажыванне 13 рэдакцый, которые на гэта пагадзіліся. А на жаль, па ўмовах нашай працы з гэтымі рэдакцыямі мы не можам назваць бренды, але гэта я мушу засведчыць, што это тыя бренды, якія ствараюць значную частку, фактычна асноўную львіную долю беларускага кантэнту незалежнага. Нягледзячы на блакіроўкі, незалежныя медыа захоўваюць масавы ахоп унутры Беларусі. Гэта аналітыка 13 рэдакцый. Вот яна па платформах, калі паглядзець, то мы бачым, аўдыторыя незалежных СМІ для гэтай платформы: усе карыстальнікі платформы шэранькая і больш цёмная аўдыторыя незалежных СМІ. І мы бачым, што у тиктоку 79%, на Ютубе 39,5, але на Ютубе мы бачым іншыя яшчэ канкурэнцыю і гэтак далей. Інстаграм высокая і гэтак далей. І самыя маленькія у нас атрымліваецца, ну, адно з самых маленькіх у сайтаў, але па сайтах мы просто маем менш інфармацыі, якую можна матэматычна так падлічыць, бо ёсць VPN, і таму мы не можам доказна сцвярджаць. Разам з тым, лічбы розных платформ, конечно, складаць нельга, але разам яны абвяргаюць тэзіс пра тое, што рэдакцыі страцілі сувязь з аўдыторыяй. Наступны слайд, калі ласка. Ой. О, дзякуй. Больш за тое, кантакт не проста захаваўся, ён вырас. Тут ёсць дадзеныя параўнанне восень 24 года і восень 25 года. Мы бачым, як вырасла колькасць праглядаў за гэты перыяд. Это плюс 168 мільёнаў. Галоўны драйвер — кароткія відэа. Можна паглядзець, на якіх платформах найбольш яны выраслі: YouTube Shorts, Reels в Instagram і гэтак далей. Рэдакцыі своечасова адаптаваліся да таго, што можна працаваць з кароткімі відэа, і алгарытмы у значнай ступені абыходзяць тое значнае абмежаванне, якое накладаюць на нас беларускія рэпрэсіўныя органы. Можна не падпісвацца на гэты аккаунт, але вот эти кароткія відэа, яны трапляюць у прапановы ў тым ліку. Наступны слайд. А як это ўдаецца тэхнічна? Праз дэцэнтралізацыю. Вось глядзіце, ну, 13 редакцый — это не все редакции, але это тыя, па якіх мы маем інфармацыю. Вот 13 редакцый маюць 133 аккаунты і працуюць на шасці платформах. І сярод гэтых аккаунтаў ёсць тры тыпы каналаў. Асноўныя брэндаваныя, гэта тыя, якія мы можам памацаць з дапамогай сацыялогіі. Гэта ёсць небрэндаваныя каналы, у некаторых редакцыях, ну, больш за 10, у некаторых меней. Ёсць резервовыя паралельныя аккаунты, которые, может быть, мала задзейнічаны, мала працуюць, але разам з тым яны таксама ёсць, і ў сітуацыі, калі нешта адбываецца з асноўным аккаунту, яго блакіруюць, нешта з ім адбываецца, яно таксама ўключаецца ў дзеянне. Наступны слайд. 31,9% гэта тое колькасць насельніцтва ва ўзросце 18-65 гадоў, якія дэкларуюць кантакт з незалежнымі СМІ. Гэта раней у нас была медиаметрия, то бок тое, што мы збіралі з дапамогай аднаго спосаба збору інфармацыі. Тут гэта інфармацыя, якую сабралі сацыолагі. Гэта было онлайн-апытанне гарадскога насельніцтва. Тут менш прадстаўлены людзі ва ўзросце, і калі б мы маглі атрымаць яшчэ больш узроставую аўдыторыю, напэўна, это трошкі бы перакуліла бы у пэўны бок гэтую лічбу, але тым не менш 31,9% прызналіся, што маюць так ці інакш кантакт з незалежнымі СМІ. І гэта пры тым, што ёсць рэпрэсіі за то, што спажываецца кантэнт экстрэмісцкі. Давайте далей. Важная характарыстыка. Спажыўцы незалежных СМІ лепш інфармаваныя аказаліся, і мы это бачым не толькі па вось гэтых названых на слайдзе пытаннях, але і па іншых пытаннях, але тут просто это найбольш яскрава. Найбольш інфармаваныя у тых. Жыццёва важных, можа быць, пытаннях, якія не пакрываюць дзяржаўныя СМІ. І гэта разыходжанне, як у часы Савецкага Саюза можна было ацэньваць спажыванне замежных галасоў, ці ведаюць людзі пра пэўную праблему, пра пэўную падзею. Роўна так жа мы фіксуем і бачым, што разрыў ёсць, і гэты разрыў паказваць, што людзі ўсё ж такі маюць эту інфармацыю. Канешне, яны не абавязкова чыталі пэўныя сайты ці глядзелі пэўны YouTube канал, але да іх эта інфармацыя дайшла, значит, эти каналы працуюць не впустую. Давайте далей. Уплыў бачны і ў знешнепалітычных установках. Вось праеўрапейскай арыентацыі выразна менавіта ў аўдыторыі незалежных СМІ. Тут бачна, што ўсе рэспандэнты вот на сённяшні момант, тыя, каго ахапілі, было всяго толькі 11%, а ў незалежных СМІ лаяльная аўдыторыя 67%. І гэта паказвае, што гэта аўдыторыя ўжо мае пэўнае перакананне і яна карыстаецца незалежнымі СМІ і для того, каб атрымаць інфармацыю, і для того, каб падтрымаць тую карціну свету, тое, што лічыць правільным у сваёй галаве. Так, самы моцны маркер медыйнага ўплыву — стаўленне да вайны. Сярод лаяльнай аўдыторыі незалежных медіа 92% не падтрымліваюць яе. Там насамрэч ёсць лічбы, хутчэй не падтрымліваюць і так далее, это все в суме складаецца. А лаяльная аўдыторыя дзяржаўных медыа, наадварот, люстэркава, 67% падтрымліваюць. То бок мы бачым, што гэта не значит, што есть прычынная сувязь, але ёсць вельмі вялікая карэляцыя. І тут можна казаць, што это ўзаемападтрымліваецца, бо з аднаго боку людзі выбіраюць такія СМІ, которые ім трэба, а з другого боку гэтыя СМІ падтрымліваюць гэтыя перакананні. Далей. Так, для ядра. Чым трымаецца гэты ўплыў? Даверам. Для ядра аўдыторыі незалежных СМІ галоўны крытэрый навіны не хуткасці, не тэма, а тое, што іх апублікавала медыа, якому яны давяраюць. То бок медыа тут працуюць як называется, той, хто стаіць на браме, прапускае тыя навіны, якія патрэбны людзям, і людзі хочуць, каб эти навіны былі правераныя. Аўдыторыя з высокай медыаактыўнасцю, для яе давер важнейшы за выпадковы кантакт, і гэта падводзіць да ключавой ідэі: ахоп — гэта не тое самае, што ўплыў. Можа быць, давайте перайдзем на наступного сайта, можа быць, ахоп у некаторых дзяржаўных медыа, того ж самого тэлебачання, вельмі высокі, але это не значит, што ім давяраюць і што іх інфармацыяй карыстаюцца, акрамя, может быть, прагнозу надвор'я, для таго, каб прымаць важнае для сябе рашэнне. Яшчэ сацыялогіі. Так, яшчэ адзін кантакт у успрыманні прапаганды. Ну, тут важно звярнуць увагу, што это рэспандэнты адказвалі, это не значит, што мы памерылі это з дапамогай контент-аналіза, ці сапраўды там была прапаганда, это ацэнкі рэспандэнтаў, але тым не менш важна тое, што яны бачаць у дзяржаўных СМІ і ў сацыяльных сетках прысутнасць прапаганды. У незалежных і недзяржаўных медыа значна меней, на Ютубе і гэтак далей. Што гэта значыць для нас? Это значыць, ну, не просто з пункту гледжання таго, ёсць ці няма прапаганды, это значыць, што на гэтых пляцоўках людзі гатовыя крытычна нешта ўспрымаць і ведаюць, што там можа быць хлусня, можа быць маніпуляцыя. Ну і разам з тым, чым бліжэй чалавек да незалежных медыа, тым больш крытычная ацэнка. Так, давайте далей. Вось я про гэта хотел сказаць. Чым бліжэй беларус да лаяльнай аўдыторыі незалежных медыа, тым больш крытычная ацэнка, 93%. А калі браць лаяльную аўдыторыю дзяржСМІ, ну, тут ужо натуральна толькі 4% лічаць, што Беларусь рухаецца не ў тым накірунку. Далей. Беларуская павестка. Рэдакцыі працуюць звонку, але тэматычна застаюцца ў Беларусі. Доля кантэнту пра Беларусь і беларусаў даволі высокая, есть 71%, ёсць 96%. Гэта высокі паказчык, і ён сведчыць пра тое, што калі мы задумваемся, для каго працуюць гэтыя СМІ, то ёсць адказ: яны працуюць для тых, каму трэба беларуская павестка, каму трэба навіны ў Беларусі. Наступны, так, дзякуй. Ад установак да рэальных рашэнняў. Мы у гэтым годзе правялі такое пілотнае даследаванне, ці Можна сабраць інфармацыю пра тое, што словы ў беларускіх СМІ паўплывалі на рэальныя дзеянні ў рэальным свеце. Ну, гэта такое цікавае і яшчэ не завершанае даследаванне. Я дзелюся з вами просто нейкімі назіраннямі. Ёсць, мы прапанавалі тры ўзроўні ўспрыняцця: мікраўзровень, калі мяняецца штосьці ў жыцці чалавека, мезаўзровень і макраўзровень. На мікраўзроўні вельмі шмат ёсць таго, што удалося выратаваць маршрут, который маглі закрыць, зрабіць вядомым нейкі план перабудовы ў горадзе і гэтак далей, гэтак далей. Выратаваны раман Маркеса «Восень патрыарха», пра якую раптам сталі расказваць, што вот трэба яго купіць, інакш наклад будзе знішчаны. Гісторыя пра дом брэсцкага бусла, якую падхапілі адразу некалькі СМІ, і урэшце рэшт праблема была вырашана з тым, што гэты дом не знішчаны, далі новае размяшчэнне яму, і ён існуе. Самы складаны і найбольш дыскусійны, у тым ліку нашым цехавым асяродку, ўзровень — макраўзровень. І калі, напрыклад, Беларускі даследавальніцкі цэнтр зрабіў уклад у доказную базу для 20 пакета санкцый у адносінах да рэжыма Лукашэнкі, то гэта мы можам улічыць. А ў іншых сітуацыях мы кажам: магчыма ўклад і гэтак далей, але разам з тым ён ёсць. Ось пасля публікацыі аказваецца, што нейкі медыцынскі прэпарат выбіраецца з выкарыстання, калі ён аказаўся, як палічылі, небяспечным. Ну і ўвогуле павесткі дня трымаецца гісторыя з кампанія за вызваленне зняволеных журналістаў. Гэта таксама уклад медыасупольнасці. Ну, не толькі журналістаў, это я просто прывёў некаторыя прыклады, якія трапіліся мне у вока. Насамрэч мы запісалі десяткі гэтых прыкладаў, і некаторыя з іх паказваюць, што уплыў бывае нават праз паўгода, праз год публікацыя адгукаецца тым, што да пэўнага нямецкага прадпрымальніка раптам прыходзіць падаткавая, дайшла чарга праверыць, ці сапраўды ягоная дзейнасць у Беларусі абкладалася падаткамі і гэтак далей. Гэта гісторыя пра працу зняволеных на Цыбулька, да, так, Reform Цыбулька News, Бел, калегі, так, да. Reform News, так. Вось, і да выснову, апошні слайд. Мы убачылі, што незалежныя медыа выгнанні робяць тры рэчы адначасова. Яны захоўваюць сувязь, мільёны карыстальнікаў унутры краіны, брандаваныя каналы дасягаюць не менш 31,9% гарадской аўдыторыі, а, ну, мы просто по-іншаму не маглі памераць, а кантэнт застаецца беларускім. Другое, фарміруюць парадак дня і мяняюць рэальнае жыццё. І трэцяе, уплываюць на светапогляд, і мы можам казаць, што аўдыторыя незалежных СМІ лепш інфармаваная, больш крытычна ставіцца да таго, што адбываецца в Беларусі, і не падтрымлівае вайну. Рэдакцыі знаходзяцца за межамі краіны, але застаюцца медыямі для Беларусі, таму падтрымка сектара гэта не нешта такое рамантычнае, гэта інвестыцыі ў доступ беларусаў да інфармацыі, у супрацьдзеянні прапагандзе і уклад у інфармацыйную бяспеку рэгіёна, і гэта досыць важная тэма. Дзякуй. Спасибо, Павлюк. Катя, после стольких лет в условиях несвободы и небезопасности возвращаться в профессию, возвращаться в паблик очень сложно, да? Ты снова становишься объектом обсуждения, критики, давления и здесь, в комьюнити, и, естественно, в Беларуси, особенно когда там остаются близкие люди. При этом ты возвращаешься в профессию, ты снова ищешь связь с аудиторией, пытаешься понять, что ее волнует, как изменилась она, как изменилась ты. Расскажи нам про свой опыт, который исключительно важен и уникален. Цяпер чуваць мяне добра, так? Цудоўна. Так, сапраўды, гэта мне вельмі падабаецца назва. Сённяшняй панелі зрабіць немагчымае, бо гэта сапраўды падаецца вельмі складаным, але я б не сказала, што гэта немагчыма. Зрабіць немагчымае. Увогуле пад гэтымі словамі за апошнія 6 год мы ў розныя перыяды разумелі розныя рэчы. Праўда? Напрыклад, летам і восенню 20, калі мы, я і мае калегі працавалі на вуліцах, для нас было немагчыма не пайсці туды і не паказаць, што адбываецца. І гэты выклік мы прынялі, і я лічу, што мы яго прынялі годна. Мы рызыкавалі не толькі сваёй свабодай, але і здароўем, і жыццём, і таксама бяспекай сваіх сем'яў. Я думаю, што усім, як ты кажаш, цяпер крытыка можа быць так у кам'юніці. Я думаю, што тым ахвотным пакрытыкаваць, хаця я, канешне, толькі за канструктыўную крытыку. Ну, разам з тым, я думаю, што варта памятаць, праз што мы з калегамі прайшлі. Не хачу прагучаць занадта ўзвышана, бо і ў тыя дні, і пазней мы лічылі, што проста сумленна робім сваю справу, і мы яе рабілі. Але самыя важныя рэчы хіба так і адбываюцца. Ты робіш штодзённую руціну, не паспеў аглянуцца, а ты ўжо ў гісторыі. І гэта накладае сваю адказнасць, праўда? У першай палове 20-х, калі я сядзела ў турме, тут мы сутыкнуліся з новай змрочнай рэальнасцю. Для часткі калег гэта быў пераслед і доўгія гады ў турме, а для рэдакцыі беларускіх медыяў гэта быў пачатак працы ў выгнанні, шмат для каго фактычна з нуля. Бо не толькі свае жыцці і свой дабрабыт, стабільнасць людзі спрабавалі неяк уладкаваць, але і пачаць адначасова працаваць, каб гэта праца не спынялася ні на дзень. Я хачу сказаць вялікі дзякуй беларускім медыям за іх плён і адданасць усе гэтыя гады. Дзякуй, што вы не давалі забыць міжнароднай супольнасці пра беларускіх палітвязняў. І дзякуй, што захаваліся. Я хачу нагадаць, што сёння за кратамі у Беларусі перабываюць больш за 20 прадстаўнікоў медыа, як ужо казаў раней Андрэй, але я сваім абавязкам лічу яшчэ раз нагадаць шаноўнаму спадарству, што гэтыя людзі проста цяпер чакаюць на вызваленне штодня. І я ведаю, як гэта, калі ты спрабуеш нейкія кавалкі інфармацыі дробныя з дзяржаўных медыяў, з прапаганды, з ТБ, якое дасяжнае там у калоніі, для сябе здабыць, і як ты па гэтых сігналах потым арыентуешся і чакаеш, калі будзе, напрыклад, наступны візіт спадара Коула, калі варта чакаць вызваленняў, потым гэта ўсё абмяркоўваецца з калежанкамі. Вось тут у зале ёсць мае сяброўкі па калоніі і ўвогуле па жыцці цяпер, але не дадуць схлусіць, што сапраўды так было. І гэта атмасфера чакання штодня. Я хачу проста, каб мы разумелі, што пакуль мы тут на канферэнцыі, гэтыя людзі, ну якая гадзіна? 14:41, гэта што ў нас? Вывад з фабрыкі, проста вось, ну, у гэты час. Гэтыя людзі былі кінутыя ў турму, бо рабілі сваю працу не проста добра, а выдатна. Прайшло столькі часу з нашых стрымаў, артыкулаў, фотарэпартажаў, але сёння ўлады баяцца па-ранейшаму Людмілу Чэкіну, Дзяніса Івашына, Андрэя Аляксандрава, Паўла Дабравольскага і Ігара Ільяша і іншых. Нават пасля турмы, прымусовага выдварэння з краіны яны не перастаюць ціснуць на былых палітзняволеных журналістаў, працягваюць так званыя транснацыянальныя рэпрэсіі, то бок пераследуюць нашыя сем'і, прыходзяць з ператрусамі ды заводзяць новыя крымінальныя справы супраць беларускіх журналістаў. Гэта кажа пра тое, што яны баяліся нас тады і яны баяцца нас дагэтуль, уявіце сабе. Колькі выклікаў чакае нас наперадзе, ці зможам мы вярнуцца працаваць у Беларусь, калі гэтая ўлада аслабне або ўжо пры іншай, ці не будзем мы чужымі для нашых гледачоў і чытачоў. Я мяркую, што асноўная частка будучых сіл, якія пачнуць адбудоўваць новую свабодную Беларусь, знаходзіцца сёння якраз там, унутры краіны. Гэта вельмі добра, што мы тут Сабраліся, мы ўсе цудоўныя, інтэлігентныя людзі і спецыялісты сваёй справы, але я лічу, што частка, значная частка гэтых сіл застаецца па-ранейшаму там, зацішаная, з закрытым ртом, але яна ёсць. Не падпісваючыся з ананімных акаўнтаў праз VPN, але ўсцяж людзі глядзяць і чытаюць нас, нягледзячы на пагрозы. Я вызвалілася ў сакавіку гэтага года. З пачатку тыдня я афіцыйна працую на тэлеканале «Белсат». Каля 80% аўдыторыі, дзякуй вялікі. Каля 80% аўдыторыі тэлеканалу глядзяць нас з Беларусі. І калі я даведалася пра гэта, то у мяне проста перахапіла дыханне ад пачуцця сваёй адказнасці перад імі і за них. Гэта нашыя людзі, якіх мы не можам пакінуць і ніколі не пакінем. Галоўным маральна-этычным пытаннем для мяне сёння ёсць іх бяспека. Не вельмі я яшчэ дасведчаная ў розных тэхнічных асаблівасцях, якія з'явіліся за гэты час, але я прывяду яскравы практычны прыклад, што рабіць, калі мы, напрыклад, вось давайте уявім, хто працуе ў рэдакцыях, разумее, мы маем умоўна кадры падзення дрону, які чалавек, напрыклад, зняў і выклаў у сацыяльныя сеткі або даслаўна ў простую рэдакцыю. Па мясцовасці, якая трапляе ў кадр, часта вельмі лёгка вызначыць лакацыю, то бок лёгка зразумець, дзе гэта здымалася і хто здымаў. Ці мусім мы гэта публікаваць? Ну, відавочна, так, бо гэта мае грамадскую значнасць. Ці небяспечна гэта для чалавека? Так, канешне. Я ў такой сітуацыі хіба заблюрыла б ваколіцы, каб немагчыма было зразумець ні фрагмент дома, ні двор, ні штосьці, што б выдала гэтага чалавека, паказала б проста, напрыклад, пралёт дрона ў небе. Я думаю, што мы будзем вучыцца яшчэ больш, бо з падобнымі кейсамі будзем сутыкацца часцей у бліжэйшай будучыні, на жаль, мне так здаецца. Гэта ж тычыць і працы з крыніцамі. Я прапанавала змяняць голас чалавека, напрыклад, які каментуе штосьці з Беларусі заўжды, нават калі гэта чыноўнік або прадстаўнік дзяржаўнага прадпрыемства, якому мы прадстаўляемся нейкім іншым. Лічу, што мы не маем права ставіць пад пагрозу гэтых людзей, нават тых, хто нам не вельмі падабаецца, бо мы лепшыя за тых, хто хацеў нас знішчыць. Было б вельмі карысна, калі б з улікам новых геапалітычных рэаліяў складаўся і удасканальваўся пратакол паводзінаў журналіста, універсальны для рэдакцый у выгнанні. Думаю, што мы маем дастаткова медыаэкспертаў, экспертаў па бяспецы, якія маглі б папрацаваць над такім дакументам або прыкладаннем. Нестандартны кодэкс этыкі не з падручніка, а прыстасаваны менавіта да сённяшніх рэаліяў, у якіх працуюць менавіта беларускія медыа за мяжой. Наступны выклік перад медыямі, які я бачу сёння, гэта, безумоўна, фінансаванне. Гэтая праблема у розныя часы была па-рознаму вострая, але мы заўжды удзячныя міжнародным партнёрам, якія падтрымліваюць беларускую журналістыку. Аднак я думаю, што ў нас тут магло б быць больш цікавых новых медыяпраектаў, куды ахвотна ішлі працаваць маладыя журналісты. Гэта тыя, чые юнацтва, маладосць праходзяць ужо ў эміграцыі. І такім чынам стваралася б школа журналістыкі новай, маладой. І гэта тыя людзі, якія потым будуць працаваць на радзіме. І, падтрымліваючы беларускія медыа, вы інвестуеце ў будучыню такой Беларусі, якая будзе пачувацца сябе сапраўды роўна і не таксічнай у сямі еўрапейскіх краінаў. Не супярэчыць, а дапаўняе папярэдні тэзіс тое, што беларускай медыясупольнасці ўжо сёння варта думаць, як стварыць жыццяздольныя медыяпраекты, якія маглі б зарабляць і манетызаваць свой кантэнт. Гэта рабіць і трэба, і можна, і варта пра гэта думаць ужо цяпер. Канешне, цяпер большасць мае датацыйную падтрымку, і гэта не супярэчыць ніякім чынам, але, канешне, у будучыні ў Беларусі гэтыя праекты мусяць быць, і пра гэта варта думаць ужо сёння. Дзень 9 жніўня, як гэта было? Я пайшла на працу і мне здаецца, што не вярнулася дагэтуль, і гэта можа быць праблемай, бо мне не хацелася б назаўжды застацца ў 20-м, і я думаю, што гэта моцна перашкаджала б майму развіццю, маёй прафесійным якасцям. Але таксама вы разумееце, як цяжка гэта пераадолець. Я ніколі не забуду тую атмасферу, у якой мы працавалі 9 жніўня, і я ні аб чым не шкадую. Я лічу, што вось менавіта ў тыя часы я, наша каманда Белсата працавала максімальна якасна, і мне не сорамна ні за адно слово, сказанае ў эфіры. Аднак ведаеце, дарагія калегі, што насамрэч зрабіць не што такое зрабіць немагчымае сёння? Гэта не пайсці і не вярнуцца, а пайсці і вярнуцца да Беларусі, да сваёй аўдыторыі, да свабоднай журналістыкі. Вялікі дзякуй. Спасибо, Катя. Знаете, есть одно общее между журналистами и медиками – это некоторый здоровый цинизм. Да? В условиях ограниченных ресурсов нам надо исключительно эффективно их использовать. Да? Это то, о чем говорил Павлюк, это охват, это влияние и, да, это жесткие бюджетные ограничения. Степан, про эффективность. Да, дзякуй яшчэ раз вялікі ўсім спікерам. Я не буду паўтарацца тэзісна, паспрабую крыху новых тэзісаў тут дадаць, бо ўсё, што было сказана, гэта сапраўды так і ёсць. Адзінае, з чым зараз трэба пагадзіцца, хіба што ўсім, я бачу тут шмат прадстаўнікоў розных медыа, медыаэкспертаў, што зараз наша галоўная мэта ўсё ж такі, каб інфармацыя даходзіла да беларусаў. Ну, усе з гэтым згодныя. Ну, галоўная задача беларускіх медыа. Гэта калі шалі ўзяць, то на адной чашы будзе вось гэта, а на другой як гэта рабіць і за які кошт гэта рабіць. Ну, давайте прызнаем, што падтрымка беларускіх медыа скарачаецца. Калі не скарачаецца, то застаецца на тым жа ўзроўні, але не расце. У сувязі з гэтым, ну, вось гэтыя два аспекты мы павінны прыняць як кропку каардынат і працаваць у залежнасці ад гэтага. Што я маю на ўвазе? У цяперашніх умовах, калі скарачаецца фінансаванне і няма іншых магчымасцяў яго знайсці пакуль што, трэба глядзець на эфектыўнасць кожнага медыа і вымяраць яго крыху па-іншаму. Па-іншаму гэта як? Ёсць прагляды, але ёсць не толькі прагляды. Ёсць у кожнага медыа сваё штосьці, за што можна ўхапіцца і рабіць гэта як крыніцу эфектыўнасці. Я маю на ўвазе, ёсць шмат рэгіянальных вельмі крутых медыа, брэндаваных, не брэндаваных. Яны лупяць па рэгіёнах, калі ў іх 90% з гэтага рэгіёну, увогуле супер. Ёсць расследавальніцкія медыі. Мы можам паглядзець расследавальніцкія медыі і іх эфектыўнасць: уводзяць санкцыі, рэжым баіцца, штосьці хавае ад людзей, перанакіроўвае свае рэсурсы і гэтак далей. Таксама аспект. Ёсць мас-медыі. Тут ужо патрэбныя прагляды, тут патрэбная максімальная эфектыўнасць і ахопы. Вось гэта я і маю на ўвазе, першы мой тэзіс, што ў кожнага медыа павінна быць свае, так скажем, аргументы, чаму яны павінны застацца, чаму іх павінны ўсцяж падтрымліваць і колькі каштуе, умоўна кажучы, кожны укладзены еўра, таму што, ну, на жаль, як мы сказалі на пачатку, рэсурсы абмежаваны. Гэта першае, на што варта глядзець. Другое, выйсці крыху са сваёй бурбалкі інфармацыйнай, таму што ўсе мы чытаем, ну, медыі, да якіх прызвычаіліся, заходзім з раніцы, хтосьці адкрыў адно медыа, хтосьці другое. Мы мяркуем па сабе, а людзі шукаюць інфармацыю ў розных крыніцах. Reuters Institute у чэрвені выпусціў новы рэсёрч, які пацвярджае, што зараз аўдыторыя перацякае, і вельмі вялікія медыі таксама гэтым занепакоеныя з аднаго боку, і з іншага шукаюць рашэнні, што з гэтым рабіць. Аўдыторыя перацякае у сацсеткі, у іншыя тыпы медыяў, новыя медыі, TikTok, YouTube. Тут мы можам такі прыблізны ахоп паглядзець, гэта ацэнка саміх платформаў збольшага, колькі у іх патэнцыйнай аўдыторыі з гэтай краіны. І вось TikTok самы такі упарты лідар, які дэманструе самы хуткі рост зараз. То бок гэта кароткія відэа ў асноўным. YouTube доўгія відэа, і вось на YouTube я б хацеў крыху затрымацца, таму што на мой погляд, гэта тое, што магчыма устойлівую аўдыторыю сфармаваць. То бок TikTok гэта можа быць адно крананне, сапраўды хтосьці гартае TikTok увечары, 150 рылсаў ці TikTоку прагартаў, тры рылсы гэта былі незалежныя медыа. Скрананне ёсць, але ці ёсць устойлівае ўзаемадзеянне, гэта іншае пытанне. Таму я б арыентаваўся больш на такія фарматы, якія могуць паказаць больш устойлівае ўздзеянне. І адным з такіх устойлівых уздзеянняў, напрыклад, ну, можа, хтосьці не ведаў, можа, хтосьці ўпершыню пачуе, але беларускі канал з Беларусі «Нехта Лайф» узначальвае спіс самых праглядальных рускамоўных YouTube каналаў ужо паўтары гады. Вось справа рэйтынг за ліпень, а злева за ўвесь 25 год. Мы абагналі «Дождь», мы абагналі «Ходорковский Лайф», мы все працуем у роўных умовах. Ну, дакладней, у нас рэсурсаў, канешне, паменш, чым у гэтых буйных лідараў, але мы працягваем устойліва трымаць гэтае лідарства. Навошта я гэта кажу? Да, зараз хтосьці скажа, гэта там расійская аўдыторыя. Наступны слайд, калі можна. Тое, што можна было падлічыць за ліпень, мы падлічылі. 40 мільёнаў праглядаў нашых каналаў непасрэдна з Беларусі. Гэта дзе можна падлічыць: TikTok, YouTube, Instagram, Threads. На жаль, Telegram не дае паказваць, колькі аўдыторыі менавіта зараз у Беларусі знаходзіцца па IP. Гэта без уліку VPN. Мы бачым Данія, Швецыя, Нарвегія, іншыя краіны таксама можна дадаць, але гэта тое, што без гэтага. І толькі там, дзе магчыма вызначыць геаграфію. Гэта таксама каналы найбольш эфектыўныя, якія працуюць у YouTube. У TikTok ёсць асобны рэйтынг, можна яго пазней будзе паглядзець. «Беларусь новости», гэта таксама не брендаваны праект, здаецца, аднаго з беларускіх медыяў, і NN Media Report, NN брендаваны, «Беларусь за МКАДам» і «Нехта плюс», гэта канал, які выключна тэмы Беларусі ўздымае. То бок «Нехта Лайф» гэта міжнародны, а «Нехта плюс», які ўздымае тэмы Беларусі. І зноў жа, навошта я гэта кажу? Трэба заўжды глядзець на дадзеныя, на ахопы і на устойлівасць, таму што гэта паказвае, у якім кірунку мы рухаемся і ці гэта эфектыўна тое, што мы робім, ці не. І апошні слайд: таксама усе віды, не толькі медыа, на папярэднім былі толькі медыа, гэта дадзеныя каналаў беларускіх за ліпень. На другім месцы, ну, на першым, калі не лічыць наш міжнародны «Нехта Лайф», гэта «Еўраопт». «Еўраопт» хіба закупаў шмат рэкламы, это не рэклама, это, ну, столькі відэо іх сабралі, 9,9 мільёнаў праглядаў. Слава Камісаренко пасля нашага «Нехта плюс» і «Нехта момант», таксама з беларускім, дарэчы, вядоўцам Дмітрием Танковичам. А справа шорцы. Вось шорцы, гэта сапраўды і тиктокі, тое, што сапраўды, дзе мы можам быць лідарамі, усе медыі. Трэба рабіць эфектыўны кантэнт, трэба рабіць тое, што глядзяць. І мой ну, апошні тэзіс, але мы там яшчэ падчас размовы штосьці будзем дадаваць, гэта тое, што трэба рабіць той кантэнт, за якім усё ж такі ідуць. Мы часта чуем, што людзі баяцца падпісвацца, гэта ёсць, гэта прызнаюцца экстрэмісцкімі, нават «Еўраньюз», здаецца, прызналі, так ці нядаўна старонку «Еўраньюз», самы беспристрастны ресурс. Будзе гэта працягвацца, але трэба ствараць такія праекты, на якія хочацца глядзець і на якія хочацца падпісвацца. «Нехта плюс», 50 тысяч на пачатку года мы мелі падпісантаў. Упершыню нашу беларускую рэдакцыю падтрымалі донары, упершыню за шмат гадоў, за што ім вялікі дзякуй. Мы ўпісвалі, шчыра кажучы, упершыню скажу, упісвалі там, ну, плюс 1500 падпісантаў будзе, потому что люди боятся подписываться. За паўгады гэты канал мы змаглі толькі на беларускіх тэмах, падкрэслю. Там Лукашенко, магчымыя напады на Беларусь, усе тэмы, якія цікавяць людзей. Толькі за паўгады мы змаглі гэты канал развіць до 100 тысяч падпісантаў і нядаўна падалі заявку на срэбраную кнопку, гузік ад Ютуба. Але гэта заслуга ўсіх, таму што мы карыстаемся матэрыяламі, у тым ліку беларускіх медыа. То бок я вяртаюся да пачатку размовы, што мы ўсе ёсць супольнасць, кам'юніці, і каб кожны ў сваёй, як кажуць, галіне быў лепшым і мы працягвалі камунікаваць і супрацоўнічаць. Дзякуй. Спасибо, Степан. Мы переходим постепенно к вопросам. Пока желающие выстраиваются, готовятся и так далее, воспользуюсь своим правом модератора. Небольшой вопрос к Андрею. Андрей, Возможен ли для белорусских сидельцев, журналистов какой-то отдельный трек, отдельный пуш? Потому что, насколько мы понимаем, это личная обида, личная месть. Никто из них не вышел, никто из нас не вышел, ну вот просто случайно там, потому что там вот надо было отпустить там 20 женщин условно. Да? Журналисты будут последними, кто выйдет без всякого дополнительного влияния. Возможен ли какой-то отдельный запрос, отдельный трек для наших коллег? Я для сябе неяк вырашыў, што на ўсіх міжнародных канферэнцыях, сустрэчах я мушу казаць пра тры рэчы. Першае — гэта Беларусь, другое — гэта беларускі медыа і трэцяе — это беларускія палітвязні, у тым ліку журналісты палітвязні. Я думаю, што мы можам, мусім узгадваць пра нашых калег, але я не думаю ўсё ж такі, што гэта будзе асобны трэк. Самае галоўнае зараз, каб выйшлі на волю тыя, хто знаходзіцца ў дрэнным фізічным стане, і гэта тычыцца і журналістаў, і не толькі журналістаў. Ну і, конечно, каб гэты працэс ён працягваўся. Спасибо. Вот я вижу, уже очередь выстраивается. Елизавета Прокопчык, фракцыя «Наступ». У мяне такое пытанне просто ад таго, што мне, напэўна, не хапіла з прэзентацый. Ці ёсць у нас нейкая статыстыка, наколькі агулам VPN-сервісы папулярныя ў Беларусі? Таму што там я зараз пасядзела, просто паглядзела нешта вось на гэты конт, і быццам бы не вельмі папулярныя. То бок там пасля 20-го года быццам бы беларусы перасталі карыстацца VPN-сервісамі, пры гэтым усе пытанні з замедленнем Ютуба, гэта ўсё ж такі нас кранаецца, наколькі я разумею, там стасуючыся з людзьмі з Беларусі. Па-другое, ну, таксама падобнае пытанне: ці ёсць у нас ўсё ж такі перацягванне аўдыторыі, напрыклад, з Ютуба альбо з тыктока на ВК відэа, як гэта адбываецца ў Расеі, там з дапамогай нейкіх дзіўных вось гэтых разважальных кантэнтаў, ці гэта на аўдыторыю Беларусі ўсё ж такі ніяк не ўплывае? Дзякую. Ну, ёсць сацыялогія па выкарыстанні VPN ў Беларусі. Я зараз просто не хочу уводзіць у зман, не памятаю лічбу, але лічба не такая уже і малая. Просто зараз это не той сервис, который вельмі-вельмі модны, бо в Беларусі не замедляюць YouTube, як это робяць в России. Таму няма такой страшнай патрэбы. Хутчэй патрэба ёсць у тых, хто хоча абараніць сябе ад таго, каб яго не пабачылі, што ён карыстаецца экстрэмісцкімі каналамі і гэтак далей. Наконт перацягвання тут мне цяжка сказаць, бо у прынцыпе вот такого конкретно даследавання я не бачыў. Ёсць назіранні розных медиа-менеджераў на гэты конт, але вот менавіта як даследаваныя лічбы такія вот я не могу сказаць. Спасибо. Артем. Артем Брухан, спікер Каардынацыйнай рады. Ну, па-першае, вялікі дзякуй за тую інфармацыю, за тую працу, якую вы робіце. Гэтыя лічбы, якія пабачыў, яны ўражваюць. Пасля 6 год таго, што адбываецца, пасля таго, што ўсе рэдакцыі выціснуты з краіны, гэта проста вам за гэта вялікі дзякуй. Ну, а маё пытанне наступнае. Наколькі, па вашай ацэнке, YouTube добрых русских, хороших русских і іншыя каналы ўплываюць таксама на медыяпрастору унутры краіны? Наколькі яны ці больш, ці менш, вось, ці ёсць такія даследаванні, ці нейкая ваша на дадзены момант ацэнка? Наверное, да, Павлюк, но на самом деле они влияют еще и на наш медиасектор, перетягивая профессионалов, потому что стабильное финансирование – это, извините, стабильное финансирование. Ну, я тут згодны з Вольгай, і уплыў ёсць, ёсць сацыялагічныя даследаванні, якія паказваюць пра аўдыторыю, але у свой час на MediaIQ я паспрабаваў паразважаць на гэтую тэму. Ёсць даследаванне на амерыканскім рынку, якія паказалі, што прыход Нью-Йорк Таймс в рэгіёны привёл до таго, што людзі, якія галасавалі бы за дэмакратаў у рэгіёнах, раптам пачалі не прыходзіць на выбары. Чаму? Адбылася змена мабілізацыі людзей. Яны пачалі чытаць не пра тое, што адбываецца ў іх штаце, ў іх горадзе, яны пачалі чытаць, што адбываецца в глобальнай нацыянальнай федэральнай палітыцы для Злучаных Штатаў. Нешта падобнае у нас адбываецца і па савецкай такой інерцыі, бо значная частка, вот я бачыў, тут ёсць пытанне наконт ядра аўдыторыі незалежных медыа, яна сапраўды не такая маладая. Маладую аўдыторыю цяжэй злавіць. Яна ёсць, але яе значна меней. І яны памятаюць то, што можна чытаць маскоўскія нейкія рэчы. І другі момант: не все маскоўскія каналы зараз экстрэмісцкія. І ёсць уражанне ў часткі аўдыторыі, што мы можам нармальны кантэнт атрымаць адтуль. Але вось мы паглядзелі, была канферэнцыя, Мюнхенская канферэнцыя па бяспецы, у беларускіх медыа больш цытавалі Святлану Ціханоўскую і Александра Каманчука, а у расійскіх медыа хто быў? Ну, натуральна, там была Навальная. І адпаведна тыя людзі, якія спажываюць кантэнт «Даждзя», яны не кепскія, але яны даведаюцца, што там выступіла Навальная. А што было там беларусы рабілі, ну, пра гэта яны могуць не даведацца. Конкуренту слова. Я б яшчэ караценька дадаў тое, што мы кажам пра хорошых так званых русскіх і гэтак далей. Тут не толькі гэта датычыцца медыа. Гэта датычыцца ўсіх шоу, якія яны робяць нібыта не палітычныя, ад гадалак, астролагаў, якія там гадаюць, што Пуцін пераможа, і гэтак далей у соцсетках. Гэта ўсё больш шырокі пласт. Расія, здаецца, пад 4 мільёны долараў на год толькі вылучае з дзяржаўнага бюджэту пад медыа і свае проксі там каналы вось гэтыя. А у нас колькі там на год на ўсе беларускія медыа? 16 ці 15 мільёнаў, калі я не памыляюся. Таму тут розніца ёсць, і я б нават не глядзеў толькі вось на гэтыя і хороших, і плохих русских, і Хадаркоўскіх, і «Даждзей», і Салаўёвых, і Скабеевых, а агулам паглядзеў, якія шоу робяцца. Калі паглядзець Google аналітика, тренды, нам увогуле патрэбная сацыялогія сапраўдная, то бок не тысяча апытаных, прабачце, у інтэрнэце, але, ну, сапраўдная. Я не кажу пра абзвон, зараз гэта небяспечна, але ёсць іншыя методыкі, як у аўтарытарных краінах гэта робіцца, каб паглядзець, што сапраўды людзі глядзяць. Бо, ну, пакуль што, дзякуй Богу, гэта не палітычнае шоу, але ў гэтых шоу, якія яны глядзяць, можа палітыка раптам з'явіцца. Дзякуй. Да, следующий, пожалуйста. Добрый день, Тарас Тарналицкий, журналист. Хотел бы запытацца, что вы думаете наконт такой проблемы, як кадравы голад для беларускіх медыа. І ўвогуле мне падаецца асабіста, я ні на што не спасылаюся, што зараз незалежныя медыа, большасць з якіх прызнаныя экстрэмісцкімі, трапілі вось у так званы кадравы тупік, таму што зараз фактычна новыя людзі у сферу, ну, мне так падаецца, не прыходзіць. Можа, у вас ёсць іншы досвед, вы можете падзяліцца і развеяць гэтыя сумневы. Плюс як бы ёсць праблемы з тым, што на журфаку, таксама у БДУ няма студэнтаў, якія вучацца платна, ёсць толькі бясплатная там накіраваная адукацыя. Вось як вы бачыце выхад з гэтага тупіка? Ці магчымы ён, ці гэта будзе паступовае размыванне прафесіі, размыванне магчымасці заклікаць новых людзей у сферу, паколькі гэта і небяспечна, і мала аплочваецца, і ёсць шэраг праблемаў з гэтым. Дзякуй. Да, только по большой любви можно оказаться в этой сфере сейчас. Андрей. Ну так, гэта так, але тым не менш напрыканцы мінулага году і у пачатку гэтага году БАЖ і прэс-клуб зарганізавалі ў Вільнюсе і у Варшаве універсітэт па суботах. Гэта 10 субот запар людзі праходзілі тры курсы, 30 субот разам усё гэта займала, і былі, як не дзіўна, як гэта не супярэчыць і нашым абмеркаванням, шмат людзей, маладых людзей іх закончылі, была цікавосць. Але праблема тут крыху ў іншым: праблема ў тым, што гэта ўсё адбывалася ў той самы час, калі медыа вымушаны былі скарачаць свой штат і менавіта з-за прыпынення ці то спынення амерыканскага фінансавання яны мусілі пазбаўляцца нават ад тых работнікаў, якія ў іх раней працавалі, і казаць пра то, каб абнавіць штаты, узяць новых супрацоўнікаў, гэта цяжка было. І, дарэчы, яшчэ одно пытанне, звязанае і з былымі палітвязнямі: мы правадзілі апытанні, таксама людзі, журналісты вяртаюцца ў жыццё, вяртаюцца, жадаюць вярнуцца ў прафесію, і мне вельмі хацелася бы, каб это атрымалася, але таксама гэта пытанне, якое застаецца і існуе. Спасибо, Андрей. Давайте два коротких Андрей последних. пачаў адказваць на маё пытанне. Да. Ксения Луцкіна, журналіст, былая палітзняволеная. Ну, я знайшла сабе працу. Я зараз не пра каардынацыйную раду кажу, гэта не праца. Я пішу для нямецкіх медыа. Але Гэта рэальна дзякую вам усім, дзякуй БАЖу, дзякуй усім міжнародным партнёрам за тую бясконцую працу, якую вы рабілі дзеля таго, каб мы ўсе выйшлі. У нас ёсць яшчэ 21 чалавек за кратамі сёння. Я таксама асабіста адвакатую на ўсіх міжнародных пляцоўках і кажу пра тое, што яны павінны выходзіць. Але што рабіць надалей? Мы з вами ведаем былых палітзняволеных журналістаў, якія працуюць на будоўлі. І чуем часам, ну, такія рэчы, што, ну, денег нет, вы не вовремя вышли. Мы не вовремя сели. Таму давайте паспрабуем, магчыма, прапрацуем. І пры гэтым вельмі прыемна чуць ад нас, прадстаўнікоў Аб'яднанага пераходнага кабінета, пра тое, што вы, журналісты, гэта самая апекуемая катэгорыя. І дзякую вам, ну, бясконца дзякую за гэта. Давайте прыдумаем нешта для падтрымкі журналістаў, якія выходзяць. Журналісты, якія выходзяць і мелі рэдакцыі. Гэта адна гісторыя. Той же Белсат дапамагае, не ведаю, што робіць Зеркало. Да, вот Это асабіста. Алина, А што она щас рабіць расскажет. журналістам, якія выходзяць без рэдакцыі? Той же загінулы Денис Сакалоўскі, мой калега, які сядзеў са мной. Чалавек працаваў на будоўлі. Лепшы аператар на БТ і ўвогуле ў краіне. Давайте наўпрост нешта рабіць гэтым. Алина, мы можем как-то в этом помочь? Ну и вопрос, конечно, ваш. Мы як можам дапамагаем. Мы як можам дапамагаем не толькі нашым палітвязням, вяртаем на працу і дапамагаем з іншымі рэчамі, але і берем на працу звольненых некаторых прафесіяналаў. Дзякую польскаму боку, які падтрымлівае Белсат. І у нас ёсць такая магчымасць, таму што арганізацыя вялікая і мы можам гэта сабе дазволіць, але таксама ведаем, як цяжка выжываюць беларускія медыа ў гэтых умовах, як яны скарацілі штат, як шмат мы згубілі праз гэтае скарачэнне фінансавання. І паколькі у нас усё ж такі не медыа канферэнцыя, а палітычная канферэнцыя, я бы тут хацела задаць менавіта палітычнае пытанне. Я ведаю, што нашы дэмсілы робяць шмат, каб нас адвакатаваць. Я маю на ўвазе дапамогу беларускім медыа, але тым не менш гэтага недастаткова, і мы вельмі шмат праігрываем у гэтай барацьбе з расійскімі хорошымі рускімі. Уже трошкі гэта закранулі, але вось менавіта яшчэ раз хочу, каб прагучала істотна, што беларускія медыа мусяць працаваць па беларускіх тэмах, не рускія, не там нейкія іншыя, менавіта беларускія, бо толькі мы найлепей ведаем аўдыторыю, мы ведаем, як з імі працаваць, мы ведаем, як асцярожна з імі працаваць і не рабіць крыўду, бо для нас гэта істотна. Мы адчуваем гэтую адказнасць за сабой. Поэтому я хочу запытаць і папрасіць яшчэ больш палітычнага лобінгу і ад арганізацыі, як БАЖ і прэс-клуб. Я думаю, што гэтага недастаткова. Што мы можам зрабіць у наступным годзе, каб палепшыць сітуацыю з фінансаваннем? Я тут не кажу пра Белсат, я кажу пра весь сектар. Алина, Бо наша на 200% ситуация трохі іншая. поддерживаю, поднимала уже этот вопрос за освобожденную должность омбудсмена из наших тяжеловесов. Фамилию называть не буду, потому что у человека и так неприятностей пока достаточно. Это очень важно, чтобы тяжеловесы лоббировали сектор. Дякую. Наверняка есть еще желающие. Это я, извините, я. А, ну ладно, еще, окей. Да, тяжеловесы есть, может, откажут. Ну, я думаю, што намекалі Не, на у сэнсе. іншых цяжелавесаў, але ёсць важны момант. Калі мы параўноўваем расійскія медыа, якія працуюць у ліберальным кірунку, і беларускія медыа ў выгнанні, то там звычайна кажуць пра мільёны праглядаў, але не кажуць пра ахоп аўдыторыі. Бо і у іх ахоп аўдыторыі не ахоплівае Маскву і Петербург. Гэта рэчы, якія не трэба параўноўваць. Добра, што яны ёсць, добра, што яны працуюць, але не значыць, што яны мусяць замяняць нас. І гэта нам трэба навучыцца адстойваць свае пазіцыі, лабіраваць свае інтарэсы там, дзе у нас сапраўды ёсць перавагі. Ахоп аўдыторыі ў Беларусі значна большы, чым тыя 5-15% па розных даследаванняў аўдыторыі расійскіх медыа. Гэта дасягненне, якім трэба карыстацца. Але гэта не значыць, што нам трэба ляжаць на лаўрах і казаць, што так будзе, бо насамрэч людзі могуць пераходзіць на іншыя платформы і цікавіцца іншымі цікавымі рэчамі. Таму нам трэба бегчы паперад цягніка. Спасибо, коллеги, почти уложились. Дзякуем. Дзякуй, Вользе дзякуй. Лойце. Все супер, дзякуй вялікі, Ольга Лойка, мадэратаркі гэтай панелі. Дзякуй усім. Не разыходзімся, бо зараз яшчэ будуць і прамовы, і узнагароды, і нават зараз мы каго-небудзь з вас узнагародзім. Глядзіце, што у меня ёсць. Санкцыонка, запрашонка нават. У нас тут ёсць грыльяж у шакаладзе, і нам далі з Віталём разыграць. За что? Разыграць Каму? адзін аднаго. Ну, давай так. Нам сказали самым актыўным удзельнікам канферэнцыі. Мы, конечно, прапанавалі самі Віталій, Марына вельмі актыўна удзельнічалі ў канферэнцыі, але ж сказалі, што карупцыя не падабаецца ім, гэтая карупцыя, зразумееце? Ну, каму б спадабалася? Толькі Тым, нам. хто зарабляе на ёй, Віталій, спадабалася. Так, слухайте, у нас былі тут удзельнікі, конечно, у чацікі трох слоноў, але мне падаецца, там усе ананімныя і ніхто не прызнаецца. Так, але мы бачылі вельмі актыўных удзельнікаў канферэнцыі, якія часта задавалі пытанні. Ці у вас ёсць прапановы, хто з удзельнікаў нашай канферэнцыі, якія задавалі пытанне, ну вось ці сёння, ці учора быў, ці была, вось хто вершы пісаў, але гэта было ў чацікі. Ці чалавек, які пісаў вершы ў чацікі, у нас зараз з намі ў зале? Сур'ёзна? Сергей, у вас быў шанец. Сергей, у вас быў шанец зараз. Ну, калі не, то можа, вы нам падтрымаеце нашу гульню, і вось ваша прапанова, хто з удзельнікаў і удзельніц канферэнцыі, хто вось выхадзіў, задаваў пытанні на нашай панелі, хто вось быў актыўней усяго, хто вам? Тарналіцкі, дакладна. Ліза Пракопчык. Ліза, выходзь. Всё. Ліза, выходзь. Да, потому что я бачу Лізу, і яе першай прапанавалі. Слушайте, ну у нас тут матрыархат. Не, недзе ж павінен быць матрыархат. Ліза, дзякуй вялікі за пытанне, вельмі, вельмі цікавае. Вельмі, дзякуй. Дзякуй вялікі. Ось. Гэта толькі калі Марыне, я ўжо сваё ад'еў. І мне так. за Віталя таксама можна. Гэта нет, супраца. Мы называем гэта супраца. Дзякуй вялікі. Ну всё, вось так і перамога. Апладысменты Лізе. Апладысменты. Так. Ну і для падсумавання канферэнцыі, для ознакомления с документами резолюцией конференции мы запрашаем Геннадий Коршунов, консультант офиса Светланы Тихановской. Геннадий? Спадар Геннадзь, калі тут, вядома, сацыёлаг. Я ўжо тут. Ужо тут. Всё. Калі ласка, вам слова. Так, адзінае, што, калегі, а клікер? Калі можна клікер і прэзентацію. А. Супер, дзякуй. Адразу скажу, што пужаць не буду. Рэзалюцый у канферэнцыі шмат, але па ўсіх будзе даволі коротка па тры асноўных тэзіса. Умоўна кажучы, таму я заклікаю тэзісы паслухаць, але па магчымасці скачайце, паглядзіце самі рэзалюцыі. Нам падаецца, это карысна, і это той інструмент, які можна выкарыстоўваць пры адвакатаванні нашых пазіцый на любых пляцоўках. І наш вось зараз падрыхтаваны пакет з 9 рэзалюцый. Гэтыя рэзалюцыі прыняты калегіяльна ўсімі асноўнымі палітычнымі суб'ектамі. Было галасаванне, галасавалі, прагаласавалі, прынялі офіс Святланы Ціханоўскай, аб'яднаны пераходны кабінет, каардынацыйная рада і платформа палітычных партый. Фактычна гэта такі агульны сумесны план. Першая галоўная рэзалюцыя палітычная, так, гэта тое, што агульная палітычная рамка, яна сапраўды абагульняе фактычна астатнія рэзалюцыі, з чымсьці перагукаецца, але гэта галоўная заяўка і галоўны план дзеяння, у якім мы выразна фіксуем: выхад з крызісу немагчымы без ліквідацыі вайсковай залежнасці ад Расіі, без спынення тэрору ў Беларусі, без вызвалення людзей з-за кратаў. І мы настойваем на неабходнасці агульнанацыянальнага дыялога праз круглы стол, каб вярнуць беларусам права выбару і захаваць суверэнітэт Беларусі. Другая рэзалюцыя прысвечаная дэмакратычнаму пераходу, які патрабуе дакладнага плана, каб не было хаосу. Мы складаем Усе тыя напрацоўкі, усе працоўныя праекты рэформаў у адзіны публічны рэестр, які будзе адкрыты для шырокага грамадскага абмеркавання. І галоўнае, гэта не навязваныя рашэнні. Гэта тая прававая база і кадравы рэзерв, які ў момант зменаў дапаможа працаваць дзяржаве на карысць людзей. Трэцяя рэзалюцыя фіксуе, што Беларусь не мусіць стаць плацдармам для новай вайны ў Еўропе. Мы патрабуем поўнага спынення выкарыстання нашай інфраструктуры і ВПК расійскім агрэсарам. Наш прыярытэт — не дазволіць рэжыму уцягнуць беларускае войска і тэрыторыю ў канфлікт з НАТО ці ў новыя авантуры супраць Украіны. Чацвёртая рэзалюцыя скіравана на беларуска-украінскае супрацоўніцтва як падмурак бяспекі рэгіёна цалкам. Мы фіксуем абавязательствы ад супольнага супрацьстаяння расійскай пагрозе і падтрымцы беларусаў ва Ўкраіне да доўгатэрміновай стратэгічнай супрацы. Гэта стратэгія, якая выходзіць за межы ваеннага часу і закладвае падмурак добрасуседства на дзесяцігоддзі. Пятая рэзалюцыя прысвечана нашым ваярам. Служба беларусаў у сілах абароны Украіны — гэта законная форма абароны міжнароднага права і нашага суверэнітэту. Мы фіксуем абавязак дамагацца для нашых добраахвотнікаў і ветэранаў і іх сем'яў поўнага правовага статусу, сацыяльнай рэабілітацыі і гарантыі бяспекі ў ЕС і ва Ўкраіне, а таксама захавання іх унікальнага досведу для будучай новай Беларусі. Шостая рэзалюцыя нагадвае: вызваленне кожнага чалавека — гэта безумоўны прыярытэт беларускіх дэмакратычных сіл. Мы фіксуем, што вызваленне не мусіць ператварацца ў прымусовую дэпартацыю ці гандаль людзьмі, і звяртаем увагу на неабходнасць доўгатэрміновай стратэгіі рэабілітацыі пацярпелых ад рэпрэсій і іх сем'яў. Сёмая рэзалюцыя адказвае на выклік таго, што рэпрэсіі больш не абмяжоўваюцца межамі Беларусі. Мы зацвярджаем комплексны шчыт ад транснацыянальнага тэрору, ад блакавання злоўжываннем Інтэрполам і выдачы альтэрнатыўных пашпартоў ЕС да прыцягнення вінаватых да адказнасці праз Міжнародны крымінальны суд у Хаазе. Нідзе за мяжой беларус не мусіць застацца сам-насам з рэжымам. У восьмай рэзалюцыі мы сцвярджаем, што нашы дзеці не мусяць стаць салдатамі імперыі ці ўласнасцю Лукашэнкі. Рэзалюцыя патрабуе поўнай дэмілітарызацыі адукацыі, спынення палітычнай індактрынацыі, русіфікацыі, закрыцця структур прапаганды агрэсара. Мы прапануем міжнароднай супольнасці канкрэтны крок — праграму бязвізавай акадэмічнай супольнасці для беларускай моладзі да 25 гадоў, каб даць ім будучыню ў свабодным свеце. Дзявятая рэзалюцыя падкрэслівае: свабодная журналістыка — гэта наша галоўная зброя супраць прапаганды. Мы заклікаем партнёраў інвеставаць у доўгатэрміновую устойлівасць медыяў, у лічбавую бяспеку і расследаванні, каб дастаўляць праўду да кожнага беларуса. Яшчэ раз нагадаю, што гэта рэзалюцыі супольна распрацаваныя і супольна прынятыя ўсімі палітычнымі структурамі беларускіх дэмакратычных сіл. Гэта значыць, гэта наша супольная пазіцыя. І каб гэта пазіцыя не засталася проста пазіцыя, каб гэта стала інструментам, мы заклікаем вас: карыстайцеся гэтым інструментам. Вы можете спасылацца на яго на любых пляцоўках, як на тое, што выпрацавана намі супольна. Гэта тое, што робіцца для нас, для беларусаў і для Беларусі. Жыве Беларусь! Шаноўныя калегі, калі ёсць якія пытанні, я гатова адказаць. У нас есть платформа «Тры сланы», у нас есть вось па QR-коду, можа, нейкія пытанні, ці хто нехта з залі гатовы сам вось так задаць ці сама, ці ананімна праз платформу «Тры сланы» пра, мне падаецца, па любой з рэзалюцый, так? Геннадзь, можете адказаць? Лёгка. А ну-ка, а ўжо цукеркі разыгралі, і ўсё, так? Это Ні ў кого няма пытанняў. Я, умоўна кажу, калі ласка. Прывітанне. Ладно. Яўген Кру, Наступ, Каардынацыйная рада. Ну, во-первых, хотел бы, па-першае, паправіць, усё ж такі не ўсе мяне распрацаваны, іх даслалі ў Каардынацыйную раду, там было миллион помылок, нават был прямо текст в чате GPT вставлены, никто это не выправлял, выправили это потом. І былі пытанні, на якія мы не атрымалі адказы. Хто напісаў гэты рэзалюцыі? Ну, у них же павінны быць аўтары. Мы вот не ведаем, хто іх напісаў. Да, яны проголосовали. Ну, так а что? Так а вам все равно, кто их написал? Ну, типа, таму, як бы, асноўнае, конечно, пытанне, хто іх напісаў, колькі з іх былі напісаны штучнай інтэлігенцыяй, колькі людзьмі. Ну да, хто іх напісаў? Іх падрыхтавалі удзельнікі арганізацыйнага камітэту канферэнцыі, у складзе якіх былі прадстаўнікі офіса Святланы Ціханоўскай, аб'яднанага пераходнага кабінета, каардынацыйнай рады і цэлага шэрагу іншых арганізацый. Ну, гучыць як народ. Слухайте, То бок канкрэтных людзей прозвішчы няма. я вам не скажу. Я их все знаю, а не скажу. Ну, это Ну, Слухайте, ну, ладно, это я могу наивно назвать. зараз. Одну резолюцию ChatGPT, другую Gemini, третью Claude, да? Такие там авторы. Вы не карыстаецеся чатам GPT? Дзякуй вялікі за пытанне. Зараз не дэбаты. Дзякуй. У нас ёсць яшчэ пытанне з трасланай платформы. Які лёс рэзалюцый папярэдніх гадоў? Дзе яны спатрэбіліся? Я іх бачу на сайтах. Я ведаю, што перыядычна на іх спасылаюцца людзі ў сваёй міжнароднай дзейнасці. Я ведаю, што на рэзалюцыі папярэдніх гадоў спасылаюцца даследчыкі ў навуковых працах. Але гэта не значыць, што гэтыя рэзалюцыі выкарыстоўваюцца напоўніцу. Я лічу, што мы недаацэньваем тыя магчымасці, якія гэтыя рэзалюцыі могуць мець. Іх трэба выкарыстоўваць. Калі Дзякуй ласка, яшчэ вялікі. ёсць Ай. ёсць пытанне у нас. Так, одно маленькое пытанне. Домініка Жэрка, Цэнтр дыялогу імені Юліуша Мірашэўскага. Для мяне цікавая справа. Прабачце, калі вы не чалавек, які зможа мне адказаць на гэтае пытанне, але на гэтым узроўні мэта, таму што я разумею, што ёсць распрацаваныя рэзалюцыі, але як яны маюць пасля таго, калі разваліцца дыктатура Лукашэнка, як яны маюць прыйсці да жыцця, якім чынам гэта будзе адбывацца, таму што крыху для мяне незразумела, ці тады ўсе, хто атрымае ўладу пасля Лукашэнкі, то яны адразу вырашаць, каб яе аддаць дэмакратычным сілам. Было б цудоўна, але крыху мне цікава, наколькі гэта паводле вас рэалістычны сцэнарый. То вы пытаеце адносна рэзалюцыі, да? Ну да, таму што як-небудзь іх трэба увесці ў жыццё. Ну так, рэзалюцыі хутчэй маюць такі аператыўны характар, да? То гэта заклік да таго, што рабіць зараз і цяпер. Калі пачытаць там больш падрабязна, у некаторых стаяць канкрэтныя тэрміны, што мы заклікаем зрабіць цягам некалькіх месяцаў або паўгады. Калі дыктатура лясне раней, будзе супер. Ну, вось, ну, але пакуль вось так. Дзякуй. Дзякуй. Апошняе пытанне, Ліза. Так, я скарыстаюся сваёй ганаровай пасадай і задам яшчэ одно апошняе пытанне. Я і падтрымаю Яўгена Караулова, таму што я разумею, што можа спадар Геннадзь Каршуноў тут не можа нам адказваць на гэтае пытанне, але тое, як распрацоўваліся усе рэзалюцыі і як просто было праігнаравана насамрэч пытанні ад сябраў Каардынацыйнай рады, у тым ліку ад нашай фракцыі, не просто там да таго, ці напісана гэта чатам GPT, ці не напісана. Гэта былі вельмі змястоўныя пытанні да пэўных рэзалюцый, якія, ну, як бы не былі адказаныя, а просто нават калі ў дакументах адбывалася праца, яны просто выдаляліся, гэтыя каментары. І пытанне таму наступнае: калі Каардынацыйная рада, ўсё ж таки там офіс Светланы Ціхановскай ці АПК змірыцца з тым, што што існуе Каардынацыйная рада, якая ўсё ж такі мусіць мець права, нават па тым пратаколе, які мы маем, ўсё ж такі не проста ручкі падымаць, дамовіўшыся з некаторымі фракцыямі, але сапраўды ўплываць на тое, што напісана, як напісана і кім напісана. Дзякуй. Нас не запрасілі ў аргкамітэт ніводнага чальца фракцыі. Дзякуй. Дзякуй, Ліза, за пытанне. Нават віцэ-спікера. Я адкажу. Віцэ-спікер з'явіўся ўжо пасля таго, як аргкамітэт быў сфарміраваны і праца распачалася. Вам просто трэба было крыху хутчэй гэта зрабіць. Адзін момант. Другі момант: прадстаўнікі Каардынацыйнай рады былі ў складзе аргкамітэта. Трэці момант: аргкамітэт працаваў па узгодненаму ўнутры алгарытму і дасяг і запрашэнне да каментавання ўсіх палітычных суб'ектаў быў разасланы, по-моему, за 10 ці 14 дзён да тэрміну сканчэння каментавання. Каментаванне было скончана ў мінулую пятніцу, і пасля гэтага дакументы былі выстаўлены на галасаванне. І толькі пасля таго, як дакументы былі выстаўлены на галасаванне, пасыпаўся шэраг каментараў, якія я шчыра, абсалютна са шчырай душой павыдаляў, таму што дэдлайн для каментавання рэзалюцый выгарэў. Вось і ўсё. Яшчэ одно пытанне, маем магчымасць такую, наколькі я разумею, ёсць яшчэ час. Вельмі кароткі каментар. Вадзім Можайка, калі ласка. Спадарства, вось просто ведаеце, часам я, палітычны аналітык, стараюся глядзець, а не каментаваць палітыку ў дадзены момант. Але ну зараз, выбачайце, вельмі каротка, але немагчыма не сказаць. Окей, я напісаў асноўны тэкст бяспекавай рэзалюцыі. Вось гэтымі ручкамі, без карыстання ў чатамі GPT. Ведаеце, колькі я атрымаў каментароў ад Каардынацыйнай рады, у прыватнасці, ад фракцыі «Наступ»? Атрымаў адзіную прапанову выдаліць абзац, без адзінага каментара. Гэта тое, што я фактычна атрымаў. А таксама я атрымаў каментары ад іншых палітыкаў, нашых дзеячоў, усіх тых, хто галасаваў, экспертаў, так, дзякуй, Роза. Класныя каментары, грунтоўныя, з вялікай радасцю прыняў, удакладніў, палепшыў тэкст. Я вельмі заклікаю палітыкаў не быць папулістамі, не казаць тое, чаго не было, так, грунтуючыся на тым, што, можа, аўтары іншых тэкстаў не гатовыя за сваёй бяспекі зараз выйсці да мікрафона і гэта сказаць. Але Google Докі ўсё гэта помняць. Дзякуй. Дзякуй, Дзякуй вялікі. вялікі, Вадзім. Дзякуй, Геннадзь, за адказ на пытанне і за прэзентацыю рэзалюцыі, а мы ідзем далей. Мы ідзем далей, і час падсумаваць канферэнцыю, але перадусім палітычная прамова прадастаўляецца прэзідэнтцы элект, старшыні, кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету Святлане Ціханоўскай, калі ласка. Так, дорогие сябры, 2 дні конференции пролетели хутка. Я была вельмі рада поделить с вами гэтыя 2 дні, і цяпер самы час подвесці асноўныя вынікі. За гэтыя 2 дні мы маглі пачуць галасы розных палітычных лідараў, тых, хто яшчэ нядаўна быў за кратамі. Паслухаць прадстаўнікоў медыяў, грамадзянскай супольнасці, праваабаронцаў, журналістаў, культурных дзеячоў. У нас былі насычаныя дыскусіі пра стратэгію адносін з Украінай, пра эканоміку, культуру, адукацыю, транснацыянальныя рэпрэсіі, пра тое, як скарыстаць в акно магчымасцяў, калі яно адчыніцца. Да канферэнцыі мы прынялі 9 рэзалюцый, якія фіксуюць ключавыя пазіцыі беларускіх дэмакратычных сілаў. Адна з рэзалюцый — прыярытэты беларуска-украінскай супрацы, падрыхтаваная ў каардынацыі з украінскімі партнёрамі. Безумоўна, прыярытэт нумар адзін — не дапусціць поўнага ўцягвання Беларусі ў вайну. І гэты дакумент, я спадзяюся, дапаможа нам вывесці гэтую супрацу на новы ўзровень. А цяпер трэба напоўніць гэтыя прыярытэты канкрэтнымі праектамі. Усе рэзалюцыі вы можете знайсці на сайце, яны былі прыняты офісам, аб'яднаным пераходным кабінетам, Каардынацыйнай радай і платформай беларускіх палітычных партый. Увогуле я вельмі радая, што наша супраца з палітычнымі партыямі паляпшаецца і мы захоўваем адзінства па ўсіх ключавых пытанняў. Падчас канферэнцыі былі прэзентаваны шэраг практычных інструментаў для беларусаў, якія дапамогуць людзям бяспечна падарожнічаць, а іншыя інструменты дапамогуць грамадскім арганізацыям абменьвацца рэсурсамі. Былі прэзентаваныя абнаўленні праекту «Тры сланы», а таксама платформа «Прастора». Ужо цяпер там можна знайсці праекты рэформу для будучай Беларусі, у тым ліку закон аб люстрацыі, аб мясцовым самакіраванні ці новай канстытуцыі. Алеся Рыжычэнка прапанавала мадэль фінансавання дэмакратычных структур з выкарыстаннем лічбавых токенаў. Станіслаў Салавей прэзентаваў раёнку, гэта сістэма дыстанцыйнай медыцынскай дапамогі для беларусаў унутры краіны. Я вельмі радая, што Віктор Бабарыка вярнуўся да грамадска-палітычнай дзейнасці. Ён анансаваў свой новы праект «Беларус Нетворк», які павінен дапамагаць беларусам самастойна вырашаць практычныя праблемы і будаваць свае супольнасці. Падчас канферэнцыі мы ў чарговы раз падкрэслілі: беларускія дэмакратычныя сілы гатовыя да дыялогу. Мы працягваем кампанію «Круглы стол» і пасылаем людзям унутры сістэмы, што мы гатовыя размаўляць, каб вывесці Беларусь з крызісу і заберагчы незалежнасць краіны. У учорашняй дыскусіі мы пачынаем новую кампанію «Постлукашэнкаўская Беларусь». Мы павінны паказаць і беларусам, і нашым партнёрам, якой мы бачым Беларусь пасля дыктатуры. Мы хочам паказаць беларусам альтэрнатыву Расеі. Мы працягваем кампанію за еўрапейскую будучыню для Беларусі. Як учора казаў Алесь Беляцкі, гэта не пытанне хачу ці не хачу, гэта пытанне нашага выжывання як нацыі. Дзмітрый Крук, цэнтр «Бюрок», учора прэзентаваў канцэпцыю дарожнай карты еўрапейскай інтэграцыі Беларусі. Яна паказвае, што і як пакрокава патрэбна рабіць, каб краіна устойліва стала на рэйкі еўраінтэграцыі. Што можа Еўрапейскі саюз даць Беларусі, а што можа Беларусь даць Еўрапейскаму звязу. Мы прапануем Еўрасаюзу стварыць асобны інструмент для падтрымкі дэмакратычнага транзіту і будучай еўрапейскай інтэграцыі Беларусі. Мы просім Еўрапейскі звяз працягваць падтрымку праваабаронцаў, культурніцкіх ініцыятываў, дэмакратычных структур і незалежных медыяў. Нашы медыі не проста выстаялі, многія нарасцілі аўдыторыю, і дзякуючы ім мы працягваем размаўляць з беларусамі ўнутры краіны. Разам з тым мы працягнем працу з амерыканскім бокам па вызваленню палітвязняў. Працэс працягваецца, і мы чакаем новых вызваленняў і рыхтуемся сустракаць людзей на волі. Мы працягваем дабівацца спынення рэпрэсій, поўнай амністыі, каб усе маглі вярнуцца дадому. Адной з маіх любімых дыскусій на гэтай канферэнцыі стала панель пра сацыяльную дапамогу. Яна была, магчыма, самай практычнай і, як казалі ўжо, самай інклюзіўнай. Нам з вамі ўдалося пабудаваць інфраструктуру дапамогі. Яна далёкая ад ідэальнай, рэсурсаў заўсёды не хапае, але яна працуе, яна ратуе жыцці і дапамагае людзям па абодва бакі мяжы. І адзін з прыкладаў гэтай працы — дапамога з лячэннем зроку для каліноўцаў ва Ўкраіне. Дарагія сябры, напрыканцы я хачу абвесціць некалькі зменаў у нашых структурах. Мы ўзмацняем украінскі напрамак. Ад сёння Вольга Зазулінская афіцыйна прызначаецца кіраўніцай місіі дэмакратычных сіл у Кіеве. Вольга будзе працаваць з украінскімі ўладамі, палітыкамі, мясцовымі структурамі і, безумоўна, у цесным кантакце з беларусамі ва Ўкраіне і беларускімі добраахвотнікамі, палком Кастуся Каліноўскага і іншых підроздзелаў. Я спадзяюся, што гэта прызначэнне дапаможа ў вырашэнні вельмі канкрэтных праблем беларусаў, у тым ліку з легалізацыяй. Святлана Шаціліна была абраная ў Каардынацыйную раду і працягне там сваю працу, у тым ліку па ўкраінскім напрамку. Выканаўца абавязкаў прадстаўніцы па сацыяльнай палітыцы становіцца Юлія Міцкевіч. І ў бліжэйшы час, я спадзяюся, Каардынацыйная рада прапануе пастаянную кандыдатуру на гэтую пасаду. Маргарыта Ворыхава стала старшынёй міжнароднай камісіі Каардынацыйнай рады і пакінула сваю пасаду ў кабінеце. Абавязкі па моладзевым напрамку цяпер выконвае Алексей Грахоўскі. Мы працягваем развіваць і міжнародную працу і неўзабаве сфармуем новыя беларускія дэмакратычныя дэлегацыі ў ПАРЭ і парламенцкую асамблею АБСЕ. Будзем узмацняць нашыя місіі і прадстаўніцтвы ў Кіеве, Таліне, Празе, Брусэлі. Працягнем стратэгічныя дыялогі з краінамі-партнёрамі. Я яшчэ раз хачу падкрэсліць, спадарства, працы хопіць для ўсіх, і заклікаю ўсіх, у каго ёсць сілы, у каго ёсць жаданне, далучацца да любога напрамку. Штогод падчас канферэнцыі новай Беларусі аб'яднаны пераходны кабінет адзначае ўзнагародамі беларусаў і замежных сяброў, якія зрабілі асаблівы ўнёсак у беларускую справу. Але я ведаю, што кожны з вас заслугоўвае ўзнагароды. Хачу адзначыць, што кандыдатуры прапануюць самі беларускія арганізацыі і ініцыятывы, і таму прашу вас, калі вы ведаеце чалавека, які заслугоўвае такой падзякі, калі ласка, намінуйце яго ці яе. У мяне ўсё на гэты момант. Я думаю, што мы зараз можам перайсці да цырымоніі ўзнагароджвання. Дзякую яшчэ раз усім. Для цырымоніі ўзнагароджання мы запрашаем Павела Баркоўскага, прадстаўніка па нацыянальным адраджэнні, старшыню нацыянальнай камісіі па ўзнагародах пры АПК. Шаноўнае спадарства, з вялікім гонарам у гэты дзень, 9 жніўня, мы распачынаем цырымонію урачыстае ўручэнне медалёў аб'яднанага пераходнага кабінета. Хвілінку ўвагі, папрашу ўсіх стаць для выканання гімна. Шаноўнае спадарства, урачыстая цырымонія ўручэння ўзнагарод аб'яднанага пераходнага кабінета працягваецца. Рашэннем за подпісам кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінета спадарыні Святланы Ціханоўскай ад 1 траўня 2026 года нумар 27 узнагароджваецца грамадзянскі актывіст, грамадскі дзеяч беларускай супольнасці ў Фінляндыі Кірыл Кірылаў медалём за плённую працу на карысць Беларусі з фармулёўкай «За актыўнае развіццё беларускай грамадзянскай супольнасці ў эміграцыі і працу на стварэнне пазітыўнага вобразу беларусаў на міжнародным узроўні». Вялікі дзякуй за тое, што адзначылі мою працу, але ж гэта не толькі моя праца, гэта праца ўсей дыяспары, якая была адказам на тое, як аб'ядналіся беларусы ўнутры Беларусі. Мы будзем працягваць так далей. Дзякую вам. Мы працягваем. Пастановай за подпісам Кіраўніцы Аб'яднанага пераходнага кабінета спадарыня Святлана Ціханоўская ад 7 жніўня 2025 года нумар 21 узнагароджваецца італьянскі прафсаюзны дзеяч, генеральны сакратар ЦСЛ Флоренцыя Прато Фабіо Франкі медалём за плённую працу на карысць Беларусі, за культурны дыялог, падтрымку і салідарнасць з беларускім народам. Хочу traduzione. Grazie di cuore. Щиро дякую. Parliamo lingue diverse, Ми розмовляємо на різних мовах, ma amiamo le stesse parole, libertà e futuro. але любимо одні і ті ж речі, свободу і демократію. E abbiamo anche gli stessi colori, il bianco e il rosso. І у нас так само одні і ті ж кольори, це білий і червоний. La bandiera di Firenze è un giglio rosso su sfondo bianco. Символ Флоренции – это кветка красная на белом фоне. E ricevere questa medaglia è per me un grande onore, Для меня великий гонор атрымаць гэту медаль. che accolgo con emozione e gratitudine. І я прымаю гэтую ўзнагароду з вялікім хваляваннем і шчырай удзячнасцю. Ma questo riconoscimento non appartiene solo a me, Але яна не належыць толькі мне. lo condivido con tutte le persone della CISL di Firenze e Prato, Я хочу падзяліць яе з усёй камандай Чізла Ференцы Прату, che in questi anni hanno scelto di stare al fianco del popolo bielorusso. якія ў гэтыя годы выбралі быць побач з беларусамі і Беларусю. Abbiamo fatto semplicemente ciò che ritenevamo giusto, Мы проста рабілі тое, што лічылі правільным. sostenere chi lotta per la democrazia, la dignità e la libertà. Падтрымлівалі людзей у іх барацьбе за свабоду, дэмакратыю і права жыць годна. Abbiamo imparato che la solidarietà non è solo una parola, За гэтыя годы я зразумеў адну важную рэч. Салідарнасць гэта не толькі проста гэта не проста слова, è un atto e un impegno concreto. а канкрэтная адказнасць і дзеянні. Ed è stato un privilegio poter conoscere persone straordinarie come Giulia, Для мяне быў вялікі гонар пазнаёміцца з такімі людзьмі, e як Юля. tutta la comunità bielorussa, І астатняя, конечно, беларуская супольнасць, che ogni giorno ci ha insegnato cosa significano coraggio, speranza e resilienza. Вы кожны дзень паказваеце нам, што такое мужнасць, надзея і здольнасць не здавацца ў нават у самых складаных абставінах. La nostra non è un atto di carità, У нас гэта не проста акт милосердия, ma un dovere morale, а гэта наш обліг. Perché finché la Bielorussia non sarà libera, Пакуль Беларусь не будзе свабоднай, nessuno in Europa potrà dirsi al sicuro. Еўропа не можа адчуваць сябе ў бяспекі. Grazie a tutti e viva la Belarus! Дзякуй. Зараз будзе другі яшчэ. Яшчэ раз дзякую Фабіо Франкі, і мы ідзем далей. Пастановай за подпісам кіраўніцы Аб'яднанага пераходнага кабінета спадарыні Святланы Ціханоўскай ад 7 жніўня 2025 года нумар 21 узнагароджваецца Антония Черкуа, прафсаюзны грамадскі дзеяч Тасканы, медалём за плённую працу на карысць Беларусі, за культурны дыялог, падтрымку, салідарнасць з беларускім народам. Buonasera. Добрый вечер. Sono onorato e felice di essere parte di questo evento. Для мяне вялікі гонар і радасць быць часткай гэтага мерапрыемства. Prima di tutto desidero ringraziare la Presidente Svetlana Tikhanovskaya E i suoi collaboratori. Перш за ўсё хочу падзякаваць прэзідэнтцы Святлане Ціхановскай і яе камандзе за гэтае прызнанне. Per questo riconoscimento. Vorrei anche ringraziare Julia Yukhno per averci fatto conoscere la realtà della Bielorussia. Я таксама хочу падзякаваць Юлію Юхно за то, што яна распавяла нам пра Беларусь. E tutte le difficoltà e le sofferenze. Распавяла пра Беларусь, пра ўсе цяжкасці і пакуты. Che il dittatore Lukashenko ha inflitto e sta infliggendo al popolo bielorusso. Якія дыктатар Лукашенко прычыніў і працягвае прычыняць беларускаму народу. ISCOS Toscana, l'organizzazione italiana che io rappresento, è orgogliosa. ISCOS Тоскана, італьянская арганізацыя, якую я прадстаўляю, È orgogliosa di supportare oggi le vostre battaglie. Ганарыцца тым, што падтрымлівае сёння вашу барацьбу. E lo stesso farà in futuro fino a quando non verranno raggiunti gli obiettivi della nostra lotta. І будзе працягваць рабіць гэта ў будучыні, пакуль не будуць дасягнутыя мэты нашай агульнай барацьбы. La democrazia e la libertà in Bielorussia. Дэмакратыя і свабода ў Беларусі. Viva la Belarus libera. Жыве Беларусь. Viva il coraggio di chi si batte per i diritti del popolo bielorusso. Жыве мужнасць тых, хто змагаецца за правы беларускага народа. Ora si prova. Zivi Belarus. Grazie. Жыве вечна. Яшчэ раз дзякуем спадару Антонія Чэркуа. А мы ідзем далей. Рашэннем за подпісам кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінета спадарні Святланы Ціхановскай ад 31 ліпеня 2026 года нумар 29 узнагароджваецца беларуская спявачка, паэтка, музыка, культурніцкая дзяячка Кацярына Каланчук-Ваданосава медалём за плённую працу на карысць Беларусі, за папулярызацыю беларускай культуры, паслядоўную шматпланавую працу з нацыянальнай спадчынай у музычнай, літаратурнай і медыйнай сферах. Дзякуй вялікі, для мяне гэта вялікая адказнасць, вялікі гонар, вялікая радасць. І для мяне гэта была вялікая нечаканасць і агромністае хваляванне. Ведаеце, 6 жніўня было роўна 5 гадоў, як мая сям'я, я, мае дзеці, мой муж пакінулі Беларусь. У нас было 3 валізкі і скрыпка на плячах маёй дачкі, якой тады было 10 гадоў. Скрыпка была, як бы сказаць, не сапраўдная яшчэ, гэта была чацвяртушка, дзіцячая скрыпка. Потым з гэтай самай скрыпкай мы пешу пераходзілі мяжу Украіны і Польшчы пад снегам і ў мароз. Калі я выязджала з Беларусі, у мяне не было працы, у мяне не было надзеі, у мяне не было ніякага плану. Я ехала ў нікуды, не разумеючы, што будзе са мной, і я думала, што мне прыйдзецца, я не ведаю, працаваць у літоўскай краме, раскладваць тавары на вітрыны. І я лічу, што мне страшэнна пашанцавала. Я займаюся той справай, якую я люблю. Любая моя праца — гэта маё шчасце, моя радасць. І мне вельмі дзіўна думаць, што мяне за гэта яшчэ і ўзнагародзілі. Ой, так прыемна. І я хачу прысвяціць гэты медаль тым, без каго ён быў бы немагчымы. Па-першае, я хачу прысвяціць яго сваёй бабулі, мамінай маме, якая не паспела мяне навучыць чамусьці, ані шыць, ані вышываць, але яе вырабамі, творамі я натхнялася, на іх я вучылася, спрабавала зразумець, як яны зроблены, як яны пашыты, як яны вышытыя. І сёння я Стаю перад вами ў блузцы сваёй бабулі, якая зацыраваная яе і маімі рукамі. Ёй гадоў можа быць 70. І для мяне гэта таксама вялікая радасць. І я хачу яшчэ прысвяціць гэты медаль сваёй маме, якая прайшла са мной ад самага дзяцінства увесь мой жыццёвы шлях. Мой тата памёр, калі мне было 4 гады, і мама ўсё жыццё апекавалася мною. Яна была самай добрай, светлай жанчынай, якая хадзіла на маршы пенсіянераў, потым абараняла мяне, якой, на жаль, не стала на гэты Новы год, таму што яна не вытрымала ўсяго таго, што звалілася на яе плечы. Я бы хацела папрасіць у яе прабачэння за ўсё тое, што ёй прыйшлося, давялося перажыць, і сказаць, што без тых жанчын, якія ішлі перада мной, я бадай што ніхто. Дзякуй вялікі ім і вам таксама. Дзякуй вялікі, Кацярына, ад усіх нас. Мы працягваем цырымонію. Рашэннем за подпісам кіраўніцы Аб'яднанага пераходнага кабінета спадарыні Святланы Ціханоўскай 21 сакавіка 2026 года нумар 26 узнагароджваецца беларускі акцёр тэатра і кіно, вядучы Сяргей Чуб медалём за плённую працу на карысць Беларусі з фармулёўкай «За вялікі ўнёсак у развіццё беларускай драматургіі і кінематографа». Прывітанне ўсім, дзякуй вялікі за ўзнагароду. Менавіта сёння я вырашыў пакапацца ў сваіх архівах і знайшоў шыкоўнае відэа, якое зрабілі нам сябры з тэлебачання ў дваццатым годзе, каб падтрымаць менавіта купалаўцаў. І асноўная думка гэтага відэа гучала так: купалаўскі тэатр — гэта не сцены, купалаўскі тэатр — гэта людзі. Мы працягваем працаваць тут, у Польшчы, у Варшаве, запрашаем на нашыя спектаклі. Жыве купалаўскі і жыве Беларусь! Дзякуй Сяргею, дзякуй купалаўцам. Працягваем цырымонію. Рашэннем за подпісам кіраўніцы Аб'яднанага пераходнага кабінета спадарыні Святланы Ціханоўскай ад 7 студзеня 2026 года нумар 24, не публічны, а цяпер публічны, узнагароджваецца галоўная рэдактарка портала Тутбай, журналістка, былая палітзняволеная Марына Золатава медалём няскораных Ларысы Геніюш за асабістую адвагу, стойкасць і ахвярнасць у дзейнасці на карысць прасоўвання ідэалаў дэмакратыі і правоў чалавека. Дзякуй вялікі. Я хачу сказаць, што мне сёння Дзякуй вялікі за гэтую ўзнагароду. Яшчэ я хачу сказаць, што сёння было вельмі прыемна убачыць, што на тэчцы Святланы твар Людмілы Чэкін. Я спадзяюся, што ні мне, ні калегам, ні нам усім не прыйдзецца чакаць вельмі доўга, і што Людміла Чэкіна, іншыя жанчыны і мужчыны неўзабаве выйдуць на волю, і тады мы зможам разам адзначыць гэты дзень. І яшчэ я хачу сказаць, што, канешне, ніякія ўзнагароды не могуць быць асабістымі, бо я не бачу ніякіх асаблівых асабістых заслуг у тым, што я рабіла, ці ў тым, што са мной здарылася, бо узнагароды вартыя, безумоўна, ўсе тыя людзі, якія годна рабілі сваю працу ў 20-м годзе і працягваюць рабіць гэта цяпер тут ці ў нейкіх іншых месцах. Узнагароды вартыя, безумоўна, все тыя людзі, якія цяпер знаходзяцца ў няволі толькі з-за таго, што яны не пабаяліся выказаць сваю пазіцыю. І, можа быць, яшчэ больш вялікай узнагароды вартыя ўсе тыя людзі, якія ўвесь час нас падтрымлівалі, якія нас натхнялі, якія падсілкоўвалі нас сваёй энергіяй. І за гэта ім усім вялікі дзякуй. І я спадзяюся, што і нават не так, я упэўнена, што ў адзін вельмі добры дзень мы ўсе зможам атрымаць сапраўдную ўзнагароду, калі мы ўсе зможам вярнуцца на сваю радзіму і спакойна працягваць сваю працу далей. Дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі Марыне. Не пагаджуся, што вы не заслугоўвалі гэтай узнагароды, якраз наадварот. Чаму ўзнагарода была у непублічнай частцы? Таму што частку ўзнагарод аб'яднаны пераходны кабінет вымушаны прызначаць не публічна, проста таму, што людзі знаходзяцца ў Беларусі, у зняволенні, напрыклад, і мы не можам падвяргаць іх жыццё рызыцы ў такіх абставінах. Тым лепей, калі мы можам гэта пасля ўручыць публічна. Працягваем цырымонію. Рашэннем за подпісам кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінета спадарыні Святланы Ціханоўскай ад 7 студзеня 2026 года нумар 24 узнагароджваецца беларускі праваабаронца, юрыст праваабарончага цэнтра «Вясна», каардынатар кампаніі «Праваабаронцы за свабодныя выбары», былы палітзняволены Уладзімир Лабковіч медалём няскораных Ларысы Генеш за асабістую адвагу, стойкасць, ахвярнасць у дзейнасці на карысць прасоўвання ідэалаў дэмакратыі і правоў чалавека. Шаноўныя калегі, сябры, калежанкі, сапраўды я правда вельмі хвалююся. Я думал, что хочу сказаць, но зараз что-то я все позабыл. Я вельмі хочу падзякаваць кожнаму і кожнай, хто думаў пра нас, хто памятаў пра нас, тым, хто пісаў нам лісты, прыносіў перадачы. Хочу сказаць вялікі дзякуй сваёй маці, якая все гэта вынесла, сваёй жонкі, якая таксама была за кратамі 10 дзён, а потым выйшла на волю і засталася адная з дзецьмі. Вялікі дзякуй вясноўцам, праваабаронцам, якія аказаліся побач, якія выстаялі, якія стварылі вялікую добрую праваабарончую арганізацыю, працягваюць сваю працу. І вы все сапраўдныя героі і значна большыя, чым мы, таму што, мы-то што, мы сядзелі, а вы за нас все змагаліся, і гэта вялікая павага вам. Я ніколі не забуду жанчыну, якая мне пісала лісты, пераводзіла грошы у Сезана Валадарскага, а потым і атрымала за гэта 2 гады пазбаўлення волі. І мы з ёй сустрэліся ва Ўкраіне, калі нас дэпартавалі ў снежні 26 года і змаглі абняцца. Яна таксама была вызвалена. Яна за тое, што падтрымлівала нас, падтрымлівала мяне асабіста, адбыла за кратамі. І мы жывем сапраўды ў такі час, калі нескаронасць — гэта проста права быць самім сабой ва ўмовах, калі вельмі настойліва цябе патрабуюць, каб ты перастаў быць самім сабой. І я хочу сказаць то, што гэта, конечно, безумоўна, не моя медаль, а медаль кожнага і кожнай, хто зараз стойка сапраўды з'яўляецца нескароным у беларускіх турмах. Дзякуй ім, і мы вас всіх вельмі, вельмі чакаем. Жыве Беларусь! Вялікі дзякуй, спадар Владзімир. Працягваем цырымонію. Рашэннем за подпісам кіраўніцы Аб'яднанага пераходнага кабінета спадарыні Святланы Ціханоўскай ад 31 ліпеня 2026 года номер 29 узнагароджваецца праваабаронца, член Рады праваабарончага цэнтра «Вясна», віцэ-прэзідэнт Міжнароднай федэрацыі за правы чалавека, былы палітзняволены Валянцін Стэфановіч медалём Няскораных Ларысы Геніюш за асабістую мужнасць, прынцыповасць падчас адбывання пакарання па палітычна матываваным прысудам. Дзякуй, шаноўныя сябры, дзякуй, шаноўныя калегі, за гэтую ўзнагароду. Хаця, па шчырасці, я скажу, што я проста праваабаронца, які рабіў сваю працу. Як звычайна, як рабіла я «Вясна», пачынаючы з моманту свайго стварэння, мы былі з людзьмі ў самыя цяжкія моманты і працягвалі з імі знаходзіцца і ў гэты раз, в гэтыя цяжкія моманты. Вось. Ну, моя камандзіроўка датэрмінова скончылася. Я цяпер з вамі. Але я мушу адзначыць, што нават у гэтых цяжкіх умовах, калі мы сутыкнуліся з сістэмным падыходам уладаў па ціску на палітвязняў, калі ўсе мы былі маркіраваныя жоўтымі біркамі з надпісам ПУ-10, нават в гэтых умовах нашы людзі захоўваюць годнасць, гонар і трываюць. Спадзяюся, мы ўбачым іх хутка на свабодзе. Жыве Беларусь! Дзякуй, Валянціну. Працягваем цырымонію. Рашэннем за подпісам кіраўніцы Аб'яднанага пераходнага кабінета спадарыні Святланы Ціханоўскай ад 31 ліпеня 2026 года номер 29 узнагароджваецца беларуская харавая дырыжорка, кампазітарка, музычны педагог, музыказнаўца Галіна Казіміроўская медалём Францыска Скарыны з фармулёўкай «За значныя дасягненні ў развіцці і захаванні беларускай музычнай спадчыны, шматгадовую творчую і педагагічную дзейнасць». Прывітанне ўсім. Давно не бачыла шмат людзей. Таксама хвалююся. Вялікі дзякуй. Вялікі дзякуй за ўвагу. Гэта вельмі, вельмі кранальна, калі бачыць тваю дзейнасць і працу, але я у сваёй асобе лічу, што гэта падтрымка культуры, а не толькі мяне. Я Упэўнена, што все разумеюць важнасць культуры беларускай, беларуская музыка, беларуская культура — тое, што нас адрознівае ад іншых народаў. Гэта частка нашай ідэнтычнасці, якую нам нельга згубіць. Гэта трэба падтрымліваць нават за мяжой, тым больш за мяжой. І я хочу прысвяціць гэты медаль вольнаму хору, які змяніў маё жыццё, які паўплываў у свой час на мільёны беларусаў, які стаў унікальнай нейкай такой з'явай, які жыве дагэтуль. Мы у 20-м годзе ўсе зрабілі свой выбар, я таксама зрабіла выбар. Гэта выбар, гэта адказнасць. І гэта трэба разумець, што гэта не момант нейкі, гэта час, і мы гэту адказнасць нясем дагэтуль. Нам вельмі важна вытрымаць усім, не сысці з гэтага шляху, які мы абралі. І мы нясем гэта. Яшчэ мы нясем беларускую песню і працягваем, і будзем гэта рабіць. І я вельмі спадзяюся, што мы данясем яе дадому. Жыве Беларусь! Вялікі дзякуй Галіне і вольнаму хору, які яна прадстаўляе. На гэтым дазвольце лічыць цырымонію ўзнагароджанай завершанай. Дзякуй усім прысутным. Запрашаем усіх лаўрэатаў на сцэну на калектыўны здымак з прэзідэнткай элект Святланай Ціханоўскай. Калі ласачка, не саромцеся, гэта ваш дзень, і вельмі важна, каб вы былі разам. Вы таксама не саромецесь, здымайце, а я вам прапаную яшчэ зрабіць гэта з хэштэгам КНБ 2026, каб СМІ маглі ўзяць вашы здымкі, вашыя цытаты для такога агульнага агляда, як прайшла гэтая цырымонія. Ну і просім на завяршальнае слова Святлану Ціханоўскую. Спадарства, ведаеце, што мне было вельмі прыемна за гэтыя 2 дні? Гэта чуць так шмат слоў падзякі адзін аднаму. Я заўжды кажу, што нам не хапае часам таго, каб мы бачылі адно аднаго і дзякавалі за тое, што кожны з нас робіць. І таму я таксама хачу напрыканцы падзячыць усім удзельнікам канферэнцыі «Новая Беларусь». Гэтую канферэнцыю мы зрабілі усе разам. І дзякую усім, хто дасылаў прапановы па тэмах і спікерах, удзельнічаў у аргкамітэце, рыхтаваў праекты рэзалюцый, арганізоўваў сайд-івенты. Дзякуй тым, хто прэзентаваў свае праекты, ініцыятывы ды інструменты. Асабліва дзякуй тым, хто прыехаў здалёк, і тым, хто прыехаў за свой кошт. Дзякуй нашым украінскім сябрам, асабліва Яраславу Чарнагору, Вадзіму Галайчуку, Яўгену Магду, якія зрабілі дыскусію пра Украіну і адказалі на ўсе пытанні. Дзякуй камандзе офіса, якая ўзяла на сябе асноўны цяжар арганізацыйнай працы. Гэта непростая задача — з абмежаваным часам і рэсурсамі зрабіць падзею такога ўзроўню, і, пагадзіцеся, атрымалася цудоўна. Дзякуй вам, мае даражэнькія. Дзякуй калегам з кабінета Каардынацыйнай рады, палітычных партый, грамадзянскай супольнасці і медыа. Канешне, дзякуй нашым замежным сябрам. У нас было зарэгістравана 70 замежных гасцей, у тым ліку 10 спецпасланнікаў і амбасадораў, якія працуюць па Беларусі. Дзякуй усім замежным партнёрам, якія падтрымалі канферэнцыю і дапамаглі ёй адбыцца. Дзякуй медыа, якія асвятлялі канферэнцыю: тэлеканалу «Белсат», «Беларусь Тумораў», «Зеркалу», «Нашай Ніве», «Еўрарадыё», «Позірку», «Рэформс Ньюс», радыё «Рацыя», Польскаму радыё і многім-многім іншым. Асабліва дзякую Сцяпану і праекту «Нехта», якія зрабілі выдатную трансляцыю. Дзякуй праекту «Тры сланы» за інтэрактыў, і асабліва я хачу адзначыць таго таямнічага рыфмаплёта, які радаваў нас у чаціку сваёй творчасцю і жартамі. Я павесялілася. Дзякуй перакладчыкам, гукатэхнікам, ахоўнікам і, канешне, нашым цудоўным валанцёрам і валанцёркам. Дзякуй усім, хто быў з намі. Спадарства, наперадзе ў нас шмат працы, але мы павінны гэты шлях адолець разам. Жыве Беларусь, слава Украіне! Дзякую, Святлана Ціханоўская, прэзідэнтка-элект Беларусі, кіраўніца Аб'яднанага пераходнага кабінета. Дзякуй вялікі. Ну што, Спадарства. Ну што, як вы? Ці вы добра? Чуваеце сабе? Слухайце, ну у нас сёння яшчэ будзе падзея, а 18, вы памятаеце, дзе? Каля помніку Каперніку. Малайцы, а то у нас у «Трох слонах» уже пыталі, а ці ведае хто, дзе помнік Каперніку ў Варшаве? Ці ведае хто? Ну вось вам трэба будзе правесці гэтага чалавека, знайдзіце, калі ласка, таго, хто не ведае, пад ручку ўзялі і пайшлі разам на вялікую акцыю. Так, спадарства, яшчэ прапануем усім тым, хто з мэтаў сваёй бяспекі можа сфатаграфавацца на агульным фота. Запрашаем усіх жадаючых на памяць, все ж таки, можна сказаць, юбілейная пятая канферэнцыя Ну, нават і «Новай Беларусі». Family фота ўжо можна назваць. Ну, ўжо Family фота. 2 дні тут бок о бок, адзін з іншым. Ну, ўжо як сям'я. Запрашаем, Запрашаем шчыра, вас. пасля чаго можна потихонечку збірацца на акцыю. А як нам фотограф скажа, сюды? Ну так, давайте все сюды, хто можа і жадае трапіць на нашу агульную фото. Мы самі сабе падзякуем. Дзякуй нашым вядучым, дзякуй табе, Вядучым, да. вядучы. Лепш нас, чым каго-небудзь іншага. Прабачце. Дзякую. Ну што, на гэтым канферэнцыя афіцыйна і неафіцыйна скончана, а на акцыю чакаем вас о 6 гадзіне к помніку, о 18 к помніку Каперніка. Дзякуй вялікі.